Мікола Аўрамчык. У падзямеллі. Часопіс «Полымя», нумары 6 і 7, 1990 год. Читае Лілія Пількевіч. Пімену Панченку, дорогому сябру, любимому поэту. Арыштаваную вёў канваір. Калі яны разміналіся сустрэчнай калонаю, жанчына запаволіла крокі і паспешліва абводзіла позіркам рады палонных, як быццам кагосьці шукаючы. «Лё, сабершнель!» — закрычаў канваір і вылаяўся. «Хімелькроиц, сакрамент!» Жанчына скаланулася ад ягонага крыку, але не паскараючы хады адказала на чысцюткай нямецкай мове: «Не падганяйце і, калі ласка, не лайцеся». У спакойнай інтанацыі яе адказу, што заканчваўся падкрэслена ветлівай просьбай, адчуваўся жаночы гонар. «Немка?» Здзівіўся Янка, неспадзявана ўражаны выразным і бездакорным вымаўленнем арыштаванай і незалежнай годнасцю усёй яе паставы. Нават мімаход нельга было не заўважыць прывабнасці гнуткай постаці і прыгажосці жаночага твару, хаця ён быў абязвечаны палосаю выстрыжаных ад ілба да патыліцы валасоў. Вартавыя праводзілі жанчыну з няважлівымі позіркамі, а па радах калоны прабегла незразумелае ажыўленне. Само з'яўленне канваіра з арыштаванай і асабліва выгляд жанчыны выклікалі ва ўсіх цікавасць, а тыя, хто чуў словы вартавога і адказ арыштаванай, перапытвалі ў суседзяў, жадаючы даведацца, што адказала жанчына. Па меры таго, як яна і канваір разміналіся з палоннымі, перапытванне ажыўленаю хваляю кацілася з галавы да хваста калон. Хто гэтая жанчына? Чаму на яе галаве выстрыжана палоса? Праўда, Янку не трэба было перапытваць у суседзяў, што адказала канваіру арыштаваная. Пасля 6гадовага вывучэння ў школе, за 3 гады вучобы ў інстытуце, ён збольшага авалодаў нямецкай мовай. Паспрыялі гэтаму умельства і настойлівасць Веры Сергеевны, патрабавальнай строгай выкладчыцы ў іхняй падгрупе. Хлопец разумеў змест гаворкі, асабліва калі размаўлялі па-нямецку не спяшаючыся, з выразным вымаўленнем. Ён і сам мог падтрымаць размову, у якой часам на беларускі лад будаваў сказы, нетаропка выбіраючы з памяці патрэбныя нямецкія словы. Аднак само жыццё аднойчы задало яму такі ўрок нямецкай мовы, які стаў для хлопца добрай навукаю. У Шталагу іх павінны былі пераганяць у іншы блок. На Апель-пляцы канваіры з паліцаямі адлучалі ад калоны адну за адной шарэнгі палонных, прымушалі іх класці на зямлю свае рэчы і кожнага абшуквалі. «Брудная свінь, яшчэ чаго-небудзь ад іх набярэшся», — грэбліва сказаў канваір, лазячы па кішэнях янкавага суседа. «Цела адмыеш мылам. А як вымыць нутро ад гнілой мёрзлай гародніны? Гляньце ў рот, які там бруд!» Не сцярпеў і прамармытаў Янка. «Глядзіце, свіння размаўляе па-чалавечы, ды яшчэ парады дае людзям», — па-нямецку абурыўся канваір, здзіўлены тым, што Янка гаворыць па-іхняму, і стукнуў хлопца па плячы прыклад. Ад нечаканасці Янка аж увагнуў плячо, але яго адразу зноў выпрастаў ударам кія шустры паліцай, які, як паслужлівы сабака перад гаспадаром, рупліва стараўся перад канваірам. Аблізваючы губы і прыцмокваючы, ён затрымаўся перад хлопцам, працяжна паўтараючы: «Ах, які разумнік! Ах, які разумнік!» У ягоным голасе было не столькі злосці, колькі зайздрасці і шкадавання, што ён сам не ведае мовы сваіх гаспадароў. У Янкі не так шчымела плячо, як ныла ўсярэдзіне. На вочы ледзь-ледзь не набягалі слёзы. Як хлапчанё, ён быў абражаны да глыбіні душы. Адкуль іх абодвух такая знявага і пагарда? Нелюдзі, звяругі ў чалавечай скуры.
Калі б не адчуў на ўласным целе, не ўявіў бы, як можа чалавек бязлітасна біць другога прыкладам ці кіем. Няўжо гэты канваір лічыць сябе звыш чалавекам? Ну, хай сабе пакуль што ён пераможца, я пераможаны. Так ён жа са зброяй, а я бяззбройны. А можа, ён які-небудзь крымінальнік. Ну, а гэты паліцай, ён жа быў нашым чалавекам. Выходзіць, што толькі лічыўся ім. Ён вылюдак. Халуй. Але пажылы сусед, кішэнь якога толькі што грэбліва выварочваў немец, вывеў хлопца са стану здранцвеласці, павучальна шэпчучы, калі канваіры з паліцаямі абшукалі іх, ператрэслі ўсе рэчмяшкі і адышлі да іншай шарэнгі палонных. Цябе, хлопец, вучыць трэба. Неабачліва не вылазь. Чаго добрага, яшчэ сам папросіся ў паліцаі. Потым з ног да галавы змераў Янку позіркам і, нібы апраўдваючыся, дадаў шэптам: на паліцая то не выцягнеш ні вагой, ні выглядам, надта кволы, сілы малавата. А ў перакладчыкі можаш трапіць, і тады талмач, што ты ніякі не вярблюд. Тлумач. Ён давёў хлопца да розуму, не здарма ж кажа, што адна галава добра, дзве лепей. У той дзень іх перагналі ў іншы блок, там былі іншыя канваіры і паліцаі. З таго шталага этапная дарога вядзе ў гэты горад. Хутка ён жыўцом пракаўтне ў ненасытным чэраве іх доўгую калону. На павароце Янка азірнуўся, кінуў позіркам разнакаляровыя шынялі. Яму раптам захацелася, каб гэтая плямістая, неўтаймаваная змяя, прапаўзаючы па гарадскіх вуліцах, выклікала трывогу ў жыхароў. Хлопец злаваўся, калі заўважаў, што разнамасныя шынялі палонных наадварот пацяшаюць многіх сустрэчных немцаў, выклікаюць пачуццё злараднасці, маўляў, во колькі армій разграбілі доблесныя сыны Германіі, во колькі захоплена нявольнікаў. Аднак неўзабаве Янка зразумеў, што тут ніхто не звяртае ўвагі на іх стракатую калону. Адзінокія постаці, ідучы па тратуары, нібы не прыкмячалі палонных, нават не пазіралі ў іх бок. Змрочным і няўтульным здаваўся незнаёмы горад з цаглянымі дамамі і вастраверхімі гатычнымі дахамі з чырвонай чарапіцы. Востры шпіль над нейкім будынкам прапорваў цяжкую хмару, што нізка навісла над горадам. У хлопца было такое адчуванне, нібы цяпер яго самога працялі на вылёт нечым вострым і на плечы ўзвалілі непасільную ношу. Калона праходзіла міма вялізнага збудавання. Тоўстыя трубы яго перапляталіся, уздымаліся ўгору і цягнуліся ў некалькі ліній над зямлёю. У чэраве волата штосьці шыпела, бурліла, клекатала. Палонных прыгналі ў лагер на супрацьлеглую скраіну горада. Перш чым канваіры перадалі калону лагернаму начальству, палонных абышлі і уважліва агледзелі, нібы прыцэньваючыся да кожнага, два чалавекі ў цывільным адзенні. Высокі мужчына з выцягнутай шыяй і вытыркнутым, як дзюба, носам, апрануты ў куртку, трымаў кій. Галёнкі ягоных ног аблягалі крагі, а на галаве была чорная фуражка з вялікай эмблемаю на аколышку. Другі быў прысадзісты, на кароткіх ножках, у шчыгульным паношаным паліто цёмна-зялёнага колеру. Здавалася, што яно вось-вось трэсне на ім па швах. Абодва размаўлялі па-руску, але з чужаземным акцэнтам. Калі перад варотамі яны сталі, намерваючыся пералічваць палонных, высокі загадаў: «Разберись, как люди». «Что столпились, как овцы?» — спытаўся другі. Янка пачуў, як ззаду нехта паціху сказаў: «Тоўпяцца людзі. У гор збіваюцца авечкі, сам ты баран з шырокім ілбом і выгнутаю сапаткаю». «Ну і трапна», — сказаў, як у суку ляпіў. Падумаў хлопец, калі уважліва прыгледзеўся да немца з выкручанымі ноздрамі. У спалучэнні з лупатымі вачамі яго нос нагадваў баранову мысу.
Палонных пералічылі і калону ўпусцілі ў вароты за высокую гароджу з калючага дроту. Па ізалятарах на слупах было відно, што дае падключана электрычнасць у 4 кутках лагера, і з кожнага боку здымаліся вартаўнічыя вышкі з пражэктарамі і ўзброенаю аховай. Спынілі калону на апельпляцы, яго з 3 бакоў загароджвалі доўгія нізкія баракі, з аднаго боку яны былі троху і далей ад апельпляца, перад імі узвышалася некалькі пагоркаў з душнікамі. Пагоркі нагадвалі доўгія капцы бульбы на калгасным полі. Каля лагернай брамы да гароджы прысланілася прахадная, і непадалёку ад яе нізкая будыніна барачнага тыпу. З вартаўнічых вышак крыж-накрыж і па дыяганалях добра праглядалася уся тэрыторыя лагера. Тварамі да пагоркаў павярнулі палонных. Перад калоннаю нецярпліва пераступаў з нагі на нагу камлюкаваты чалавек у новым чырвонаармейскім шынялі, збоку ў яго, ледзь не дакранаючыся да зямлі, целяпалася шабля. Ці ў чалавека не было вайсковай выпраўкі, ці да яго постаці кравец не змог падагнаць апранаху, але шынель на ім адтапырваўся і сядзеў, як на манекене. «Здарова, браткі!» — раўнуў ён. «О, што я вам скажу! Дабраліся, дзякуй Богу! Землякі-беларусы, е?» «Ёсць!» — адазвалася некалькі галасоў. «А жыдовы камісараў не прыхапілі з сабою?» Палонныя маўчалі. «Анямелі!» — зарагатаў ён, выскаліўшы жоўтыя зубы. Янка заўважыў, што да аднае пятліцы на цельпуковым шынялі прымацавана бліскучая зорка, мабыць, нейкага замежнага пагона. «О, што я вам скажу! Не мадзейце, як аскабалкі, адшчэпленыя ад камля пакалечанага дрэва. Назад да яго ўжо не прылепіцеся. Бацькаўшчына пракляла вас, а бацька народаў заявіў, што ў яго няма палонных. Ён нават адрокся ад роднага сына, які трапіў у палон. А жыць жа неяк трэба. Дзела е. Няма чаго дарэмна есці хлеб нямецкі. О, што я вам скажу!» І ён пляснуў похваю па халяве і агаліў шаблю. Потым, грувастка пераступаючы, з правага фланга адлічыў ёю большую частку палонных і, утыркаючы між імі шаблю да самай ручкі, крыкнуў: «Моргеншихт!» Ранішняя змена. Як укопаныя застылі тут 2 паліцаі з ягонай світы, а цяльпук адмераў сваімі крокамі яшчэ некалькі радоў палонных і гыркнуў: «Мітахшихт!» Дзённая змена. Яшчэ 2 паліцаі спыніліся насупраць адлічаных. Далей цяльпук не стаў пералічваць, а толькі сказаў: «Нахт-шихт, начная змена», і кляцнуў шабляй, укладваючы яе ў поху. Потым гучна дадаў: «О, што я вам, браткі, скажу! Запомніце! От гер Фрейвальд», і ён кіўнуў галавой у бок прысадзістага ў цёмна-зялёным паліто, «а от гер Герберт». Ветліва паказаў рукою на высокага з крагамі на нагах. Той, сваю чаргу, взаемна назваў яго: «А это господин комендант». «Прыгналі на завод», — падумаў Янка. У бараку ранішняй змены былі двух'ярасныя нары. Яны не агульныя, як у шталагу, а з паасобных секцый. Трохспальныя палаці кожнага яруса змацоўваліся адным узгалоўем і трымаліся на стаяках, прымацаваных да столі. На нарах ляжалі сеннікі з шорсткай мешкавіны. «Пасцель царская, без падушкі, каб не залежваўся. Галаве мулка, яна не будзе забываць, хто ты», — сказаў Янкаў сусед, калі яны ўзабраліся на другі ярус. Янку здалося, што ён дзесьці чуў гэты голас. Хлопец уважліва паглядзеў на суседа. Той: «Чаго глядзіш? Як падушку кладзі пад галаву рэч-мяшок, як цябе завуць?» «Янка», — адказаў хлопец. «Беларус».
А чаму ж не зарыкаў на рол таго бугая з шабляй? Пабаяўся, што халуі возьме. А бачыў, колькі гніт у яго свіце. Во што я вам, конечно, во ж ты нам. Братамі завеў, землякі набіваецца. Янка ўспомніў, дзе ён чуў суседаў голас. За спінай у калоне гэты чалавек назваў бараном каратканогага немца. А сусед усё абураўся. Радзіма, пракляла вас. Маці ніколі не пракляне няшчасных дзяцей. Калі яны ні ў чым не вінаватыя, бацька народаў нават адрокся ад роднага сына, які апынуўся ў палоне. А яшчэ невядома, пры якіх абставінах ён трапіў у палон. І я толькі за сябе адказваю, во добра ведаю, дзе і якім чынам захапілі мяне, таму я не лічу сябе вінаватым перад бацькаўшчынай. Гэтыя словы кранулі за жывое Янку. Яму чамусьці здалося, нібыта сусед сумняваецца ў тым, якім чынам Янка трапіў у палон. Хлопец не ўстрымаўся, каб не сказаць што-небудзь у сваё апраўданне, але сусед не змаўкаў. Яму сваю шкуру ратаваць трэба. Выслужыцца хоча. Камсастаўскі шынель напяліў, яўрэяў і камісараў яму падае, як быццам не ведае, што фашысты самі на іх палююць. Бачу, як фільтравалі нас. Ён меў на ўвазе дзіўную праверку палонных у апошнім шталагу. За тэрыторыяй лагера, як шатры, узвышаліся дзве вялізныя палаткі. Непадалёку ад іх быццам хан на троне сядзеў даўгатвары немец у пенсне і ў чорнай скуранцы. Абапал на выцяжку стаялі салдаты з аўтаматамі, да іх павольна рухалася калона. Яшчэ метраў за 30 перад немцам яна выцягвалася в одну шарэнгу. Палонныя валачыліся адзін за адным з інтэрвалам у 5-6 крокаў. Кожны з іх, набліжаючыся да салдат, павінен быў зняць з галавы шапку, на імгненне прыпыніцца і сказаць, адкуль ён родам, назваць нацыянальнасць і прафесію. Немец у гэты момант праз пенсне халодным праніклівым позіркам углядаўся ў твар палоннага. Калі выгляд чалавека ці яго вымаўленне выклікалі падазронасць, гэты спецыяліст па асобых справах выкрыкваў «аб» і паказваў рукой у бок шатроў, куды няшчаснага адводзілі. Астатнія на хаду зноў выстройваліся ў калону і рухаліся далей. Янкавага суседа звалі Вадзімам. Не паспелі яны разгаварыцца між сабой, як у праходзе з'явіліся палонныя з іншых баракаў. Цыбаты хударлявы хлопец, які прыбіраўся сюды, на хаду выкрыкваў «Ёсць масквічы! Хто масквіч?» Вадзім абазваўся. Хлопец з радасцю кінуўся да іх нараў, працягнуў Вадзіму руку, знаёмячыся, назваў прозвішча Румега і адразу ж папрасіў закурыць. Вадзім пачаставаў земляка тытунём і пацікавіўся, дзе ў Маскве жыў хлопец. «Я з Тулы», спакойна адказаў той, дрыготкімі пальцамі паспешліва згортваючы цыгарку, як быццам баючыся, каб у яго не адабралі назад тытунь. Вадзім пакрыўдзіўся, а Туляк, як нічога і не было, у апраўданні ўсур'ёз пераконваў, што Тула ж побач з Масквой. Янку таксама знайшоў зямляк, чарнявы хлопец з рэдкім імем Арсень. Родам ён быў з-пад Парычаў, перад вайною працаваў трактарыстам. Янка ведаў назву гэтага мястэчка, але ні разу не бываў у ім. Ён знаў, што яно знаходзіцца паўднёвей ягоных родных мясцін. Цяпер успомніў іх і на нейкі момант адчуў у сэрцы прыліў шчымлівая пяшчоты. Пасля таго, як Арсень сказаў, што палонныя іхняга лагера здабываюць пад зямлёю каменны вугаль, прыліў гэты адхлынуў. У душы застаўся асадак горычы, трывогі і страху. Мала таго, што як нявольнікаў завезлі далёка-далёка на чужыну, так яшчэ ў падзямелле кінуць. Жыве Арсень у гэтым бараку, ужо 6 месяцаў працуе на шахце. Янка прыкмеціў пад вачамі земляка чорныя крапінкі вугальнага пылу. За паўгода Арсень прызвычаіўся да лагернага распарадку, ведае нямецкую акуратнасць. Перад адыходам ён пажартаваў: «Немцы, халера, дарма карміць хлебам не будуць. Сённяшнюю пайку атрымалі ў шталагу,
Ад сілы дадуць вам дзень на перадышку, і то на амбундзіроўку. Але не спраўдзілася ягонае прадказанне. Ранішняй змене ні дня не далі на перадышку. Пакарміць не пакармілі, а спяцоўкі выдалі. Абмундзіроўваў іх даўгашый немец з крагамі на галёнках. Ён выдаў Вадзіму шапку, чаравікі, бялізну, брызентавую робу з шырокімі штанамі і загадаў распісацца. Вадзім нахіліўся над грозбухам і, распісваючыся, здзіўлена запытаўся: распісвацца? Тут же няма прозвішча, толькі лагерны нумар. Самі бы ставілі крыжык ці птушку. Я вот на твоем крестце поставлю птичку, рыкнуў разлаваны немец і сваім кіем лупянуў палоннага па спіне. Вадзім потым ахрысціў яго кондарам. І ўсё-такі янкаваму суседу пашанцавала. Такіх, як ён, шчасліўцаў, толькі 5-6 чалавек у ранішняй змене. Яны будуць працаваць не ў шахце. Янку дасталася спяцоўка ў падзямелля: шапка, чаравікі, майка, трусы і картовы гарнітур. Кажуць, што абодва гэтыя немцы, Герберт і Фрэйвальд, не толькі выдаюць спяцоўкі і па чарзе дзяжураць у лагеры, але маюць нейкую долю акцый у таварыстве, якое ўладае шахты. Абодва яны горныя спецыялісты. У 30-е гады дапамагалі нам рэканструяваць шахты ў Донбасе, таму і гавораць па-руску. Можа, руская мова памагла набыць капітал, пусцілі грошы ў абарачэнне і цяпер нажываецца на дармавой рабсіле. Вось як яно бывае ў жыцці. Хлопец разгублена глядзеў на тое, што рабілася наўкола. Блізка прымаў да сэрца незразумелыя паводзіны і ўчынкі, якія не паддаваліся асэнсаванню. Узяць хоць бы гэтага даўгашыяга Герберта. Інтэлігент, без дай прычыны ні за што лупцуе чалавека. Нябось, у Донбасе шпацырваў без кія. А тут яму ўсё можна, ўсё дазволена. Тут ён пан. Увечары, лежачы побач на нарах, Янка з Вадзімам пра ўсё гэта перагаварылі. Янку падабаўся сусед, у яго востры язык і цвярозы светла розум. Відаць, неблагі чалавек. Праўда, старэйшы за Янку на 10 гадоў, але калі Янка сказаў яму «вы», Вадзім пакрыўдзіўся: будзем на «ты». Па-суседску, свае ж людзі. Вадзім, культасветработнік, скончыў спецыяльнае вучылішча, выкладаў музыку і спевы, а на фронте, кажа, быў анёлам у бога вайны. Сталы чалавек, які болей пажыў на свеце, ён кеміў розумам і адчуваў сэрцам, што ў Янкі душа не на месцы. Таму цэлы вечар заспакойваў хлопца: ўсё абыдзецца. Да поўначы суцяшаў, ды і сам заснуў. Усё-ткі на сенніку не тое, што на голых нарах у шталагу. Янка варочаўся з боку на бок, а сну ні в адным воку. На душы неспакойна. Замест падушкі згорнутая спяцоўка. Здаецца, і галаве мякка, але яна ўсё роўна не забывае, з чаго гэтая падушка. Сам сабе кукліва перайначыў ён суседавы словы, якія той гаварыў, калі забраліся на нары. Прыход земляка таксама развярэдзіў закарэлыя раны. Янка яшчэ болей раз'ятрыў іх соллю ўспамінаў. І трэба ж стацца так, што Арсень блізкі зямляк, ды яшчэ і трактарыст. Янка ж быў вагаўшчыком у трактарнай брыгадзе. Адно лета яны працавалі каля арсеневых мясцін, ад ракі белы вільготны туман паводкаю затапляў поплаў. На строме над бярэзінай раскінуўся дубовы гай. Раптам павеяла цёплым духам ад саломы, што безупынным вадаспадам цякла саламатрэса малатарні. Янка не ўпраўляўся важыць мяхі збожжа, што ўзвалівалі на вагі мужчыны. Аднойчы, дурэючы в абед, маладухі на таку павалілі хлопца на груд залатых зярнят і пачалі засыпаць імі ўсяго. Зярняты струменямі цяклі за каўнер, прахалодай казыталі спіну і грудзі. Ох, і дурыкі ў гэтых маладух. І, можа, не ў пару успомнілася смешнае. Неяк вяртаючыся з абеду, Янка зайшоў да Геннадзя Краўца, што інтарам араў іржышча, і ўпрасіў таго на некалькі хвілін даверыць трактар.
Геннадзь, дужы, чарнявы прыгажун, перадаў Янку руль, саскочыў на ржэўнік, каб размяць ногі і выпрастаць плечы пасля доўгага сядзення. У гэты час чорт аднекуль прынёс сюды Хрысцю і Варку. Яны з жанкамі на суседнім полі бралі лён. Вяртаючыся з абеду, разлучніца Хрысці, мабыць, падгаварыла дзяўчыну збочыць да трактарыста. Спачатку яны доўга дурэлі з Геннадзем, а потым абедзве здаровыя павалілі яго на ржэўнік і клычаць. Аб'ехаўшы ў заранае поле і набліжаючыся да іх, Янка разгубіўся, калі пачуў, як раскудлачаная Хрысця, рагочучы, пагражае зняць порткі з трактарыста. Хлопец хацеў памагчы Геннадзю і разам з тым збянтэжаны спалохаўся, што наробіцца грэхаў, няўмела спыняючы інтар. Але раптам убачыў, як твар Геннадзя ўспыхнуў чырванню, і трактарыст, напружваючы сілы, так адштурхнуў бакі абедзвюх свавольніц, што яны, падхапіўшыся, кінуліся на ўцёкі, ажно замільгалі загарэлыя лыткі. Цыбатая Варка, апярэдзіўшы напарніцу, порстка шмыгнула ў нізкі малады сасоннік. У самым канцы ржышча разгарачаны Геннадзь дагнаў задыханую Хрысцю і з разгону паваліў надол у крайніх сасёнках. За гэтымі дурыкамі і валтузнёй, мабыць, назіралі жанкі з ільнянога поля, бо пазней маладыя языкастыя мужчыны, пакепліваючы, ўсё пыталіся ў Хрысці, ці праўда, што яна падужала трактарыста. На досвідку, адамкнуўшы дзверы, у барак, як апантаныя, уляцелі паліцаі, распораз працяжна выкрыкваючы «Пад'ём!» і на хаду падварушваючы кіямі санлівых і заспаных. «Пастраенне на сняданне!» Нараспеў падцягвалі яны, як папы, размахваючы кіямі, нібы кадзіламі, калі паднялі ўсіх з нару. Праз некалькі хвілін малады сімпатычны з твару паліцай, відаць, наўмысна ўтварыў у дзвярах затор, камандуючы без кацялкоў, ніякіх бляшанак, і каго папала, ён пачаў лупцаваць кія. Калі пярэднія шарахнуліся ад яго назад, без разбору ажыўлена запрацавалі кіямі астатнія паліцаі, а камендантаў любімчык Гаўрык выдумшчык на забавы, пачуў Янка за плячамі. Хлопец спрытна скочыў на ніжнія нары, увішна шпурнуў на верхатуру сваю бляшанку, але, саскокваючы ўніз, усё-ткі не паспеў ухіліцца ад удару і атрымаў па карку. Збянтэжаны, падхоплены людской плынню, ён нерашуча падаўся да выхаду, не цямячы, у што ж наліць тое варыва. Звычайна, калі ў ранейшых лагерах хто-небудзь з пустымі рукамі падыходзіў да кухоннага аконца, праз якое выдавалі страву, каб не застацца галодным, ён вымушаны быў атрымліваць яе ў шапку або ў пілотку. Паліцаі, якія з кіямі ў руках назіралі за выдачай ежы, не зважалі на тое, ці мае чалавек посуд для атрымання смярдзеючай бурды. І раптам неспадзеўка. О, дык тут жа новы парадак, культура, кпліва падумаў хлопец пры святле ліхтара, разгледзеўшы перад ганкам кухні стол са стосамі місак, перавернутых уверх дном. Выстроеная калода спераду выцягвалася ў ланцужок па адным. Кожны палонны бравы падстаўляў да кухоннага акна міску, у якую адтуль нечая рука спрытна выкульвала два палонікі баланты. За выдачай ежы спакойна назіралі паліцаі, яны напагатове стаялі паблізу, задаволены, што цяпер могуць адпачыць пасля руплівай працы. У прыцемку, ідучы ў барак, Янка не разгледзеў як след ні пасудзіны, ні таго, што ў ёй наліта. На нарах пры цьмяным святле лямпачкі ён таропка глянуў на эмаліраваную карычневую міску і лыжкаю прагна апаражніў з яе цёплую рудаватую бурду. Хлопец не толькі не адчуў ёй ніякага смаку, але нават не зразумеў, што гэта за варыва. Еш ваду, яна каменне варочае, паможа і пад зямлёю глыбы варочаць, падумаў з'едліва і спытаўся ў Вадзіма, з чаго баланда. А чорт ты ведае, паціснуў той плячамі. Што тут смакаваць? Нішчымная сушаная бруква, нават міскі не трэба мыць, растлумачыў Тарас, перадаві горла, сусед з другога боку, і, павучаючы, дадаў. А цяпер адносьце міскі і спяшайцеся на ранішняе відовішча.
Вы малодшыя, дык спрытнейшыя. У вас пакункі, засланяйцеся імі ад кіёў і прыкладаў, як запарожцы ад турэцкіх шабляў. Папярэджаныя Янка з Вадзімам хоць і не ўяўлялі ранішняга відовішча, але зразумелі, што трэба трымаць вуха востра і глядзець ва ўсе вочы, каб не атрымаць па карку кіем ці прыкладам. Падрабязна распытваць суседа не было, калі бо ў дзвярах пачулася каманда: «Выходзьце на пастраенне». Янка дамовіўся не разлучацца з Вадзімам. Перад кухонным ганкам яны паклалі на стол міскі, падхопленыя натоўпам, стыхійна ўліліся ў калону, якой спрытна раштурханыя ў бакі іншымі апынуліся крайнімі ў радзе, адзін справа, другі злева. Абодва не атрымалі па карку, але затое кожнага з іх прымусілі ўзяць з долу запаленую шахцёрскую лямпу. Трымаючы в адной руцэ пакунак са спяцоўкаю, а ў другой лямпу, Янка азіраўся, намагаючыся разгледзець, што адбываецца ззаду. Калона выстраивалася па 4 чалавекі ў рад, крайніх справа і злева. У радзе вахманы ударамі прыкладаў прымушалі браць з долу запаленыя шахцёрскія лямпы. Пазбегаючы гэтага, кожны імкнуўся схавацца ў калоне, і таму дзве сярэднія шарэнгі пры пастраенні імгненна выцягваліся. На іх, як малазьбіты з цапамі, на 2 рады пастаўленых снапоў накінуліся паліцаі на чале з камендантам. Камендант напружваў сілы, паказваючы прыклад паліцаям і жадаючы, каб вахманы маглі па заслугах ацаніць ягоную руплівасць. Плазам аголенай шаблі ён малаціў палонных па спінах і па плячах, а паліцаі, каб выслужыцца ў прысутнасці яго, стараліся адзін перад адным. Яны пусцілі ў ход свае кіі, якія пры святле ліхтароў шахцёрскіх лямпаў таксама мільгалі нібы шаблі. І ўсё роўна ў мітусні і штурханіне найболей спрытныя і паваротлівыя умудраліся ўхіліцца ад удараў і не апынуцца крайнімі ў калоне. Так жывёльная лютасць і жорсткасць нелюдзяў абуджала ў чалавеку статкавы інстынкт хітрасці і самазахавання. Цяжка цярпець здзекі, балюча зносіць пабоі, але яшчэ жудасней усведамляць, што ты жывёліна, хай сабе са здаровым розумам і мудраю хітрасцю. Па меры таго, як ахова пільна адлічвала спераду рады палонных, калона, пункцірна абазначаная ў змроку агеньчыкамі шахцёрскіх лямпаў, у акружэнні вахманаў і паліцаяў павольна выпаўзала з лагерных варот. Жаласнае гэта відовішча выклікала ў Янкі прыгнечаны, пануры настрой. Здавалася, што д'яблы гоняць у пекла статак грэшнікаў, абвіты гірляндой мігатлівых лампад. Паганы настрой не развеяўся і тады, калі іх узвялі на пасадачную пляцоўку і як быдла пачалі заганяць у чыгуначныя вагоны без столі. Палонных адвезлі кіламетры за 3. Там высадзілі і прыгналі да вялізнага збудавання з металічнымі варотамі і шырокімі вокнамі пад самым дахам. Расчыненую брамку засланяў сабою каратканогі Фрейвальд. «Оставить на землю лямпы, і все со мной», загадаў ён, запрашаючы пярэдніх жэстам рукі. Па шырокім калідоры без усялякага строю палонныя ўвайшлі ўслед за ім у прасторнае памяшканне, перагароджаны на 2 палавіны высачэзнай драцяной сеткай. Канваіры и паліцаі засталіся на вуліцы. «Слушать внимательно», загадаў немец. «Прежний пленный знает свои вешалки. Новый пленный отмыкает замки, в которых торчат ключи, и опускает себе вешалки. Всем переодеться и одежду оставить. Каждый собирает ключ». Янка нічога толком не зразумеў. Ён і Вадзім разам з іншымі нерашуча падышлі да драцяной сеткі. Па ёю чалавечы рост цягнуўся металічны каркас з безліччу пласцінак, на якіх стаялі лічбы і віселі маленькія замкі. Ранейшыя палонныя даставалі з кішэняў ключы, адмыкалі свае замкі і апускалі ўніз вешалкі са спяцоўкамі. Яны растлумачылі навічкам, што і яны таксама павінны адмыкаць замкі, у якіх тырчаць ключы, апускаць вешалкі і, перапрануўшыся, вешаць на іх сваю вопратку. Потым вешалку з адзеннем трэба падняць угару пад самую столь
і, надзеўшы кольца ланцужка на замочную дужку, замкнуць замок, а ключ, да якога прымацавана бірка з адпаведным нумарам, узяць у кішэню. Янка павярнуў ключ, адамкнуў замок, зняў з яго дужкі кольца і, патрошку адпускаючы з рук ланцужок, апускаў уніз вешалку. Чалавечыя галасы заглушала працяжнае свірчэнне. Высока пад столлю, рухаючыся па роліках, свірчэлі ланцужкі, нібы нямазаныя колы фурманак па выбоінах раз'езджаныя дарогі. Янка акідваў позіркам дзесяткі вешалак, што апускаліся, але не разумеў, каторая ягоная. Ён пачакаў, пакуль яны апусцяцца, і пачаў тузаць за ланцужок, то трошкі падцягваючы яго, то адпускаючы назад, каб такім чынам пад торгань не вызначыць позіркам, дзе знаходзіцца ягоная вешалка. Ён заўважыў, што і Вадзім побач з ім робіць тое самае. Іх вешалкі звісалі крокаў за 10 ад замкоў і былі суседнія. Вешаючы шынель на адзін з 4 рагоў, Янка горка усміхнуўся. Вешалка нагадвала кошку, якой ён, бывала, падшэпліваў са студні вядро, упушчанае з вочап. Толькі да кошкі быў прымацаваны не ланцужок, а тонкая вяроўка. Перапранаючыся, хлопец уявіў глухаваты металічны стук і шорганне кошкі аб цынкавае вядро падводнай тоўшчы. І ўжо як быццам адчуў вуснамі смак халоднае, аж заламала ў зубах вады з бацькоўскай студні. Нездарма яе пілі жыхары з усяго канца іхняй вуліцы, на ёй былі іншыя студні, нават глыбейшыя, некаторыя з цэментовымі кругамі, але ў адных вада гарэніла, ў другіх мела тлусты прысмак, а ў іхняй студні са збуцвелым срубам на ніжніх вянках з прэс пакрытым мохам яна была смачная. Казалі, што ў ёй многа жалеза. Змалку ён не разумеў, хто накідаў студню жалеззя. Хлапчук заўважыў, што кожная жалезіна ржавее ад вады, і ўсё здзіўляўся, чаму вада ў іхняй студні заўсёды празрыстая, чаму яна не ржавее. Гэты ўспаміны абарваў незнаёмы немец. Ён забраў Вадзіма і кудысьці павёў разам з астатнімі палоннымі у брызентавых спецоўках. Фрэйвальд падганяў хутчэй перапранацца. Многія з папаўнення, перапрануўшыся, усё яшчэ блукалі сярод апушчаных вешалак і заміналі адзін аднаму каля драцяной сеткі, шукаючы свае замкі. Янка занепакоіўся, нават аблізнуўся, каб зараз хоць глыточак вады, у якой шмат жалеза. Ён ведаў, што глытком не натоліш смагі, але яму здавалася, што дастаткова цяпер прычасціцца адным глытком, і ў пекле будзе лягчэй, бо з прымессю жалеза па ўсім целе разальюцца гарт і дужасць. Ён падышоў да замка і пачаў падцягваць на сябе ланцужок, падымаючы ўгору вешалку з адзеннем, і заўважыў, што за драцяною сеткой таксама перапранаюцца людзі. Яны размаўляюць, але немагчыма пачуць іхнюю гаворку, бо пад столлю без упынку свірчаць ролікі. Па асобных словах хлопец пераканаўся, што людзі размаўляюць там па-нямецку. На плячах іхніх цёмных і карычневых куртак, на спінах разнамасных кашуляў і клятчастых паўпаліто няма кляйма, якое вялікімі літрамі напісана алейнай фарбай, жоўтай або белую, на плячах шыняля і гімнасцёркі кожнага палоннага. Значыць, там цывільныя. Мабыць, нямецкія шахцёры. У гэты момант зноў прагучала каманда Фрэйвальда: «Слушать внимательно! Все за мной!» Ад гэтага не чакай паблажкі. Прыдбаў дармовую рапсілу. Палонныя рушылі ўслед за Фрэйвальдам па калідоры, потым глуха загрукалі нагамі па металічных прыступках лесвіцы, і ўжо нібы згружаючы на бляшаныя лісты камення, дробна забарамаднілі абцасамі па жалезных плітах падлогі на другім паверсе. «Здесь все на ходу собирают лямпы», — командовал Фрэйвальд, показываючи рукой на широкое окно, каля якога спыніўся. Высокі хударлявы палонны ў новай спецоўцы, беручы з падаконніка лямпу, раптам спытаўся: «Пан, шахта газавая?»
Почувствуешь, когда в клете опустим туда, как вы опускали в клетках канареек в шахты Донбасса. Злорадно усміхаючись, адказаў Фрэйвальд. Палонны, не разумеючы, паціснуў плячамі. Янка насцярожыўся, прычым тут Донбас і канарэйкі ў клетках. А Фрэйвальд, пераканаўшыся, што пярэднія бяруць з падаконніка запаленыя лямпы, якія таропка выстаўлялі туды 3 жанчыны, адразу ж рушыў далей наперадзе палон. Хлопец падумаў, што гэтыя жанчыны немкі. Але пачуў, як яны зрэдку перакідваюцца словамі з палоннымі. А калі даведаўся, што яны таксама паланянкі, якіх немцы вывезлі сюды, у галаве мільгнула. Мала таго, што палонных апусцілі ў падзямелле, дык яшчэ і нашых жанчын кінулі ў гэтае пекла. Янка таксама ўзяў лямпу, паглядзеў, як робяць іншыя, і, бяручы з іх прыклад, паднёс да твару і, павярнуўшы галоўку са шкляным каўпачком, спачатку патушыў, а потым зноў уключыў святло. Прайшоўшы метраў 200, усе спыніліся, аднекуль патыхала вільгаццю, дзесьці шыпела паветра. Навокала сабраўся цэлы натоўп, палонныя ўліліся ў яго і растварыліся. У некаторых на галовах былі шчыгульныя каскі з брылямі. Толькі па аднолькавых новых спяцоўках можна было яшчэ адрозніць палонных з учарашняга папаўнення. Янка прыслухоўваўся і ніяк не мог зразумець, адкуль даносяцца звонкія сігнальныя ўдары, зверху ці з-пад зямлі. Раптам з глыбіні, нібы вялізны ліфт з пекла, вынырнула і нерухома павісла над безданню 2павярховая клець. Хлопец занепакоіўся, шырока расплюшчанымі ад жаху вачамі. Ён глядзеў, як, адсунуўшы перад ёй металічную гароджу, у клець пачалі ўваходзіць людзі. Калі па чарзе абодва яе паверхі запоўніліся, і яна, напружана уздрыгнуўшы, нырнула ў прорву, у янкавых грудзях ёкнула сэрца. Чым болей прагавіта глытала людзей ненажэрнае падзямелле, тым болей Янка адчуваў сябе самотна. Нарэшце хлопец убачыў, што працуе не адна, а 2 клеці. Рухаюцца яны побач, адна насупраць другой. Відаць, калі адна падымаецца на паверхню, другая ў гэты момант апускаецца на дно падзямелля. Пасля кожнага з'яўлення і знікнення пекельнага ліфта Янка інстынктыўна аддаляўся ад агароджы перад падземнай прорвай. Але неўзабаве ад натоўпу засталася маленькая жменька людзей. Разам з імі і ён вымушаны быў нарэшце увайсці ў клець. Мабыць, гэтак адчувае сябе звер у клетцы, якая вось-вось павінна рушыць з ім у невядомую дарогу. Павярнуўшыся спінаю да астатніх, хлопец для ўстойлівасці шырэй паставіў ногі, прысланіўся да сценкі з мноствам круглых дзюрачак і заплюшчыў вочы. Спачатку, калі клець дрохка скаланулася і рынулася ў прадонне, у яго сярэдзіне штосьці абарвалася, і душа апынулася ў пятках. Мабыць, ад хуткага руху ўніз шумела ў ушах, а ў грудзях нібыта спынілася сэрца. Потым, калі ён адчуў, што клець апускаецца хутка, але плаўна, і цела захоўвае раўнавагу, яго грудзі захліснула цёплая хваля. Па баках клеці штосьці мякка пляскала. Гэтак бывала на малацьбе, шастаў шырокі прывадны пас па шківах малатарні і трактара. Мабыць, адпаведна таўшчыні паветраных пластоў бяздоннай прорвы клець то надоўга запаўняла вільгаць, то кароткачасова абдавала цеплыня. Прыкладна на палове глыбіні, на якую яна апускалася, Янка зіркнуў на палавінкі дзвярэй і заўважыў за імі промні. Калі клець, плаўна запаволіўшы спуск, спынілася і расчыніліся дзверы, па вачах паласнула святло. Падштурхнуты заднімі, Янка разам з іншымі выйшаў у шырачэзны падземны калідор. Тут іх чакалі 2 чалавекі, адзін прысадзісты, шыракаплечы, другі высокі, танклявы, абодва ў паношаных гарнітурах, прысадзісты ў чорным, высокі ў карычневым. На іх галовах былі шчыгульныя каскі, а на грудзях, як маленькія пражэктары, ярка блішчэлі прамавугольныя лямпы.
Відаць, гэтыя абое добра ведалі многіх у твар, бо наперабой аклікалі людзей па прозвішчах і кожнаму аклікнутаму прызначалі падручным аднаго палоннага у новай спецоўцы. «Гелеро!» — выгукнуў па-нямецку высокі. «Вазьмі вось гэтага!» і апусціў далонь на Янкава плячо. Аклікнуты чарнявы чалавек сярэдняга ўзросту кіўнуў галавою. Ён моўчкі падышоў да Янкі, даў знак, што гэта ён, Гелеро, і рукою запрасіў ісці за ім услед. Расцягнуўшыся, некаторыя ў рассыпную адзін за адным, а некаторыя па 2-3 поплеч, усе рушылі па асветленым калідоры, які на кожным кроку падпіраўся выгнутымі металічнымі рэйкамі. На іх, як ступенькі на драбінах, былі драўляныя перакладзіны, што зверху і з бакоў трымалі скляпення. Ад абедзвюх клецяў цягнуліся 2 вузкакалейкі. Далей, як на станцыі, чыгуначныя пуці яны разгаліноўваліся яшчэ на 2 ці 3 запасныя каляі. На адной стаяў цуг да краёў напоўненых вугалем ваганетак у пярэмішку з пустымі нізкімі пляцоўкамі. На другой доўгі састаў паражняку і пляцовак з тонкімі вярвенцамі. Паступова скляпенне павузела і паніжэла. Тут падземны калідор ужо не асвятляўся, толькі па-ранейшаму пасярэдзіне ўнізе цягнуліся 2 вузкакалейкі, а ўгары таўшчэзныя трубы, у якіх шыпела паветра. Ззаду прарэзліва прасвістаў і абагнаў усіх састаў паражняку, у хвасце з 2 пляцоўкамі. На іх сядзелі людзі, хтосьці нават памахаў лямпаю. Янку здавалася, што ідуць яны ўжо не меней 3 кіламетраў. Падземны калідор разгалінаваўся новымі лабірынтамі. Па іх скіравалася большая частка люду, астатнія крочылі далей. Усю дарогу занепакоены і насцярожаны хлопец стараўся не губляць з вачэй каржакаватую постаць Гелеро. Яна таксама не аддалялася, а маячыла блізка. Нарэшце наперадзе усе прыпыніліся каля нейкай клеткі, што ўзнікла пасярэдзіне падземнага калідора, асветлена са столі цьмяным ліхтаром. Янка падышоў бліжэй і ў прыцемку разгледзеў невялікую прымітыўную клець. «Увага, будьце асцярожны!» Амаль па-беларуску прамовіў перад ёю хударлявы чалавек год 30, адсоўваючы ў бок металічную загародку. «Голокауф, Тадэуш!» — сказаў яму Гелеро і павітаў яго паднятай левай рукой. Мабыць, паляк. Мільганула ў Янкавай галаве. Следам за Гелеро хлопец нерашуча ўвайшоў у клець. Зверху цурчэла вада, струмені яе разбіваліся аб крацістыя дзверы, пырскалі ў твар, кроплямі сцякалі за каўнер. Няўжо яна пусціць яшчэ глыбею, самую апраметную? Са страхам падумаў Янка, з-пад прыплюшчаных векаў гледзячы на Тадэуша. Той, не спяшаючыся, засунуў назад загародку, пасля рукою рэзка тузануў за ручку, што на ўзбоч звісала ўверсе як стрэмя. Дзесьці, нібыта ў глыбокай студні глуха блямкнулі сігналы, клеть няўклюдна скаланулася і шуганула ўгору. Хоць і не ўраілі, ўсё-ткі прэч са дна апраметнай. З палёгкаю здыхнуў хлопец і шчыльней стуліў губы, адчуўшы імі гаркотны смак солі. Хацеў прычасціцца глытком вады з жалезам, дык ось глытаю ўдосталі з соллю. Увесь прасолішся наскрозь і адубееш. Відаць, клець падымалася нядоўга, бо ў яго толькі трохі намоклі шапка і плечы. Усе выйшлі і зноў рушылі па цёмным калідоры, які нічым не адрозніваўся ад ранейшага. Ён таксама разгаліноўваўся на паасобныя лабірынты. Услед за пярэдняю купкаю палонных перад самым Янкавым носам з бразгатам зачыніліся цяжкія металічныя дзверы. Хлопец з усяе сілы налягаў на іх целам, але яны не адчыняліся, быццам хтосьці трымаў дзверы з таго боку. Толькі пасля таго, як Гелеро, які адстаў, штурхнуў невялікую фортку пасярэдзіне, дзверы пад ягонай рукой лёгка адчыніліся. У той момант, калі адчынялася хвортка, Янка, стоячы збоку, адчуў, як праз яе тугою хваляю
шумам схлынула з-за дзвярэй паветра. Хлопец здзівіўся і зразумеў, там яго збіраецца гэтулькі, што пакуль не выпусціш трохі праз фортку, яно не дае магчымасці адчыніць дзверы. Прайшлі яны, можа, з кіламетр і прыпыніліся каля нейкай кладоўкі, выдзеўбленай у сцяне, нібы прасторная пячора. Палонным у новых спецовках тут выдавалі шахцёрскі рыштунак, адбойны малаток з доўгім гумавым шлангам, кірку, шуфельную рыдлёўку і лучковую пілу. Усё гэта кожны з іх павінен быў несці далей. Калі Янка атрымаў столькі прыладаў, ён не разумеў, як можна адразу узяць іх дзюма рукамі. Здагадлівы Гельро моўчкі памог. Цераз галаву, лязом за спіну, як вінтоўку, ён надзеў Янку на плячо пілу, а сабе згорнуты тоўстым колам гумавы шланг і ўзяў у руку адбойны малаток. За яго спагадлівасць Янка пранікся пачуццём удзячнасці да чужога незнаёмага чалавека. Самому яму цяпер заставалася ўзяць рыдлёўку і кірку. Ён нёс іх пад пахаю, а другой рукою лямпу. Пасля паклаў шуфель на незанятае плячо, на яго дзяржальна, перад грудзьмі павесіў закруг лямпу, а ў руцэ трымаў кірку. Ісці давялося нядоўга. З падземнага калідора ўсе пачалі залазіць адзін за адным у праломленую збоку адтуліну. З яе патыхала цяплом, нібы зжарала печ. Адтуліна была пачаткам нахіленай удалечыню нары. Па ёй можна было рухацца, толькі сагнуўшыся ў тры пагібелі. Справа ўздымалася шчарбатая каменна-вугальная сценка, а злева ляжаў металічны жолаб, над якім угары пад столлю вісела труба. Яшчэ лявей за жолабам нара наўсцяж была захламлена каменнем цёмна-шэрага і попельнага колеру. Сям-там застаўлена клеткамі складзеных дыроў, мясцінамі завешана драцяною сеткаю. Па ходу некаторыя спыняліся і заставаліся ў ёй на пэўных месцах. Раптам, як саламатрэс у малатарні, зарухаўся і затрахцеў жолаб, складзены з пасобных рыштокаў. І Гельро спыніў Янку і спачатку моваю жэстаў даў зразумець, што яны абодва сядуць у жолаб, а потым растлумачыў па-нямецку: «Пад'едзем на транспарцёры, разумееш?» Янка кіўнуў галавой. Тады Гельро паказаў рукой на стык двух рухомых рыштокаў і пальцамі сціснуў ззаду свае штаны. «Будзь уважлівы, каб не ўшчаміла», зноў сказаў па-нямецку і, усміхаючыся, спытаўся: «Разумееш?» Янка зноў кіўнуў галавой. «Сядзем», скамандаваў Гельро і першым па-свойску усеўся на дно жолаба, спрытна падкінуўшы зад на стыку рыштокаў. Хлопец зрабіў тое самае, пераймаючы ягоны прыклад. Транспарцёр не толькі па тарахценню нагадваў саламатрэс малатарні, але і працаваў па такім жа прынцыпе. Рэзка торгаючыся, ён рухаў па нахіленай плоскасці ўсё, што на яго трапляла. Праехалі яны метраў 200. Відаць, напрактыкаваны Гельро учэпіста, як мал, пахапіўся рукой за перакладзіну, на якой пад столлю мацавалася труба. Спружыніста падцягнуўшыся ўсім целам, спрытна саскочыў. Янку лягчэй было сесці ў жолаб, чым з яго вылезці. Ён сумеўся, выкінуў кірку, пасля рыдлёўку, а потым, нязграбна перакінуўшы праз край рыштока падкурчаныя ногі, бокам выкуліўся сам. Калі б не ручка пілы, ён выцеў бы плячо аб транспарцёр. «Асцярожна, гэтак можна пакалечыцца», спачувальна сказаў па-нямецку Гельро, калі да яго падышоў хлопец, сабраўшы раскіданы інструмент. Гельро зняў з плячэй і паклаў на дол шланг, прысланіў да сценкі адбойны малаток і, нагнуўшыся, пачаў шукаць штосьці пад транспарцёра. Нічога не знаходзячы, вярнуўся назад пад нахіл, крокаў 10, і выцягнуў з-пад жолаба другі шланг з адбойным малатком, пілу, кірку і шуфель. Знайшоў нейкую адзнаку на вугальнай сценцы, паклаў каля яе ўвесь інструмент і кіўком рукі падазваў Янку. Тыснуў пальцамі сабе ў грудзі і спачатку адрывіста сказаў «Гельро», а потым працяжна «Гельро, Гельро».
і запытальна гледзячы ў хлопцавы вочы і дакранаючыся рукой да ягоных грудзей па-нямецку прамовіў, стараючыся перакрычаць тарахценне транспарцёра: «А якое імя ў цябе?» «Янка, Янка». Але хлопец адчуў, што Гілеро не ўспрымае незнаёмага імя. Гэтак неаднойчы здаралася і ў арміі, калі байцы іншых нацыянальнасцей лічылі гэта імя жаночым, таму схамянуўся і растлумачыў: «Іван, Іван». «Жан», узрадавана па-свойску зразумеў Гілеро. Ён абедзвюма рукамі абвёў падзямелле, тыцнуў пальцамі ў янкавых грудзі і, узяўшы кірку і дзюбнуўшы ёю вугальную сценку, гучна запытаўся па-нямецку: «Жан у шахтах працаваў?» Янка адмоўна пакруціў галавою. «Жан, Гілеро даўно працуе пад зямлёю. Гілеро шахцёр. Цябе хочуць зрабіць шахцёрам па няволі, Жан. Гілеро табе спачувае. Гілеро пакажа табе шахцёрскую працу. Толькі ты, Жан, калі ласка, не крыўдуй на Гілеро». Па-нямецку сказаў ён каля хлопцавага вуха і нетаропка пачаў выбіраць бярвенцы і плашкі, што рухаліся па транспарцёр. Янку кранулі шчырыя словы незнаёмага чалавека. Хлопец разгубіўся і не ведаў, што рабіць. Памкнуўся памагаць, нават злавіў і зняў з жолаба адну плашку, але Гілеро спыніў яго жэстам рукі. У забоі запахла смалою. Праз некаторы час гэты пах яшчэ болей узмацніўся, нагадаў пах сасновага бору. Хлопцу хацелася прызнацца, што ён зразумеў усё, што сказаў Гілеро, і глыбока ўдзячны за яго спагадлівасць і шчырасць, але стрымлівала боязь, каб у словах незнаёмага чужога чалавека не было якой-небудзь падэсці або хітрасці. А Гілеро навылоўліваў з транспарцёра лесаматэрыялу і, троечы узняўшы перад Янкам растапыраныя пальцы абедзвюх рук, па-нямецку растлумачыў: «Я лічыў, колькі чаго спатрэбіцца». Хлопцу стала прыкра. Ён думаў, што Гілеро, шкадуючы яго, сам выгружае плашкі з бярвенцамі. «Жан, а цяпер глядзі, што робіць шахцёр пад зямлёю», гучна абвясціў па-нямецку Гілеро. Ён узяў вольны канец шланга з гайкай і пачаў прыкручваць да невялічкага адростка на трубе пад столлю. Праверыў, ці туга прыкручана гайка, і павярнуў на адростку кран. У шланг са свістам хлынула паветра. Гілеро пальцамі правай рукі абхапіў ручку адбойнага малатка, адчаго той адразу ж загрукатаў. Левай рукой Гілеро спрытна падхапіў малаток на сярэдзіне і, заганяючы вастрыём наўскасяк у сценку, адваліў ад яе глыбу каменнага вугаль. Паглыбляючыся такім чынам, паўтарыў некалькі заходаў. Пазней у сценцы атрымалася ніша глыбінёю на даўжыню плашкі, шапо, як назваў яе Гілеро хлопцу. «Дарэм паль», па-нямецку сказаў Гілеро і ўзяў кол. Змераў яго, паставіўшы наўскасяк ад долу да столі, і навок адпілаваў лішні канец. Потым адной рукою спрактыкавана прыклаў да столі, як бэльку, плашку, перпендыкулярна транспарцёру, а другой рукою падпёр пасярэдзіне калом, які тужэй падбіў абухам кіркі. Астатні час шуфляваў на транспарцёр адбіты вугаль, вялікія глыбы расколваючы адбойным малатком, а малыя кіркаю. Калі ніша ў сцяж транспарцёра падоўжылася крокі на 2, Гілеро ўзяў 2 тонкія бярвенцы, змераў даўжыню кожнага, паставіўшы на сторч, і адпілаваў лішку. Іх падбіў абухам кіркі пад абодва канцы раней мацаванай бэлькі, а кол з-пад яе выбіў і далей падпёр ім да столі другую, наступную бэльку. «Жан, гэта цяжкая праца. Трэба добра есці. Многа жэрці». З тугою, гледзячы ў хлопцавы вочы, па-нямецку стараўся ён перакрычаць тарахценне транспарцёра і грукат адбойных малаткоў з абодвух канцоў падземнай нары. «У цябе мала сілы. Ты кволы і галодны, а ты ж усё роўна не разумееш мяне».
Янка маўчаў. Гелеро падышоў з хлопцам да таго месца, дзе знаходзіўся Янкаў рыштунак. Хлопец таксама прыкруціў вольны канец шланга да трубы, праверыў, ці туга прыкручана гайка, і павярнуў кран. У шлангу зашипела паветра. Янка падняў у рукі цяжкі малаток, як паказваў Гелеро, толькі павольна пачаў адколваць не глыбы, а невялікія скрылі вугалю. О, Жан кемлівы! Жан цяміць што да чаго, дзейнічае ў залежнасці ад абставін. Корпайся сабе патрошку, а я пайду, бо я ж не палонны, буду падыходзіць на выручку. Па-нямецку пракрычаў над хлопцавым вухам Гелеро і пайшоў да свае нішы. Пасля ягонага паўчання Янка яшчэ болей адчуў, што Гелеро шчыры, няхітры чалавек, з ім можна працаваць. Але абодва яны цяпер заняліся працаваць адбойнымі малаткамі. Нават цікава самому ўпершыню самастойна кіраваць незнаёмай і нескладанай прыладай. Янка, не прыкладаючы асаблівай сілы і намагання, толькі скіроўваў вастрыё ў патрэбным напрамку, а малаток паслухмяна паглыбляўся ў цвёрды вугаль. Паспрабаваў накіроўваць яго ў сценку на сторч, але праз нейкі момант ледзь выцягнуў назад, адчуўшы, што вастрыё закліноўваецца, а малаток захлынаецца паветрам і глухне. Ох, дык гэтак можна рабіць выгляд, што працуеш, а на самай справе грукатаць у халастую. Малаток грукатаў нібы кулямёт. Ад дрыгатлівага торгання рук ажно мітусілася ў вачах. Пацешыўся. Яшчэ пацешышся. З іроніяй падумаў хлопец, успамінаючы, як, едучы на фронт, забіраўся ў невысокі вагон без даху, ставіў на яго борт распоркі ручнога кулямёта і страчыў начное неба. Здавалася, яно ззяла не зорамі, а прабоінамі, якіх у вачавіткі большала ад выпушчаных ім куляў. Таксама цікава было пазабаўляцца, настраляўся. Цяпер самога возіць тут падаховаю, у гэтакім вагоне без даху. Тады не ведаў, што ў гэтых высокіх чыгуначных пляцоўках возяць вугаль. Далёка на чужыне, глыбока ў падзямеллі, на адзіноце яму горка. Апаноўвала крыўда і мучыла злосць, толькі невядома, на каго крыўдзіцца і на каго злаваць. І адбойны малаток, і ручны кулямёт, дзіцячыя цацкі ў параўнанні з кацюшамі, даручанымі ім. У лясной мясцовасці ў канцы зімы, калі яшчэ ляжаў глыбокі снег, некалькі іхніх дывізіёнаў зрабілі залпы, каб вырвацца з акружэння, прабілі шырокі калідор і на світанні выходзілі па ім пад варожым мінамётным абстрэлам. Навокал ляжала чорная, нібы перавораная зямля, валяліся скарабачаныя абгарэлыя каркасы чужой тэхнікі, ды сям там, як абеліскі, стаялі апаленыя, куртатыя камлі дрэў. Чаму б не зрабіць гэтак і другі раз, каб зноў прарваць чарговае акружэнне? Хоць бы не вырваліся, дык затое нязваных прышэльцаў пасмалілі б, як вепрукоў. Дык не, хтосьці аддаў загаду зарваць кацюшы і штабялі скрыняў са старадамі, а пасля з вінтоўкамі ў руках ісці на прарыў. Чужакі ў мясным бары, кулямётнымі чэргамі лаўжы целаў наклалі, а уцалелых, як нявольнікаў, рабіць на сябе прымушаюць. Думаючы свае горкія думы, Янка, як павучаў Гелеро, кешкаўся патрошку ў падземнай нары. То паволі адколваў са сценкі скрылі вугалю і, не спяшаючыся, ўскідваў шуфлям на транспарцёр, то па 7 разоў адмяраў даўжыню бярвенцавы плашак і марудна адпілоўваў іх лішнія канцы, але часта паглядаў на столь, баяўся, што яна абваліцца і жыўцом пахавае яго ў нары. Таму абухам кіркі паспешліва падбіваў бярвенцы пад плашкі. Адно бярвенца толькі што падбіў пад канец плашкі, а другое адмераў, паставіўшы наўскасяк, і пачаў адпілоўваць невялікі лішак, сантыметраў 5 даўжынёй. Вострая піла, зубы якой амаль да стрыжня бярвенца лёгка ўядаліся ў драўніну, раптам нечакана скрыганула. Янка падумаў, што яна трапіла
на сук. Таму павярнуў бярвенца і пачаў пілаваць яго з другога боку, але зноў піла глуха скрыгатнула, нібы па металу. Хлопец дастаў яе і агледзеў бярвенца кругом. Нідзе не было ніякіх сукоў. Можа, у драўніне засеў асколак снарада, але з бакоў не было прабоіны. Прыгледзеўшыся, Янка здзівіўся. У самым цэнтры бярвенца сядзеў патрон, мяркуючы па глыбокай меціне, што засталася на капсуле ад удару байка, патрон быў выстралены. Хлопец разгубіўся. З маленства яго напалохалі патроны, схаваныя ў драўніне. Цяпер тое далёкае дзіцячае выразна паўстала. Успомнілася Сідарова хата. Гаспадарова жонка памерла, а ў яго былі сыны, 3 хлопцаў, як на падбор. З усяе вёскі сыходзіліся дзецюкі ў гэтую хату гуляць у карты, баяць байкі, курыць самасад. Вучылі курыць і падшывальцаў. Аднойчы малога Янку кожны са старэйшых частаваў сваім недакуркам, паказваючы, як трэба курыць у зацяжку. Хлапчук так нацягаўся бычкамі, што ўсю ноч яго нудзіла і ванітавала. З тае пары ён не курыў ніколі. У Сідаравай хаце ўзімку палілася бляшаная печка. Дроў чамусьці заўсёды бракавала. Кожны дзяцюк, прыходзячы на гулянку, валок якое-небудзь паліва. Выходзілі з хаты і адломлівалі па вёсцы штыкеціны або праслы. У завіруху далёка адыходзіць ленаваліся, ламалі штыкетнік з маханікавага частаколу, якім была аточана сядзіба за агародам і садам. Суседу, мабыць, надакучылі штукі дзецюкоў, і ён добра напалохаў іх, назаўсёды адвучыўшы ад зладзейства. Аднойчы зімовым адвячоркам, калі азартныя карцёжнікі, б'ючы па банку, паднялі спакуслівы стук, а малыя падшывальцы на ўслоне смакталі ў зацяжку іхнія бычкі, у печцы пачалася страляніна. Узнялася страшэнная паніка. Усе з перапуды кінуліся ў дзверы. Нехта з уцекачовым клімам, схапіўшыся з-за стала, разбіў шкло і паветранай хваляй патушыў агеньчык лямпы. Хтосьці з малых у поцемку заенчыў пад нагамі старэйшых. Толькі пасля страляніны ў настылую хату, дзверы якой былі пакінуты насцеж, вярнуліся смялейшыя дзецюкі і перапалоханыя Сідаравы сыны. Выветрылася не толькі хата, як ветрам садзьмула са стала ўвесь зайздросны банк карцёжнікаў. Хлопцы лаялі спрытнага зладзюгу, які схапіў са стала грошы. Пасля выявілі, што ў той адвячорак на паліва ламалі верхнія канцы штыкетніка з маханікавага частаку. Усе ведалі, што маханіку недарэмна далі мянушку, у яго былі залатыя рукі, рабіў малатарні, рамантаваў ваўначоскі. Думалі, што ён зверху штыкеціны закручвае патроны і маскуе іх шпунтамі. Разлаваныя рашылі яго перахітрыць. Мінула некалькі дзён, забылася тая беспарадкавая страляніна. Дзецюкі адламалі з маханікавага частакола не верхнія канцы штыкеціны, сярэднія і ніжнія, ад цвіка ў верхнім прасле і да самай зямлі. Але пасля таго, як у Сідаравай печцы зноў пачалася страляніна, на гэты раз чэргамі, нібы з кулямёта, ніхто болей не чапаў маханікавага частаколу. А Сідар, які вечары праседжваў суседзяў, даведаўшыся пра страляніну ў сваёй хаце, задаў дыхту сынам. «Хочаце, каб хату ўшчэнт разнесла?» — крычаў ён. «Дзе жыць будзеце? У маханіка такая галава і такія рукі, што ён можа ў штыкеціну і бомбу залажыць». Янка супакоіўся і пачаў кругом асцярожна пілаваць бярвенца глыбей, акуратна яго паварочваў. Пілавінне пырскала з проразі, і ў нос біла цёплым смалістым духам. Калі бярвенца было надрэзана кругом амаль да самага стрыжня, хлопец крутнуў рукою і адарваў адрэзаны круг. З адпілаванага боку ў самым цэнтры, меней чым напалавіну сваёй даўжыні, вытыркалася куля. Янка нетаропка абмацаў пальцамі яе вострую дзюбку, яшчэ цёплую ад трэння пілы, і паціснуў плячамі. Што такое? Куля не вылецела з выстраленага патрона? А мо асечка? Баючыся, што столь умацавана не вельмі трывала, ён паспешліва падбіў абухам кіркі падвольны канец плашкі, толькі што адпілаваная бярвенца, у якім засталася меціна ад дзюбкі кулі.
Супакоіўшыся, што мацаванне нарэшце надзейнае, заняўся адпілаваным кругам, у цэнтры якога тырчэла куля. Паклаў круг на дол і вастрыём рыдлёўкі раскалоў яго на дзве палавіны. З аднае з іх лёгка вылушчыў патрон і пачаў уважліва разглядаць месца, дзе ён сядзеў. След чатырохграннай адтуліны, якая выразна вызначылася там, дзе знаходзілася шыйка патрона, сведчыў пра тое, што дзюрка з канца бярвенца не прасвідравана, а глыбока праколата штыхом трохлінейнай вінтоўкі. Янка дастаў з кішэні патрон і без асаблівых цяжкасцей выцягнуў кулю. Бліжэй да геньчка лямпы паднёс патрон і, заглянуўшы ў яго сярэдзіну, разгледзеў там згорнутую папяровую трубачку. Паспрабаваў вытрасці яе, але як ні трос яна не выпадала, бо раскруцілася і была таўсцейшая за шыйку патрон. Спачатку хацеў адкалоць ад круга трэску, каб ёю выкалупаць згорнутую паперу, але потым успомніў пра круг шахцёрскай лямпы. Ягонаю дзюбкаю пасля некалькіх няўдалых спробаў нарэшце падчапіў і выцягнуў з патрона папяровую трубачку. Хаваючыся, разгарнуў пажоўклы кавалачак паперы. На ім хімічным алоўкам было напісана па-руску: «Возле взорванного железнодорожного моста наш батальон, приняв удар на себя, прикрывал отход через реку 112-го стрелкового полка. Вся материальная часть и живая сила успели отойти за водный рубеж. Бревна и штабелей, за которыми мы укрываемся на лесоскладе, от бомбежки и артобстрела разлетаются, как спички. Переправа уничтожена, нас уцелело только 6. Будем переправляться вплавь. Если погибнем, прощайте. Комбат Павлович, командир роты Сиверцев, помком взвода Федоров, бойцы Иващенко, Синица, Лещеня». Янка уявіў сабе адважную шасцёрку, якая ацалела ў кровапралітнай бітве і пад бамбёжкаю, і артабстрэлам, адрэзана ад сваіх, яшчэ спадзявалася на ратунак. Праўда, сярод іх былі 3 камандзіры. Такі з ім жа вопытны чалавек, Вадзім. На яго ён можа спадзявацца, няўжо яны не выберуцца адсюль на волю. Бач, не толькі мяне хочуць жыўцом пахаваць тут, так яшчэ і родныя сосны апускаюць сюды ў падзямелле. Прывезлі іх з таго ляснога склада, за штабелямі якога адважная шасцёрка стрымлівала націск азвярэлага ворага. Калі б хлопец выпадкова не натрапіў пілою на гэты патрон, дык ніхто бы не даведаўся пра бясстрашных 6, а іх запіска засталася б тайнаю ў падземных глыбінях на чужыне. Да яму самому ніколі б не прыйшло нават у галаву, што ён пілуе на чужыне родныя сосны, умацоўваючы імі над сабою столь у змрочнай нары. А раптам яму здалося, што тое бярвенца, у якім сядзеў патрон з куляю, заскрыпела пад цяжарам навіслых над ім кіламетровых пластоў, нібы ў буру сасна ў лесе, і на ягонай паверхні, як пот, выступіла смала. Але прамое, трывалае, яно падтрымлівала столь, засцерагаючы свайго земляка ад бяды. Сам ён, можа, яшчэ якім-небудзь цудам выкараскаецца адгэтуль, а яно ўжо навекі будзе пахавана глыбока пад змрочнымі тоўшчамі. На радзіме, на паверхні, дзе-небудзь у аконнай раме ці ў дзвярах яно цешыла б людскі позірк, а тут ніхто яго не ўбачыць. Цікава, колькі год гэтая сасна набывала бронзавы загар пад сонцам, шумела на ветры зялёнымі галінамі. Янка склаў абедзве палавінкі расколатага круга і на толькі што адпілаванай паверхні пазногцем налічыў 12 гадавых колцаў. Значыць, сасна пражыла на зямлі меней за яго самога. Яна, як і ён, не нарадавалася ў волю святлом і сонцам, не выкупалася ў ліўнях, не нацешылася гуллівым ветрам, хоць і расла недзе на прыволлі, бо ствол яе таўставаты. Янка ледзь абхапіў яго пальцамі абедзвюх рук. А смалісты пах яшчэ мацней распаўсюдзіўся.
Хлопцу ніколі не думалася раней, што невялікія сасновыя бярвенцы і плашкі водарам свае жывіцы могуць перабіць усе іншыя пахі ў змрочным падзямеллі. Ён кінуў позірк спачатку на тонкі кол пад сярэдзінаю плашкі, а потым на два бярвенцы, якія з абодвух канцоў падтрымлівалі яе, і ўявіў на іх месцы 3 маладыя сасны. Бярвенцы ж былі 3 соснамі, залатымі стваламі, зялёнымі галінамі. Цяпер ён не ў родным лесе, ў падзямеллі заблудзіў у 3 соснах. Аказваецца, сапраўды можна заблудзіць у 3 соснах. На памяць прыйшла песня: на муромскай дарожцы стаялі 3 сасны. Нудна і маркотна зрабілася на душы, куды ні кінь, усюды клін. Час ад часу да Янкі падыходзіў Гільро, даваў парады, дапамагаў мацаваць столь. Калі транспарцёр спыніўся, Гільро сказаў па-нямецку: «Жан, перадышка, будзем абедаць», і рукою паклікаў да сябе. З аднае кішэні пінжака ён дастаў скрутак, а з другой жоўтую біклашку, сам прымасціўся на вялікую глыбу вугалю, а хлопцу паказаў рукою са скруткам на меншую. Разгарнуў газету, дастаў 2 бутэрброды, 1 падаў Янку. Пакуль Гільро разгортваў скрутак, хлопец ужо глытаў сліну, таму не стаў аднеквацца, толькі як мага спакайней, каб не здацца нявыхаваным, узяў бутэрброд і ветліва сказаў дзякую. «Жан, поляк?» — здзівіўся Гільро. «Чаму?» — па-нямецку спытаўся хлопец. «Жан сказаў дзянькую. Тадэуш таксама гаворыць дзянькую, а Тадэуш поляк». «Я не поляк, а беларус», — удакладніў Янка. «Беларусе? Хто гэта?» Разгублена паціснуў плячамі Гільро. «Ёсць такі народ», — па-нямецку сказаў Янка. «А і дзе ён жыве?» «Паміж Расіяй і Польшчай». «А, як эльзасцы», — задаволіў сваю цікаўнасць Гільро, нават ніколькі не здзівіўшыся, што хлопец гаворыць па-нямецку. Янка не стаў яму тлумачыць, што эльзасцы — нацыянальная меншасць. Адны з іх размаўляюць па-французску, другія па-нямецку, а беларусаў уже ў 6 разоў болей. У іх свая мова, праўда, лёс іх не падобны. «Можа, Жан гаворыць і па-французску?» — ажывіўся Гільро. «Не, па-французску я не ўмею». «Чаму?» «У школе, дзе я вучыўся, вывучалі нямецкую мову». «Шкада, Гільро француз. Гільро няма з кім пагаварыць па-свойму». І ў гэтых словах і ў ягоным выглядзе адчувалася расчараванне. Гільро вялікімі кавалкамі адкусваў бутэрброды, старанна перажоўваючы, кожны кус запіваў глытком з біклашкі. Янка ледзьве стрымліваўся, каб не кусаць па поўніцы, і ён патрошку адкусваў намазаную маслам лусту шэрага хлеба і пакуль праглынуць, доўга-доўга разжоўваў. Працяглым глытком Гільро запіў даедзены бутэрброд і перадаў біклашку хлопцу. Яна была не авальная, як вайсковая, пляската выцягнутая з плоскім дном. Янка глынуў яе і зморшчыўся ад гаркаватага пітва. «Напэўна, Жан думаў, што французы п'юць толькі віно, а немцы піва», — усміхнуўся Гільро. «Там, на паверхні», — і ён указальным пальцам тыцнуў уверх, «п'юць вольнай часінаю, а тут пад зямлёй і ты, і другія хлебчуць каву. Жан, запівай кавай бутэрброд, яна здыме стому і падбадзёрыць». «А чаму яно не падсаложанае? Можа, каб нельга было многа выпіць?» У думках задаваў сам сабе пытанне хлопец, але ў Гільро папытацца саромеўся, адмаўляцца таксама няёмка. Некалі так здарылася з ім у раннім юнацтве, калі вучыўся ў школе. У святочны дзень хадзіў гуляць на чыгуначную станцыю, завітаў у краму. Мужчыны і юнакі пілі ў ёй разліўное піва. Ён ніколі ў жыцці яго не каштаваў, спакусіўся і купіў куфаль. Пакаштаваў, ды ледзьве праглынуў глыток. Піва гарэніла, як асінавая кара. Стаяў з куфалем у руцэ, не ведаючы, што рабіць, выліць няма куды і піць немагчыма. Памуліўся, выбраў зручны момант, ды і пакінуў поўны куфаль на прылаўку.
Цяпер толькі дзеля ветлівасці ён трымаў у руцэ біклажку, нават зрэдку прыкладваўся да яе, але піў такімі маленькімі глыточкамі, каб смак бутэрброда перабіваў гаркоту кавы. Яны сядзелі насупраць адзін аднаго, беларускі юнак і француз, пажылы мужчына. Хлопец не адчуваў розніцы ва ўзросце і ў нацыянальнасцях. У душы ён быў глыбока ўдзячны гэтаму чалавеку за тое, што сваімі паводзінамі і ўчынкамі, сваёй манерай трымацца, нават самой інтанацыяй, ён развеяў самотны янкаў настрою падземнай нары. Пасля абеду Гелеро часта падыходзіў выручаць хлопца. Сам у сценцы выдзеў цэлую тэрасу. У ёй, як на калонах, столь трымалася на слупках, што з двух канцоў умацоўвалі кожную бэльку. Гелеро злучыў з тэрасай янкаву нішу і таксама пашырыў яе на некалькі крокаў. Гэты лесаматэрыял прывезлі сюды з Беларусі, сказаў хлопец, паказваючы рукою на бярвенцы і плашкі. А адкуль ты ведаеш? Насцярожыўся Гелеро. Янка дастаў з кішэні дзве расколатыя палавінкі ад пілаванага круга і патрон з куляю, і замест адказу падаў іх французу. Потым паказаў запіску і пераклаў яе змест. Усё гэта ўразіла Гелеро. У вас многа лясоў? Спытаўся ён пасля таго, як перастаў ад здзіўлення прыцмокваць губамі. Вельмі многа. Вакол азёраў бярозавыя і дубовыя гаі, бары панад рэчкамі, ёсць нават дрымучыя пушчы. Перад канцом змены па нахілу падземнай нары, асвятляючы сваёй нагруднай лямпай слупкі, загорбіўшыся, прабег прысадзісты чалавек, які ранкам аклікаў па прозвішчах шахцёраў і даваў ім падручнымі новых палонных. Прашмыгнуў моўчкі, хаця было чутно, як ён моцна крычаў і размахваў лямпаю дзесьці далей. Хто гэта? Спытаўся Янка. Штайгер. Хлопец ведаў нямецкае слова штайгер. Яно азначае горны майстар або дзесятнік. А гэты ж усё роўна як паганяты ці наглядчык. І разгублены Янка спытаў, а другі, высокі, што быў з ім раніцаю, ягоны памочнік, адказаў Гелеро. Ранішняя змена вярнулася ў лагер у другой палавіне дня. У душавой палоннай адмываліся ад вугальнага пылу, потым, пакуль прымалі іх канваіры з паліцаямі, прыдзірліва пералічваючы пры выхадзе з шахты, а пасля зноў пільна лічыла, упускаючы ў браму лагерная ахова, дык часу прайшло нямала. У першыя хвіліны на паверхні Янка ніяк не мог асвойтацца. Пасля падземнага мораку ён ажна прыжмурваўся ад дзённага святла. Аднак хлопца суцяшала тое, што яго нарэшце з пекла паднялі на белы свет. Хаця на дварэ быў пахмурны дзень, але ўсё-ткі на паверхні не так страшна, як у падзямеллі. Ва ўсякім разе адчуваеш сябе бяспечней. Асенняе паветра прапахла дымком. Бывала, гэтак пахла ў полі, калі спальвалі праслухлы бульбоўнік і ў вогнішчы пяклі бульбу. Кіямі хлапчукі выграбалі яе з прысыку, і таропка садзьмуўшы попел, і сяк так выцершы рукамі лушпіны, па поўніцы глыталі яшчэ гарачую, студзячы ў роце захопленым паветрам. Дарослыя акуратна саскрабалі лязом сцізорыка авугленыя падсмаленыя лушпайкі, адчаго кожная бульбіна была падобна на жаўток. З пачуццём уласнай годнасці яны елі яе, нібы яйкі, раз-пораз пасыпаючы дробачкаю солі. Янку тая ежа цяпер здавалася царскаю. Сходу калону падвялі да кухні. З галавы яе палонныя выцягваліся ў ланцужок, бралі са стала міскі і атрымлівалі баланду. Цяпер дадаткова стаяла яшчэ некалькі сталоў, на іх ляжалі акуратна раскладзеныя пайкі хлеба. Зверху на кожнай з іх відзён быў невялічкі даважак нейкай скаромніны. Непадалёк ад сталоў, здавалася, абыякава застыў, як укопаны з кіем у руцэ камендантаў любімчык Гаўрык. На самой справе, як адразу выявілася, ён прытворна прыкідваўся і толькі чакаў зручнага выпадку. І вось трапілася магчымасць. Сярод палонных, якія выцягнуліся ў ланцужок з першага ці з другога раду калоны, быў Вадзімаў зямляк
Румега. Калі ён падышоў да стала, яму, мабыць, здалося, што пайка, якую належыць браць па чарзе, меншая. Румега не разгубіўся і спрытна хапіў іншую, з самага краю. Гаўрык у адзін момант ёмка перахлябіў яго кіем па спіне, прыгаворваючы: «Дахадзяга, обершакал, каб не пераболталі, да катла не празявае, яму тлусцей ды гусцей». Ці сваіх слоў у лаянцы Гаўрыку не хапала, ці каб падкрэсліць тое, каму служыць, ён дзеля акрасы казырнуў замежным чужамоўным оберш. Ледзьве Янка, Вадзім і Тарас, перадаві горла з міскамі баланды, з пайкамі хлеба, узабраліся на верхатуру і пачалі абедаць, як у бараку вайшоў Румега, гучна абвяшчаючы сваё з'яўленне. «Каму загнаць? Мяняю хлеб на баланду. Каму? Налятай!» «Всё выгадуе. Зусім дайшоў, а всё выгадуе». Сам сабе, ні да каго не звяртаючыся, прамовіў дзядзька Тарас. Хоць кожны з іх цяпер унурыўся ў сваю міску і здавалася заняты толькі самім сабой, бо нарэшце можна спакойна паесці, зручна размясціўшыся на нарах, Янка краёчкам вока заўважыў, што дзядзька Тарас не проста есць, а нібыта свяшчэнна дзейнічае, не спяшаючыся, з годнасцю. «Дзядзька Тарас, а што ён выгадвае?» — спытаўся Янка. «Дык гэта ён думае, што выгадуе. А на справе сам сябе хлеб збывае, а кандзёрам пуза набівае. Хлеб усё-ткі хлеб, хоць ён і сурагат нямецкі. А колькі яго тут?» Пацікаюся Янка, акуратна адломваючы край пайкі, на які сунуў квадратную, як укарочаны пачак запалак, порцыю мармеладу. «Хто яго ведае?» — няўпэўнена адказаў дзядзька Тарас. «Стандартны бохан, раскроены на чацвярцінкі. Нікому не крыўдна. Кожны акраец са скарынкаю. Даўжэй можна пажаваць, задавальненне прадоўжыш і голад заморыш». Не паспеў Румега зрабіць свой тавараабмен, як у бараку з'явіўся Гаўрык. Ён пачуў словы Румегі, падышоў да яго, і яны, паразумеўшыся з першага погляду, пайшлі разам да выхаду. «Зноў будзе лапцаваць?» — насцярожыўся Янка. «Яны выгадна старгаваліся. У паліцая і кандзёр гусцейшы, і порцыя большая», — адказаў дзядзька Тарас. «Ну, Януча, ні гонару, ні вартасці», — абурыўся Вадзім, здзіўленым позіркам праводзячы іх да самага выхаду. «Твой зямляк?» — не разумеючы спытаўся Янка. «Ды які ён мне зямляк?» Янку стала няёмка, нібыта ён пакрыўдзіў Вадзіма. Каб як-небудзь згладзіць ніякаватае ўражанне, хлопец ненатуральна пажартаваў. «Усё-ткі ён не раўня майму земляку, каменданту. Вось такіх, як мой, выходзяць такі, як твой», — з'едліва адрэзаў Вадзім. «Беспадстаўна, нельга гэтак сурова асуджаць чалавека», — падумаў Янка, але змоўчаў. Нечакана гэтае маўчанне парушыў Тарас. «Іванка, які ён табе зямляк? Беларусы скромны народ, а гэты вырадак, выхрыст». «Чаму выхрыст?» «Так ён жа сам публічна абвясціў пра гэта на апельпляц». «Калі?» «Ну, як наша папаўненне прыгналі. Ён тады спытаў, ці есть сярод нас яго землякі. Гаўрык адказаў, што ведае яго, што камендант Якубаў Рыгорка з іх мястэчка. А ён, Гаўрылка, сын Тодара Шпака, якого арыштавалі ў 37-м годзе. Вы, кажа, з бацькам сябравалі. Злыя языкі нашэптвалі, нібыта вы яго і пасадзілі, а камендант яму. А я же знаю, памятаю твайго бацьку Фёдора, царства яму нябеснае. Ну, але гэта ўсё балачкі, далі Бог, і перахрысціўся. Грэх не вазьму на сваю душу, бацькам табе буду. З гэтае пары усынаўляю цябе, Гаўрык, толькі запомні, я не Якубаў Рыгорка, ну што за імёны павыдумлялі? Рыгорка, Якуб, Тодар, я Грышка, Якавін, так і называй мяне Грышка, а ты Гаўрык. Дзякую, пане, камендант адказаў. Гаўрык, тады гэты выхрыст усынавіў Гаўрылку, перахрысціў яго на Гаўрылку і зрабіў паліцаем. Эй, выхрыстам і чалавека забіць усё роўна, як перахрысціцца. Бацька прыдбаў сабе вартага сына,
Яблыко ад яблыні далёка не адкоціцца. Грышка Атреп'еў, самазванец, з'едліва зазначыў Вадзім і пасля кароткай паўзы удакладніў Янкі ці беларускія імёны Якуб, Рыгор і Тодар. Дзядзька Тарас, акрамя варыва, у абед заўсёды даюць да хлеба якую-небудзь скароўніну? Запытаўся Янка, даеўшы баланду і закусваючы рэшткай пайкі з мармеладам. Даюць, Іванка. Найчасцей павідла або штучны мёд, зрэдку каўбасу, порцыю нібы вялікі гузік. У барак зноў прыйшоў Румега. На гэты раз ён ужо нічога не выкрыкваў, а моўчкі трымаў у руцэ сваю пайку. Не старгаваліся? Уголас спытаўся хтосьці з верхніх нараў. Дурняў шукае. Аддай яму хлеб за прафільтраваную баланду. А яшчэ паліцай. Сумлення не на грош. Мужчына з залысінамі над скронямі прапанаваў баланду. Румега боўтнуў лыжку ў місцы, правяраючы гушчыню, і ахвотна згадзіўся на абмен. Але мужчына раптам выявіў, што пайка ўжо ўкарочана, і з-пад носа ў Румегі забраў міску, пікнуўшы. Ты па дарозе адкрою ад яе ладную лусту, чаго вачмі лыпаеш? Не пачырванее нават. І ў цябе сумленне, як у таго паліцая. Я ж не паліцай. О, калі б я быў паліцаем, унурыўшы галаву, адказаў Румега. Дык што было б? Пацікавіўся хтосьці з верхатуры. Што было б? Не мяняў бы хлеб на баланду. Разгубіўшыся, злосна, але невыразна працадзіў скрозь зубы Румега і пашыбаваў далей. Як ён чырванее, калі ў яго крыві няма? Спачуваючы, падумаў Янка. Потым сумеўся і усміхнуўся сам сабе. Затое у гаўрыка крыві, як у вепрука. А от не чырванее таксама. Бессаромны. Тым часам дзядзька Тарас пайшоў у другі барак праведаць земляка і панёс да кухні міскі суседзяў. Янка з Вадзімам разлягліся на нарах, адчуваючы ў целе стомленасць. На якім напрамку ты ваяваў? І дзе з табой здарылася гэта аказія? Пасля некаторага маўчання, якое здалося Янку доўгім, спытаўся Вадзім. На паўночна-заходнім фронце, а ў палон трапіў на Волхаўскім. На Волхаўскім? Здзіўлена ажывіўся Вадзім. У якім месцы? У мясным бары. Ух ты, а ў якіх войсках? Калі Янка назваў нумар мінамётнага дывізіёна, узрушаны Вадзім падхапіўся і сеў на сваім месцы. Дык мы з табой не толькі суседзі па нарах, але і анёлы бога вайны. А я думаў, сябры па нешчасцю. Іранічна прамовіў Янка, задаволены тым, што нарэшце Вадзім таксама даведаўся, якім чынам хлопец трапіў у палон. Наш былы камандуючы яшчэ можа шчаслівіць нас. Там ён сваю армію разгубіў, а тут з палоны збірае новую пад свае сцягі. Былых сваіх салдат возьме з радасцю. Кітайскі ордэн яго не здавальняе, хоча атрымаць яшчэ і нямецкі, з рук самога Гітлера. Атрымае жалезны крыж з дубовым вянком. Цяпер яго рукі кароткія, пад зямлю не дацягнуцца. Яго апярэдзілі Герберт з Фрэйвальдам, іх кампанія. Нас прадалі ім. Цяпер мы іхняя уласнасць. У перасыльных лагерах Янка сустракаў пасланцоў свайго былога генерала, дзе яны, адзе разам з нямецкімі афіцэрамі, яны вербавалі палонных у яго новую армію на службу фюрэру. Янка саромеўся прызнавацца іншым, што ён ужо ваяваў пад камандаваннем гэтага генерала. Хай набірае такіх, як мой зямляк-камендант. Ну, гэтыя ўжо знайшлі сабе занятак, супакоіўшыся, сказаў Вадзім, зноў разлягаючыся на нарах. А пра які кітайскі ордэн ты гаварыў? Зацікавіўся Янка. Хіба не ведаеш? Вадзім расказаў пра многае, чаго не чуў Янка. Пра тое, што іх былы камандуючы да вайны некалькі гадоў быў нашым ваенным саветнікам у Чанкайшы і з рук апошняга атрымаў кітайскі ордэн. Не сказаць, каб Янка усумніўся ва ўсім гэтым, але яго трохі насцярожыла тое
адкуль у Вадзіма такія звесткі. Выявілася, што іхнія дывізіёны адначасова фарміраваліся ў Маскве, у будынку Акадэміі механізацыі і матарызацыі Чырвонай арміі. Абодва яны ўспаміналі, якіх праводзіў на фронт з Яраслаўскага вакзала адзін з канструктараў «Катюш». Нават шчыра прызналіся, што самі пабойваліся гэтых пякельных машын, як тады іх называлі. А канструктар, просты чалавек у кажушку, заспакойваў, наказваў даражыць снарадамі, у якіх быў увесь сакрэт, бо яны вырабраліся саматугам, нібы гадзіннікавыя механізмы. Аказалася, што і Вадзімаў дывізіён таксама ўдзельнічаў у прарыве акружэння, з якога яны вырваліся памятнай зімой. Лежачы на нарах, абодва ўспаміналі той час. Выказвалі адзін аднаму недаўменне, чаму нельга было паўтарыць такі манёўр пры другім акружэнні улетку. Навошта спатрэбілася ўзрываць «Катюшы» і снарады, а самім з вінтоўкамі ў руках ісці на прарыў, які закончыўся трагічна. Калі цябе захапілі ў палон, пыталіся, з якой ты часці? Ага. А што ты адказаў? Пабаяўся называць часць, сказаў, што з мінамётнага палка, які стаяў паблізу. Вадзім засмяяўся. Пасля даверліва прызнаўся, што ён не толькі не назваў немцам свае часці, але не сказаў, што ён лейтэнант. Вадзім камандаваў батарэяй «Катюш». А як жа ты не трапіў у афіцэрскі лагер палонных, здзівіўся Янка. Вадзім нічога не адказаў, толькі таямніча засланіў пальцамі губы, а потым памацаў абстрыжныя валасы. Не дапамаглі ні боязь, ні хітрасць. Усё роўна трапілі ў пекла, відаць, такі лёс. Вадзім хоць яшчэ на паверхні, а мяне загналі туды, куды Макар цялят не ганяе, думаў Янка. Трэба уцякаць. Раптам шэптам абарваў ягоныя думкі Вадзім. Янка не ведаў, як можна ўцячы з-пад зямлі, на паверхні прасцей. Але інтуіцыя падказвала, што Вадзіму трэба давяраць. У душы зацеплілася спадзяванне, надзея на паратунак. На наступным ранішнім пастраенні не было асаблівых эксцэсаў, калі не лічыць таго, што камендант трохі зачапіў па Янкавай спіне канцом сваёй шаблі. Без клункаў са спяцоўкамі Вадзім з Янкам ужо не адчувалі сябе, як наўючаныя вярблюды, былі паваротлівыя і жвавейшыя. Вадзім, своечасова сарыентаваўшыся, зручна прашмыгнуў сярэднія рады, калі тыя не паспелі яшчэ выцягнуцца доўгім хвастом калоны, а кій, якім Гаўрык спаганяў злосць на Румеагу за няўдалы тавараабмен, затрымаў Янку, перагарадзіўшы яму шлях. Тады камендант канцом шаблі дастаў па хлопцавай спіне. Але удар быў слабы, камлюкаваты, як цяльпук. Грышка, відаць, не асвойтаўся з шабляю і, баючыся паласнуць лязом, яшчэ не навучыўся ёмка біць плазам. Чужы тонкі шинель не зменшыў бы сілу удара, як магло зменшыць тоўстае айчыннае сукно. Янка доўга не мог прывыкнуць да гэтай пранахі, якую, калі пахаладала, выдалі ў перасыльным лагер. Спякотным летнім днём яны былі захоплены ў палон у гімнасцёрках, на плячах іх немцы наспех паставілі алейнай фарбай кляймо. Янкава гімнасцёрка выленіла ад поту і солі, а потым і зусім разлезлася на спіне. Восенню ў перасыльным лагеры іх, як галадранцаў, апранулі ў чужыя шынялі — чэшскія, югаслаўскія, галандскія, бельгійскія, французскія. Мабыць, да пары да часу яны ляжалі на нямецкіх складах. На плячах шынялёў чамусьці паставілі ўжо кляймо, напэўна, каб падкрэсліць менавіта, чые гэта палонныя, што іх трэба пабойвацца і пільней ахоўваць. Гімнасцёрку і штаны Янку замянілі тады на цёмна-зялёны фрэнч з нашыўнымі кішэнямі на грудзях і на баках, і на штаны клёш такога ж колеру. Ніхто не ведаў, чыёй арміі гэтая форма, а замест шыняля хлопцу дасталася светла-блакітная пранаха з бліскучымі металічнымі гузікамі. Крыўдна было насіць не свой, а невядома чый шынель. Адны казалі, што ён бельгійскі, другія пераконвалі, што французскі.
Ды і акрамя таго, адзеты ў гэтую лёгкую каляровую вопратку, хлопец адчуваў яшчэ дзве нязручнасці. Па-першае, у ёй было халаднавата. Па-другое, яна занадта прыкметная. Дзе трэба, а дзе не трэба, ты заўсёды на відавоку. І ў перасыльным лагеры, і ў Шталаго людзей у такіх шынялях было вельмі мала, а сюды іх трапіла ўсяго 2 дзясяткі. Большасць палонных тут апранута ў чырвонаармейскія шынялі. Але, кажуць, чалавек да ўсяго прывыкае, а ў няволі, ды яшчэ на чужыне, ён вымушаны прывыкаць. Прывыкаў і Янка да лёгкага шыняля. Праўда, у ім у мяккіх кліматычных умовах не холадна, затое тут на чужыне гэты шынель выклікае асацыяцыі, якія нагадваюць пра далёкія родныя мясціны, што робяцца блізкія. Асабліва такое пачуццё валодвае ім тады, калі хлопец валачэцца ў хвасце, і, як відно, яму цыбатаму акідвае ўсіх спераду самотным позіркам. Рухомая калона нагадвае палосу жыта, якое ледзь-ледзь хістаецца ад павеву лагоднага ветрыку. У адных мясцінах яно яшчэ толькі красуе, у другіх ужо запалавела, у трэціх даспявае. Сям-там мільгаюць у ім выцвілыя ад сонца валошкі, гэта злёгку пагойдваецца разнамасныя шынялі разнастайных адценняў, шэрага, зеленаватага, жаўтлявага, сярод якіх пракідваецца светла-блакітны. А цяпер у раздзявалцы Янка ўявіў свет, перакулены ўверх нагамі. Толькі яны адзелі спяцоўкі і паднялі ўгору сваё адзенне, як немец забраў Вадзіма. Янка зірнуў на суседзяў, слізгануў позіркам па драцяной сетцы, задраўшы ўверх галаву, прыгледзеўся да столі з вешалкамі. Яна здавалася шырокім жытнёвым полем з рэдкімі пабляклымі валошкамі. Над ім палонных падвесілі ў вялізнай клетцы, як жаваранкаў або тых канарэек, пра якія штосьці намякаў Фрэйвальд. Уражаны гэтым нязвычным уяўленнем, Янка, як загіпнатызаваны, адзін валачыўся за купкаю палонных, пакуль не апынуўся перад падаконнікам, на якім мінулы раз 3 жанчыны выстаўлялі запаленыя лямпы. Цяпер ён нічога не паспеў разгледзець, бо перад ім, за акном, як прывід, узнікла мілавіднае стварэнне з бялявым абліччам, якое нагадала кагосьці вельмі знаёмага і блізкага. Ці то ў Янкі ў гэты момант быў такі выгляд, які імгненна прыцягнуў яе ўвагу, ці то яна асляпіла яго сваёй прыгажосцю, але яны нібы узаемна загіпнатызавалі адзін аднаго. Напэўна, гэтак бывае у магнітным полі паміж 2 прадметамі на такой адлегласці, калі яны яшчэ не здольны прыцягнуць адзін аднаго, але ўжо ўзаемна трымаюць сябе сілавымі лініямі. Замест таго, каб паставіць на падаконнік наступную запаленую лямпу, дзяўчына борздзенька запаліла перад сабою на стале адну, другую, трэцюю, нібы выбіраючы ярчэйшую, і нарэшце, выбраўшы, спачатку рупліва працерла яе анучкаю, а потым асцярожна перадала ў хлопцавы рукі. Яна запаліла і перадала, а ён узяў з рук у рукі і, здаецца, ўсёю істотаю адчуў цеплыню агеньчыка. Нават не паварочваў каўпачок, як рабілі некаторыя, правяраючы, ці нармальна лямпа выключаецца і ўключаецца. Баяўся, што, патушыўшы агеньчык, не пачуе болей цеплыні, якую перадала яму дзяўчына. Ідучы побач з палоннымі па калідоры, ён паглядаў на іхнія лямпы і параўноўваў іх са сваёю, ягоная была ярчэйшая. А калі выйшаў з клеці, не разумеў, ці гэта цеплыня ад агеньчыка разлілася па ягоным целе, ці гэта яго ўсяго, як параю з лазні, абдало нагрэтым паветрам падзямелля. Толькі на момант з гэтага стану яго вывеў штайгер, які прызначыў Янку падручным нейкаму здаравяку Хольцу. Хлопец выразна пачуў выкрыкнутае штайгерам прозвішча. Ахоплены трапяткім пачуццём і заняты сам сабой, не стаў разглядаць Хольца, а, ідучы ўслед за іншымі, нават не цікавіўся, дзе той крочыць. Пад зямлёю людская плынь ручаінамі паступова расцяклася па разгалінаваных лабірынтах. У змрочным штрэку
Заўважыўшы, што купка палонных засталася далекавата ззаду, а Хольц уперадзе знік за цяжкімі металічнымі дзвярамі, хлопец наўмысна пачаў валаводзіцца перад імі, быццам не ведаючы, як яны адчыняюцца. Яму хацелася адстаць ад немца. Не дачакаўшыся падручнага, Хольц вярнуўся і пацягнуў за хвортку. Праз яе хлынула тугая паветраная хваля. Перад Янкавым носам немец адчыніў дзверы. «Чаго валаводзіш? Пара ўжо ведаць, як адчыняюцца гэтыя дзверы». Па-нямецку прачытаў ён кароткую натацыю, прапусціў хлопца наперад і рушыў за ім услед. Янка па-ранейшаму не звярнуў увагі на тое, колькі яны ішлі па цёмных лабірынтах, і сваім позіркам, які абыякава блукаў навокала, не разгледзеў ні сцен, ні скляпення ў сутарэнні. А гэта, відаць, не спадабалася Хольцу. Маўляў, нейкі лядаш чи палонны, якога ён абавязаны навучыць шахцёрскай справе, які павінен быць удзячны. Яму Хольцу нават і вухам не шманае, не звяртае на яго здаравяка ніякай увагі. «Зварочвай сюды!» Не вытрымаўшы па-нямецку, загадаў ён сваім басам. Толькі тады, калі Янка пачуў за спіною валявы загад і ўбачыў у сцяне калідора праломленую адтуліну, праз якую трэба было лезці ў падземную нару, ён зразумеў, што Хольц зараз ішоў неадступна за ім услед. Хлопец і сам палез бы ў гэтую дзюрку, бо далей міма яе наперадзе ўжо ніхто не крочыў. Таму ён ледзьве стрымаўся, каб не грызнуцца, але своечасова схамянуўшыся, толькі канстатаваў у думках: адразу відно, што табе хочацца камандаваць, чалавеча. «Дзе твой інструмент?» Зноў прагучаў за спінай глухаваты Хольцаў бас, калі яны, згорбіўшыся адзін за адным, пайшлі па нахілу падземнай нары. Янка нічога не адказала, толькі паціснуў плячамі ды кіўнуў галавою наперад, маўляў, хто яго ведае, дзесьці там. Але калі прайшлі яшчэ далей, мінаючы на шляху постаці іншых шахцёраў і палонных, насустрач пачуўся знаёмы голас: «Люкав, Жан!» І, быццам шахцёрская лямпа, у прыцемку засвяціўся твар Гелеро. Янка ўсміхнуўся і моўчкі павітаў яго паднятай угору левай рукою, так як мінулым разам сам Гелеро вітаў каля клеці Тадэвуша. «Дзе яго інструмент?» Непрыязна спытаўся па-нямецку змрочны Хольц. «Унь там!» Незалежна трымаючыся па-нямецку адказаў Гелеро і паказаў рукою пад рышток транспарцёра. «Забірай!» узарваўся Хольц. Хлопец дастаў з-пад жолаба ўвесь шахцёрскі рыштунак. Неспрактыкаваны, Янка спачатку надзеў цераз галаву на плячо згорнуты тоўстым колам шланг, потым паспрабаваў такім жа чынам надзець на другое плячо пілу, але яе лязо і выгнутая ручка на яго не налазілі. Хлопец разгубіўся, паклаў на дол пілу і пачаў здымаць сябе шланг. «Шнель, лёс!» нецярпліва падганяў Хольц. У гэты час затарахцеў транспарцёр, і на выручку прыйшоў Гелеро. Ён прыставіў да сваіх каленяў увесь Янкаў рыштунак і далей ад сябе супраць руху транспарцёра спачатку хуценька паклаў на жолаб кірку з рыдлёўкаю і пілою, а за імі шланг з адбойным малатком, і потым злёгку падштурхнуў Янку рукою ў спіну, маўляў, сам ідзі побач з інструментам. Хлопец ступіў пару крокаў, павярнуў галаву і ветліва кіўнуў ёю Гелеро, які, усміхаючыся, глядзеў яму ўслед. Толькі цяпер Янка заўважыў побач з ім новага падручнага з палонных, і ў думках яму пазайздросціў. Хольц, напэўна, разлаваўся на Гелеро, што той не даў яму здаравяку пацешыцца, як гэты лядашчы палонны будзе валачыць на сабе адбойны малаток са шлангам пілу, кірку і рыдлёўку. Янка ішоў з такім адчуваннем, як быццам услед за ім гоняцца. Час ад часу сабою засланяў сваю лямпу і, скасавурыўшыся, бачыў, як святло ад Хольцавай неадступна паўзе услед па вугальнай стенцы. А калі прыйшлі на рабочае месца, ледзь паспеў хлопец зняць свой рыштунак, як Хольц загадаў яму вылоўліваць з транспарцёра лесаматэрыял. «Ён хоча ўзяць мяне з морам»,
падумаў Янка. Некалі ў перасыльным лагеры сусед, з якім іх паставілі аднойчы нарыхтоўваць дровы на кухню, жартам прапанаваў хлопцу пілаваць па-польску. Разгублены Янка прызнаўся, што не ведае, як пілаваць па-польску. «А варушыся дзеля блізіру, толькі паказвай выгляд, што нешта робіш», — растлумачыў напарнік. Не спяшаючыся, яны ўскладалі на сталю гулясіну і ледь-ледь цягалі адзін ад аднаго пілу. Цяпер хлопец павольна вылоўліваў са дна рэштока і то перакульваў цераз яго край сабе пад ногі, то выцягваў яе і адкідаў да вугальнай сценкі бярвенцы і плашкі, крадком паглядаючы, як тое самае робіць Хольц. Янка не ведаў, якую колькасць іх трэба браць, таму вылоўліваў і адкідаў да таго часу, пакуль Хольц разлавана закрычаў «Генук!». Немец адразу ж адвёў Янку крокаў на 15 ніжэй па нахілу і паказаў адзнаку, ад якой хлопец, выбіраючы вугаль, павінен рухацца яму насустрач. Пачакаў, пакуль Янка перанёс свой рыштунак, прыкруціў да адростка трубы вольны канец шланга і ўзяў у рукі адбойны малаток. Як толькі хлопец загрукатаў, наўскасяк паглыбляючыся вастрыём у вугальную сценку, Хольц пайшоў на сваё месца. Калі да гэтага з-пад снегавой адчужанасці агалялася жыватворная глеба для ўсходу зярнят узаемнай непрыязнасці, дык цяпер адкрыта пачынаўся зацяты паядынак на вытрымку нерваў. Бо адна справа пілаваць дровы на кухню, дзе ніхто асабліва не сочыць, як пілуеш, ды і не ўяўляе, колькі можна напілаваць іх за дзень, і зусім іншая справа здабываць у забоі вугаль, дзе кожнаму адмяраецца пэўны ўчастак, які шахцёр павінен адбойным малатком і кіркаю адваліць ад сценкі і шуфлем перакідаць на транспарцёр. Спачатку Янка адколваў тонкія вугальныя скрылі, паволі паглыбляючы ў сценцы вузкую пячурку і раз-пораз кідаючы позірк на столь, баючыся, як бы яна не абвалілася ды не пахавала яго ў падзямеллі. У хлопца не выходзіў з галавы палонны, якому ў дзённай змене абвалам раструшчыла абедзве нагі. Ён таксама быў з іхняга папаўнення. Небараку з шахты нават не прывезлі ў лагер. Куды ж яны яго запраторылі? У Германіі хлебавы абрэз. Не стануць жа немцы карміць чужых калекаў, калі хапае сваіх з фронту. Янку чамусьці ўявілася, як гэты няшчасны нявольнік, пераадольваючы боль і стому, на руках імкнецца дапаўсці да радзімы. Калі яны здаровых расстрэльваюць, дык калеку адгэтуль не выпусцяць жывога. Вядома, пакалечыла яго па нявопытнасці. Праўда, Арсень расказваў, што нібыта некаторыя палонныя, знясіленыя і даведзеныя да адчаю, самі прадбачліва хаваюць сябе жыўцом у падзямеллі. Хлопец да гэтага аднёсся з недаверам. Яму самому хочацца жыць, таму ён і не ўяўляе, якім чынам іншы можа налажыць на сябе рукі. У палахлівым чаканні марудна паўзчас пячурка паглыблялася і паглыблялася. Калі яна ператварылася ў нішу глыбінёю на даўжыню плашкі, Янка прыклаў апошнюю да столі, паставіўшы знізу наўскасяк кол і адмераў яго вышыню. Якраз у той час, як ён адпілаваў лішку кала і абухам кіркі пачаў забіваць пад сярэдзіну плашкі, у праходзе з'явіўся Хольц. Панаглядаўшы за Янкам і упэўніўшыся, што хлопец ведае азы шахцёрскай справы, ён спакойна пашыбаваў на сваё рабочае месца. А хлопец тым часам замест таго, каб пашыраць далей нішу, выбіраючы вугальны пласт, для надзейнай бяспекі пачаў трывала мацаваць столь. Па чарзе, паставіўшы адно за адным, ён адмераў даўжыню двух бярвенцаў, адпілаваў лішак, а іх падбіў з двух канцоў пад плашку, з-пад яе сярэдзіны выбіўшы кол, і на яго месца заціснуў круг сваёй лямпы. Падвешаная ўгары, яна лепей, чым пастаўленая на доле, асвятляла столь, выдзеўбаную ў сценцы нішу і жолаб транспарцёра. Ці таму, што Янка трохі паспакайнеў, умацаваўшы навіслую над сабою каменную глыбу, ці таму, што лямпа вісела бліжэй да ягоных вачэй, але хлопцу здавалася, што яе агеньчык зяе яшчэ ярчэй.
Ён асабліва пераканаўся ў гэтым, калі паглядзеў у бок Хольца. Лямпа таго, нібы скрозь вугальны пыл, цьмяна свяцілася ў прыцемку падземнай нары. Прыжмурыўшы павекі, хлопец зноў паглядзеў на зыркі агеньчык сваёй лямпы і ўспомніў дзяўчыну, якая запаліла яе і перадала яму з рук у рукі. Можа, таму, што ён увагрэўся ў цёплай нары, таропка адпілоўваючы, а потым забіваючы пад плашку спачатку кола, пасля два бярвенцы, на душы ў яго таксама пацяпляла. Шуфлем ён адкідаў на транспарцёр вугаль, які замінаў пад нагамі, і зноў узяў рукі адбойны малаток. Раптам яму захацелася ўспомніць аблічча дзяўчыны, але як ні намагаўся ў думках, не мог яе ўявіць, нават пачаў крыўдаваць на сябе за сваю неназіральнасць і няўважлівасць. Паступова крыўда перарастала ў злосць. Ён злаваў на сябе самога і на сваіх ворагаў. Яшчэ невядома, чый верх, хто пераможа. Вы абхітрылі, узялі ў палон і адабралі з рук зброю, пазбавіўшы магчымасці змагацца супраць вас. Ну што ж, трымайце ў лагеры палонных, але вы хочаце, каб мы сваёй працай памагалі вам каваць перамогу. Янка схаваўся ў нішы, як у надзейным акопе, і загрукатаў у халастую адбойным малатком, то насторч заганяючы ягонае вастрыё ў вугальныя тоўшчы, то выцягваючы назад, як толькі яно закліноўвалася. Так захапіўся, што зрашаціў перад сабой усю глыбу, нібы буйнакалібернымі кулямі. Схамянуўшыся, успомніў пра Хольца і, засцярогаю выглядаючы ў яго бок за вугла нішы, пачаў гэткім жа чынам у халастую свідраваць самы край выступу. Калі ён увесь да рэшты быў таксама зрашэчаны, хлопцу нічога іншага не заставалася, як выйсці на праход і, хоць дзеля выгляду, што нешта робіць, патрошку зразаць вугал. Ён выйшаў з нішы, не спяшаючыся, адваліў надол некалькі тонкіх скрылёў і паглядзеў у бок Хольца. Таго не было відно на праходзе. У святле, што выпраменьвалася з выдзеўбанай Хольцам пячоры, ледзь пагойдваўся цень ды даносіўся глухаваты стук адбойнага малатка. Янка зразумеў, што Хольц увішна займаецца справай. Хлопец асмялеў і зноў халастую загрукатаў малатком, свідруючы яго вастрыём вонкавы край выступу і час ад часу касавурачыся ў бок Хольцавай пячоры. Яму уявілася запрэжаная ў калёсы пара коней, што імчацца рыссю. Той, які прыпрэжаны збоку, на хаду хітравата касавурыцца на каранніка, а сам паслабіў пастронкі, не цягне воз, пакуль фурман не падхвасне пугай. Вось гэтакі сам ён цяпер хітра касавурыцца ў бок Хольца, пакуль яго не падхвасне штайгер ці памочнік. Мінаў час, хлопец варушыўся, нават затрачваў сілу, а ў выніку працы не было відно. Але ці таму, што сама па сабе столь у забоі была нетрывалая, ці таму, што ад празмернага грукату і вібрацыі вугальныя глыбы ў нішы расслаіліся, калі Янка ўторкнуў вастрыё малатка у гары выступу, раптам увесь яго вугал, як узарваны выбухам, пачаў павольна адколвацца, сядаць, і разам з ладным плоскім кавалкам столі грымнуў надол. Перапалоханы хлопец ледзьве паспеў адскочыць у бок. Сэрца ў грудзях, здаецца, спынілася, нібы адбойны малаток, што раптоўна заціх у руках. Скрозь пыл, якім завалакло нішу, цьмяна свяціўся агеньчык лямпы. Янку зрабілася страшна. Ён спалохаўся не толькі за сябе. Здалося, што столь над нішаю таксама абваліцца, і цьмяны агеньчык патухне. Гэты страх развеяў Хольц, які як здань з'явіўся побач. «Пад капу стаўляй шпіцу!» Па-нямецку закрычаў ён над вухам. Нічога не разумеючы, хлопец стаяў разгублены, глядзеў на яго шырока расплюшчанымі вачамі. Ён не ведаў, што такое капа і шпіца. «Стаўляй шпіцу і штэмпелі!» Зноў загадаў па-нямецку Хольц. «Шапо? Паль?» Здагадаўшыся, перапытаўся хлопец, якога навучыў гэтым назвам Гелеро. «Капе, шпіцай, штэмпель!» крычаў разлаваны Хольц. Янка разумеў, што Хольц хвалюецца не за яго,
Немцу няма ніякай справы да палоннага. Хольц боится, што ўсё скляпенне ў гэтым месцы абваліцца, наглуха закаркуе падземную нару і спыніць транспартёр. Хлопец спалохаўся не на жарт. Раптам яму явілася, як яго самога жыўцом пахавае пад сабою грувасткая тоўшча. Ён мог на радзіме загінуць у бітве, прарываючыся з акружэння, але не загінуў, цалеў. Яму не хацелася гінуць на чужыне ў змрочным падзямеллі. Хлопец наспех прысланіў да вугальнай сценкі свой малаток, рукі ў яго дрыжалі. Леваю ён схапіў плашку, праваю кол. Плашку прыклаў да столі, як паказаў Хольц, а кол наўскасяк падпёр знізу, мераючы яго вышыню. Потым, палахліва паглядаючы на столь, скочыў у бок, паклаў на дол плашку і, спяшаючыся, адпілаваў лішак кала. Пасля зноў схапіў плашку, прыклаў да столі і пад яе сярэдзіну абухам кіркі таропка падбіў кол. Абодва яны трохі паспакайнелі. Пыл у нішы асеў. З-пад столі зноў зырка свяціў агеньчык лямпы. Пакуль вымяраў даўжыню двух бярвенцаў і адпілоўваў лішак, Хольц увайшоў у нішу, каб паглядзець, што зрабіў хлопец. Магчыма, ён і не звярнуў бы увагі на тое, што ніша малая, і з яе падэшвы не выкіданы на транспарцёр вугаль, маўляў, палонны яшчэ не мае вопыту, толькі вучыцца шахцёрскай справе, а вугаль на доле заваленага выступу. Але калі Хольц прыгледзеўся да вугальных тоўшчаў, глыбока зрашэчаных вастрыём адбойнага малатка, здаравяк спачатку аслупянеў ад здзіўлення, а потым затупаў нагамі і нема зароў: «Зімулірер! Заботаже!» Сімулянт, сабатаж. Нават не ведаючы нямецкай мовы, Янка зразумеў бы сэнс гэтых слоў. Моўчкі падбіваючы пад канец плашкі бярвенца, ён насцярожана крайком кідаў позіркі на Хольца, на ўсялякі выпадак ямчэй сціскаючы ў руках дзяржак кіркі, каб калі што якое абараняцца. Невядома, як павярнулася б справа, калі б нечакана не спынілася тарахценне транспарцёра і в абодвух канцах падземнай нары не заціхнуў стук адбойных малаткоў. З кішэнькі Хольц таропка выцягнуў за ланцужок цыбуліну гадзінніка, зірнуў на цыферблат, здзіўлена, невядома каму прамовіў «абед» і незадаволены пайшоў на сваё месца. Янка падбіў падвольны канец плашкі другое бярвенца, дзеля надзейнай бяспекі нават не стаў выбіваць кол, а сеў насупраць свае нішы, зручна прымасціўшыся на рыштоўку. «От табе і брат па класу», — з прыкрасцю падумаў ён. «Як выходзіць на паверку, дык дзе ж тое братэрства, пра якое нам пратрубілі вушы? Няўжо яно існуе толькі тэарэтычна, а мы наіўныя на яго спадзяваліся?» Хлопец думаў, што Хольц прымусіць яго працаваць у абедзенны перапынак, а сам будзе палуднаваць, схаваўшыся ў сваёй пячоры. А той таксама выйшаў і ўсеўся на рыштоку са скруткам і біклагай у руках. Паколькі ён выйшаў непадалёк, Янка зразумеў, што Хольцава ніша ператварылася ў галерэю і значна падоўжылася. Немец не звяртаў ніякай увагі на палоннага, нібыта яго і не было паблізу. Хлопец таксама стараўся не глядзець у той бок, але да слыху данеслася шамаценне паперы, у якую былі загорнуты бутэрброды. Можа, Хольц наўмысна ўсеўся на відавоку, каб дражніць галоднага хлопца, распальваючы ягоны апетыт. Палонным жа давалі есці пасля вяртання з шахты ў лагер. Янку даўно хацелася есці, цяпер ён толькі глытаў сліну і адчуваў, што ў жываце падцягнула кішкі. Не вытрымаўшы, хлопец устаў і перайшоў сваю нішу, дзе прымасціўся на глыбе вугалю, каб не чуць і не бачыць, як Хольц палуднуе, а каб як-небудзь адагнаць думкі пра голад ці хоць трошкі развеяцца, ён абыякавым позіркам пачаў ляніва блукаць па сценах сваёй пячуркі і па абваленых глыбах на доль. Слізгануў па пласцы, па калу, па бярвенцах, якімі толькі што ўмацаваў абваленую лапіну столі, і усміхнуўся сам сабе. Хольц крычаў яму: «Капа, шпіца, штэмпель,
а ён не разумеў, што гэта такое. Здзівіўся, як аднолькавыя па гучанні словы часамі набываюць зусім іншы сэнс у розных мовах. Прыгадалася, што у маленстве сястра называла капаю посцілку, якой засцілала ложак. Бывала, маці з воўны вязала спіцамі рукавіцы. На спіцах трымаўся вобад укола фурманкі ці веласіпеда. Квадратны штэмпель з назваю калгаса заўсёды стаяў на чарнільнай падушцы на стале ў канторы, што была ў іхняй хаце. Можа, таму у іх заўсёды бавіўся ягоны сябар, суседскі ўладзік, хлапчук з прыгожым каліграфічным позіркам. Бывала, ўладзіка хлебам не кармі, а толькі дай яму распісацца. Калі ішоў на полудзень ці часам адлучаўся з канторы рахункавод, кульгавы дзядзька Лявон, большай радасці хлапчуку не было. Уладзік падсядаў да стала, засланага тоўстай блакітнай папераю, і то ставіў на ёй штэмпель, і на ім распісваўся, то распісваўся і на подпісу ставіў штэмпель. На вялізным аркушы настольнай паперы густа красаваліся знакі штэмпеля і уладзікавы подпісы. Дабрадушны дзядзька Лявон, шухаючы патыліцу, аднойчы сказаў уладзіку: «Табе, хлопец, з такім почыркам толькі пісарам быць або на грашах распісвацца». Як у ваду глядзеў калгасны рахункавод, уладзіку сапраўды суджана было мець справу з грашыма. Ён скончыў фінансавы тэхнікум і стаў галоўным бухгалтарам раённага банка. Дзе цяпер уладзік? На чым ён распісваецца? А тут і распісвацца не трэба. Як кажа Вадзім, замест роспісу можна ставіць птушачку ці крыжык. Людзі не маюць прозвішчаў. Пад гімнасцёркамі на шыі носяць металічныя жэтоны з нумарамі. Адны як жывёлы, другія як звяры. Затое умеюць распісвацца шабляю ды кіем, і гэтыя землякі, Грышка з Гаўрыкам. Што яны рабілі дома? За выступу пачулася нямецкая гаворка. Янка прыслухаўся. Яны абавязаны працаваць. Я за яго рабіць не буду. Ён будзе працаваць, хай толькі навучыцца трымаць у руках адбойны малаток. Яны ўсе сімулянты і сабатажнікі. Расстаўляйце іх асобна ад нас, хай прывыкаюць працаваць самі за сябе. Знаёмым басам гаварыў Хольц, а хто размаўляў з Хольцам, хлопец не ведаў. Але ў злавеснай цішыні пачуўся шоргат крокаў, і з-за выступу сноп зыркага святла слізгануў спачатку па сцяне нішы, потым ярка асвяціў на доле абвалены вугаль і на ім Янку. Перад нішаю стаяў штайгер, на грудзях злёгку кратаючы рукою пражэктарную лямпу, промні якой слізгалі па сценах і па столе. Чаму так мала зроблена? Спакойна запытаўся ён па-нямецку, асляпляючы Янку снопам святла. Хлопец прыплюшчыў павекі і маўчаў. Як жэрці, дык можаш, а як працаваць, дык не ўмееш? Дапытваўся штайгер, павысіўшы голас, але, відаць, разумеў, што ніякага адказу не атрымае. Шнель, тэмпо! Загадаў ён і рушыў далей уніз па нахілу нары. Пайшоў, каб не псаваць сабе нерву. Калі б не абедзены перапынак, ён падняў бы мяне, прымусіўшы працаваць, а нямецкая акуратнасць. У канцы дня штайгер перакінуў аднекуль двух пажылых шахцёраў, якія выбралі вугальны выступ, што заставаўся паміж Хольцавай галерэяй і Янкавай нішай. Янка маўчаў, і яны таксама не сказалі ніводнага слова. Пасля змены, калі шахцёры і палонныя расцягнуліся па падземным калідоры, Хольц незадаволена чмыхнуў, абмінаючы Янку і не звяртаючы на яго увагі. Але хлопец прыкмеціў, як немец на хаду рукавом незанятай рукі працёр на ласкане пінжака маленькі круглы значок са свастыкаю. Ну і боўдзіла, падземную нару на спяцоўку начапіў партыйны значок. Чаго добрага, можа, яшчэ ззаду на сцягне тушу вытатуіраваў свастыку. Янка цягнуўся, адчуваў вагу акумулятарнай лямпы, і час ад часу браў яе круг то адной, то другою рукою. Ён забыўся на голад і на стому. У думках яго не пакідала дзяўчына з лямпавай.
Як не намагаўся, ніяк не мог успомніць яе аблічча. Яму хацелася хутчэй уважліва паглядзець на яе, каб не толькі прыгадаць, але і запомніць дзявочы твар. А што, калі цяпер яна яго не пазнае? Ён жа ўвесь замурзаны, брудны. Мабыць, і ў яго, як у іншых, твар таксама запэцканы вугальным пылам. Прыгадаўся выгляд камінараў, што лазілі па дахах вакол каміноў. На плячах яны насілі скруткі вяровак, а ў руках трымалі густыя драцяныя мяцёлкі з грузілам. Дык камінары ж хоць у каміны не залазяць. А палонныя поўзаюць у падземных норах, нібы ў камінах, са скручанымі шлангамі на плячах і з акумулятарнымі лямпамі ў руках. Раптам тут, у падзямеллі, яму, як грэшніку ў пекле, дзяўчына з лямпавай здалася недасяжным анёлам. Але калісьці ён чуў, што анёлы лунаюць у нябёсах, ім няма ніякай справы да грэшніка ў пекле, а дзяўчына ж на зямлі. Яна звярнула на яго ўвагу, сама выбрала яму і перадала з рук у рукі лампаду, якая ярчэй, чым у іншых, асвятляе пекла. Беручы ў другую руку круг лямпы, хлопец уважліва паглядзеў на яе агеньчык, правяраючы, ці па-ранейшаму ярка ён свеціцца. Пакуль Янка валачыўся ў людской гурме, якая на дзесяткі метраў расцягнулася па змрочным калідоры, у ягонай галаве канчаткова склаўся план далейшых дзеянняў. Яшчэ загадзя, як толькі яны адзін за адным вылазілі з нары ў калідор, Янка незаўважна развязаў шнуркі абодвух чаравікаў. Ён ужо ведаў, што пры пад'ёме і пры спуску галоўнай двухпавярховай клеццю шахцёры ўваходзяць у яе збоку, а выходзяць з другога. Таму ён, вычакаўшы момант, адным з апошніх сігануў у клець, з якой павінны выходзіць у другую чаргу, а падняўшыся на паверхню і выйшаўшы з клеці, нагнуўся і затрымаўся, завязваючы шнуркі чаравікаў. Такім чынам ён адстаў ад іншых і замыкаў шэсце. З наступных клецяў людзі будуць ісці праз некаторы інтэрвал. Чым бліжэй хлопец падыходзіў да лямпавай, тым мацней у яго білася сэрца. За рэбрамі яно трапятала ўсё часцей і часцей, як напалоханая птушка, якая, выбіваючыся з сіл, дарэмна намагаецца вырвацца з клеткі. Метраў за 5 перад акном ён наўмысна запаволіў крок, каб не наступаць на пяты пярэднім, якія, збіўшыся купкаю, адзін за адным ставілі лямпай на падаконнік, і асцярожна азірнуўся, каб не выклікаць падазрэнне сваім адставаннем і ўпэўніцца, што ззаду нікога няма. Разлічыў хлопец дакладна. Падышоў ён да лямпавай у той момант, калі апошні перад ім палонны паставіў лямпу на падаконнік і адыходзіў. Сярод 3 жанчын у праёме акна бліжэйшай да яго была яе постаць. Відаць, дзяўчына яго чакала. Бо якраз у тое імгненне, як ён з'явіўся перад ёю, яна хацела ўзяць лямпу з падаконніка, але, калі ўбачыла Янку, разгублена апусціла працягнутую руку. Замест таго, каб, трымаючы за круг, ставіць лямпу на падаконнік, хлопец узяў яе правай рукой за каўпачок, а леваю за дно і працягнуў дзяўчыне. Яна быццам чакала гэтага, бо таксама працягнула насустрач абедзве рукі, беручы лямпу. Амаль адначасова ў пальцах ягонай левай апынуліся пальцы яе правай, а пальцы ягонай правай абхапілі і паціснулі пальцы яе левай рукі. Ці таму, што абое яны былі як наэлектрызаваныя, ці таму, што як плюсы і мінусы злучыліся іхнія рукі, па іх нібыта прабег ток. Можа, ад душэўнага ўзбуджэння, а можа, ад узаемнага трапяткога сутыкнення пальцаў на каўпачку лямпы, хлопцу нават здалося, што ў гэта імгненне яшчэ ярчэй мігнуў яе агеньчык. Расчапіўшы пальцы, ён усміхнуўся дзяўчыне і заўважыў, як у адказ скалануліся яе вусны, нібы хацелі штосьці сказаць. Праўда, яна наўрад ці магла разгледзець усмешку на ягоным замурзаным твары, але адыходзячы хлопец заўважыў, што дзяўчына не патушыла ягонай лямпы, а паставіла яе перад сабой на стале.
Усё адбылося так хутка, што абедзве жанчыны, якія таксама забіралі з падаконніка і тушылі лямпы, мабыць, і не заўважылі гэтага. Герберт і Фрэйваль дзяжурылі па адным. Звычайна ў канцы змены ніводзін з іх не ўпраўляўся з абавязкамі падганятага. Як не прыспешваў палонных, а ўсё роўна праходзіла нямала часу, пакуль тыя адмываліся ў душавой і невялікімі кубкамі выходзілі з раздзявальні, становячыся ў калону, аточаную аховай. Сягоння Янка з Вадзімам прымкнулі да яе ў пачатку пастраення, і адразу ж непадалёку спыніўся нізкарослы канваір, твар якога здаўся хлопцу знаёмым. «Хто гэта? Я дзесьці бачыў яго», — падумаў Янка, але не пазнаваў чалавека, як не напружваў памяць. Наўрэшце, хіба ж мала канваіраў сустракалася ў перасыльных лагерах ды шталагу, усіх не ўспомніш. Тым часам каля вартавога прыпыніўся Хольц, звяртаючыся да таго па-нямецку. «О, Карл, рад бачыць. На ранейшае месца ў шахту не збіраешся?» «Не, няхай яны працуюць», — адказаў канваір, кіўнуўшы галавой у бок палонных і выставіў як на паказ растапыраную пяцярню правай рукі. Янка паспеў прыкмеціць на ёй куртаты ўказальны палец. «Куцапалы», — западозрыў хлопец, — «няўжо мой хроснік?» Янка пільна прыглядаўся да канваіра, якога пакінуў Хольц, пакуль упэўніўся ў сваёй здагадцы. Канешне, Кнот. Толькі напнуў на сябе салдацкую уніформу. У ядавіта-жоўтай з павязкаю «Тот» на рукаве ён выглядаў больш салідна. А можа, такое ўражанне ад нязвычнай формы? Пасля таго недарэчнага выпадку, які выклікаў зларадства ў палонных, бо ўзняў паніку сярод нямецкіх салдат, збянтэжыў і асарамаціў канваіраў невялікага лагера арганізацыі «Тот», Янка празваў Кнота куцапалым, хаця гэтае слова здавалася хлопцу не то чужамоўным, не то скалечаным, але ён запомніў яго змалку, бо такую мянушку ў суседняй вёсцы насіў зладзеяваты жыхар, які хадзіў з куксаю. Казалі, што ў той час, калі ён займаўся нейкую падазронай справаю, хтосьці і пашкодзіў яму пальцы на правай руцэ. Нізкарослы Кнот меў характэрны твар, увагнутая пераносіца нацягвала скуру пад вачамі, якія ад гэтага зрабіліся круглыя, нібы ў савы, і халодна паблісквалі, як зашклёныя. Злуючы канваір увесь натапырваўся і чмыхаў, як вожык. Ён да ўсяго праяўляў цікаўнасць, прынюхваўся і імкнуўся ўсюды ўсоўваць нос, а паколькі не меў ахоўных калючак, ды і не мог згортвацца ў клубок, убіраючы галаву ў тулава, дык без дай прычыны запалохваў палонных, тыскаючы іх ствалом вінтоўкі і сцвярджаючы, што ён патомны шахцёр. Увесь канец дня у раздзявальні, у душавой, па дарозе з шахты ў лагер, стоячы ў вуглярцы і ідучы ў калоне, Янка думаў толькі пра дзяўчыну. Яна не выходзіла ў яго з галавы. То в аконным праёме лямпавай, нібы ў глыбіні асветленая кінаэкрана, перад ім маячыў яе танклявы стан, абцягнуты чорным халацікам. То ён бачыў перад сабой бялявы твар з пасмамі русых валасоў, што на скронях непаслухмяна высыпаліся з-пад лёгкай касынкі. Сонейка, што сягоння скупа свяціла з вышыні, здавалася хлопцу лямпаю, якую яго багіня запаліла яму ў дарогу і не патушыла пасля ягонага вяртання. Тая лямпа чарадзейная. Можа, дзякуючы ёй ён зноў вярнуўся з таго свету. Усё-такі на паверхні, нават за калючай агароджаю, палонным трохі лягчэй, чым нявольнікам у падзямеллі. Спачатку ў хлопца было такое адчуванне, як быццам ён удачнік сярод іншых, але потым яго юнацкі запал астыў, калі Янка падумаў пра тое, як штодня дзяўчына запальвае і падае лампадкі кожнаму гаротніку, каб той у пекле не сляпіў вачэй. У хлопцавым уяўленні, як зоркі ў небе, мільгалі ў апраметнай мір'яды лампадак. Пры іх цьмяным святле, перад блішчастаю сценкаю, нібы перад бажніцаю,
варушыліся ў сваіх нішах жывыя мошчы пакутнікаў. У лагеры напрактыкаваным вокам Вадзім прыкмеціў, што з суседам штосьці робіцца. Янка зрабіўся маўклівы, засяроджаны. Вадзім падумаў, што хлопец змардаваны падзямеллем, змораны цяжкою працаю, таму і сумуе. Суцяшаць Янку, развейваць ягоную самоту няёмка, лацвей самому на паверхні, а як хлопцу у змрочным падзямеллі. А Янку тым часам ой як хацелася перамовіцца з дзяўчынаю. Паколькі вусна зрабіць гэта немагчыма, ён цвёрда наважыўся напісаць ёй хоць пару слоў. Праўда, як ты напішаш, калі няма чым, ды няма на чым пісаць? Хлопец спадзяваўся толькі на Вадзіма. Не можа быць, каб у яго не знайшлося паперы з алоўкам. Вядома, прасіць ніякавата. Калі б для чаго-небудзь важнага, сур'ёзнага, дык іншая справа, то в такіх абставінах ды з дзівацтвам. Але, як кажуць, за спрос не б'юць у нос. Жывы чалавек пра жывое і думае. Хлопец набраўся смеласці і папытаўся. Вадзім спачатку здзівіўся, на што табе папера з алоўкам. Але адступаць было позна. Янка сарамліва намякнуў, у чым справа. Прызнаўся, што закахаўся з першага позірку. Сусед, памаўчаўшы, знайшоў дзесьці пад шынельнаю падкладкаю невялікі чорны блакнот з алоўкам і, працягваючы, прамовіў: «Каханне патрабуе ахвяр. У імя яго дару табе». Сам зведаў, што гэта такое, і ніколі б не паверыў, што бывае каханне з першага позірку. І цяпер не магу забыць. Янку карцела, каб старэйшы за яго чалавек з большым жыццёвым вопытам расказаў пра сваё каханне з першага позірку. Да гэтага часу з хлопцам такога яшчэ ніколі не здаралася, таму ён спытаўся: «Як гэта адбылося?» «А ты без права, што сам не разумею». Відаць, у такіх незвычайных абставінах напамін пра каханне, якое смылела незагойнай ранаю, яшчэ болей развярэдзіў Вадзімаву душу. Бо ён не чакаў перапрошвання ці ўгаворвання, а пасля некаторага маўчання пачаў расказваць. Аднойчы, едучы ў камандзіроўку са сталіцы ў абласны горад, Вадзім сядзеў у аэрапорце і чакаў аб'яўлення пасадкі на самалёт. Стаяла спякотнае сонечнае лета, у зале было мала народу, час ад часу хрыплаваты жаночы голас аб'яўляў, самалёт прызямліўся. З аднаго з іх натоўп прайшоў у горад, а некалькі пасажыраў, відаць, транзітных, засталіся ў зале чакання. Міма Вадзіма не прайшла, а праплыла маладая жанчына ў паркалёвай сукенцы. Мабыць, ён і не звярнуў бы на яе асаблівай увагі, калі б яна не села на вольнай лаве, крокаў за 7, тварам да яго, паклаўшы на ўлонне вялізны букет кветак. Калі Вадзім глянуў на жанчыну, сэрца ў ягоных грудзях ёкнула. Яна асляпіла яго сваёю красою. Незвычайна прыгожым здаўся яму яе загарэлы твар у спалучэнні з каштанавымі валасамі, квяцістаю сукенкаю і букетам кветак. Як зачараваны, Вадзім не зводзіў вачэй жанчыны, любуючыся яе хараством, а яна засяроджана глядзела міма яго, а потым твар яе раптоўна азарыўся усмешкай, яшчэ болей папрыгажэў. Павярнуўшы галаву, Вадзім пацікавіўся і глянуў у той бок, куды быў скіраваны жаночы позірк. Там стаяў газетны кіёск, у якім, аднак, не было прадаўца. Мабыць, ёй штосьці прыгадалася ў гэты момант. У нейкім здранцвенні, заняты ёю, як у сне, пачуў, што хрыплаваты голас у мікрафоне абвясціў пачатак пасадкі на яго самалёт. Вадзім яшчэ не спяшаўся б падымацца з лавы, калі б раптам не ўстала жанчына, імкліва накіроўваючыся да выхаду на лётнае поле. Толькі цяпер ён ачомаўся, зразумеўшы, што яны паляцяць у адным самалёце, і, ідучы да выхаду, захваляваўся.
Пасажыры знізу падавалі свае чамаданы грузчыкам, якія складалі іх у багажнае аддзяленне, а самі ўваходзілі ў самалёт. Жанчыне падаваць нічога не спатрэбілася, бо яе рэчы, відаць, транзітным грузам былі перавезены сюды. Яна адразу ж пайшла ў сярэдзіну самалёта. Вадзім таксама рушыў за ёю са сваім партфелем у руцэ. Яшчэ падымаючыся па трапе, ён вырашыў, што абавязкова пастараецца сесці побач з ёю, хаця яго месца было ўказана ў білеце. Увайшоўшы ў самалёт, ён убачыў, што жанчына села каля ілюмінатара на самым пярэднім крэсле справа. Побач з ёю пуставала месца. Усхваляваны ён, спяшаючыся, падышоў і, не спытаўшыся дазволу, сеў побач. Вадзім не скончыў, бо ў гэты момант на верхатуру забраўся дзядзька Тарас, які вярнуўся ад землякоў з другога барака. Расказ заінтрыгаваў Янку, але хлопцу няёмка было прасіць Вадзіма расказваць далей. Ён перавёў гаворку зусім на іншае, пачаў распытвацца, чым яны займаюцца на паверхні. Сусед яшчэ толкам не ведаў менавіта, што яны павінны рабіць. Расказваў пра шахтавы двор, куды прыводзяць іх немцы. Апошні раз палонныя працавалі на лясным складзе, выгружалі з вагонаў лесаматэрыялы, сартавалі іх па даўжыні. Янка расказаў пра сённяшнюю сварку з немцам. Ён крычыць: «Капа, шпіца, а я нічога не разумею». Толькі вырачыў на яго вочы, як баран на новыя вароты. Ён зноў закрычаў. Я няўпэўнена перапытаў: «Шапо? Паль?» Тады немец іх заравеў: «Капа, шпіца». «Дядька Тарас, як называецца крапежны лесаматэрыял?» «А я, Іванка, слухаючы цябе, падумаў сам сабе, ці ўсё ў парадку ў хлопца з галавою. Паль, шмаль. На то яны і немцы, каб гаркаць ды гыркаць. А мы будзем размаўляць па-свойму». «Дядька Тарас, учора ж мяне паставілі падручным да француза. Ён і навучыў мяне гэтым шапа, да і паль. А немец сягоння крычыць на мяне, называючы іх капа і шпіцай. Чорт яго ведае, як яны правільна называюцца». «Называй так, як у нас шахцёры называюць. Тое, што ў цябе плашка ды бярвенца, у іх вярхняк і стаяк, а што ў немца шпіца, у іх кол, звычайны кол». «Дядька Тарас, а як называюцца падземныя калідоры, па якіх мы ходзім, нара, у якой корпаемся, і малыя паленцы, што пазасоўваны за чыгунныя слупы, і бэлькі з баков і зверху? Ад галоўнай клеці ідзе каранная падоўжная. Далей ад яе адгаліноўваюцца штрэкі, а нара забой. Калі ён доўгі, яго яшчэ называюць лаваю, а па баках штрэка за стаякамі і зверху на верхняках ляжаць зацяжкі». Так у Янкі пачалося знаёмства з мудрай шахцёрскай тэрміналогіяй. Ён ведаў, што слова «трэк», якім спартсмены называюць авальную бегавую дарожку, паходзіць ад англійскага, а па-нямецку «дрэкам» называюць «дзярмо». Таму не ўтрымаўся, пажартаваў суседу, што ў гэтым штрэку таксама ёсць гэрканне. Дядька Тарас помаўчаў і, падумаўшы, пагадзіўся па-свойму. «Бегуны хоць самі па іх бегаюць, а нас ганяюць па штрэках, гыркаюць ды прымушаюць у дзярме корпацца». Янку прыгадалася, як у першы дзень, калі іх вялі міма лямпавай, адзін палонны спытаўся у Фрэйвальда, ці газавая тут шахта. На што немец іранічна адказаў штосьці незразумелае пра Донбас і канарэек у клетках. І хлопец цяпер расказаў пра гэта дзядзьку Тарасу, цікавячыся, што меў на ўвазе Фрэйвальд. «Выстаўляе сваю перавагу», — абурыўся сусед, «здзекуецца, што у Донбасе канарэйкамі выяўлялі прасочванне рудніковага газу, як быццам не ведае, што вентыляцыйныя дзесятнікі замяралі яго ў нас бензінавымі лямпамі. Яму шкада, што шахта не загазаваная, зрабіў бы з палонных паддоследных трусоў, а сам маўчыць, што драў з нас па $10 за дзень». «Дядька Тарас, а што яны рабілі ў Донбасе і навошта ў шахтах канарэйкі?» «Немцы ў нас устаноўлівалі свае вентылятары для падачы паветра, а канарэйкі жылі
у клетках на вокнах горна-выратавальнай станцыі. Калі туды пранікала хоць нязначная доза рудніковага газу, канарэйка падала мёртваю. Пах такой газы чалавек нават не адчуваў. Калі Янка пацікаюся, ці доўга дзядзька Тарас працаваў на Донбасе, сусед неахвотна адказаў. У сябе дома з голаду, які напавал касіў людзей, схаваўся пад зямлёю, а тут на чужыне ад яго і падзямелля не выратуешся. Янку карцела распытацца пра людскую бяду, што некалі пракацілася па ўкраіне жахліваю паводкаю, разводдзе якой прыбівала чалавечыя ахвяры і да ягоных родных мясцін. Цяпер у сталым узросце ён упершыню сустракае ўкраінца, які сам перажыў гэтую бяду і мог бы расказаць пра яе падрабязна. Але Янка бачыць, што дзядзька Тарас не ў настроі, таму не хоча назаляць яму роспытамі. У хлапечай памяці назаўсёды захавалася, як на іхняй маленькай станцыі з таварных цягнікоў ледзьве злазілі з убогім скарбам украінскія дзядзькі і цёткі. Некаторыя з іх аслабелыя, з распухлымі тварамі, не дапаўзалі да вёсак, паміралі на прасёлачных дарогах, шчаслівейшыя разжываліся боханам хлеба ці кошыкам бульбы, але як маглі яны мізэрным набыткам уратаваць свае галодныя сем'і дзе-небудзь на далёкай Херсоншчыне ці Мікалаеўшчыне? Тады, па маладосці, Янка асабліва не задумваўся над усім гэтым, толькі значна пазней ён пачаў уяўляць і ўсведамляць тое, што адбылося на ўкраіне. Янка абмазгаваў сваё пасланне. Ён разумеў, што на пачатку дзеля знаёмства і наладжвання сувязі дастатковай кароткай запіскі, бо напішаш вялікі ліст, дык дзяўчына балбатуном палічыць, ды не прызнавацца ж адразу, што яна падабаецца. Выбраўшы зручны момант, калі суседзі адлучыліся і на нарах застаўся ён адзін, хлопец у потайкі, каб крый Божа хто не заўважыў, таропка напісаў алоўкам на клетках першай старонкі блакнота. «Давайте познаёмимся. Завуць мяне Янка, я военнапалонны. Перад вайной быў студэнтам у Мінску, вучыўся ў педагагічным інстытуце. Сюды нас прывезлі зусім нядаўна. Напішыце, калі ласка, якое у вас імя, адкуль вы родам, дзе жывяце тут, ці ёсць з вамі сваякі або родзічы, са шчырым прывітаннем. Янка». Даядаючы на нарах цёплую баланду, ён злавіў сябе на тым, што ўжо з нецярплівасцю чакае, каб хутчэй павялі з лагера. Падумаў і здзівіўся. Як у жыцці часам здараецца з чалавекам, забываюцца і страх, і цяжкасць. А ўсё ў імя кволага, яшчэ неўсвядомленага пачуцця. Яно ледзь-ледзь зацеплілася ў душы, а ты ўжо гатовы бяздумна рушыць насустрач, нават рынуцца ў прорву падзямелля. Той раніцаю без цяжкасці і затрымак Янка перадаў сваё пасланне ў рукі адрасата. Дзяўчына не толькі чакала хлопца, але загадзя падрыхтавала для яго лямпу. З'явіўшыся перад акном у той момант, калі за спінаю нікога не было, Янка ўбачыў, як яна за круг узяла лямпу не са стала, а аднекуль з-пад нізу, і, мабыць, хацела паставіць перад ім на падаконнік. Але калі ён, апярэдзіўшы, працягнуў насустрач абедзве рукі, яна левай падтрымала дно лямпы. Хлопец на ляту правай узяў круг, а леваю, таксама падхопліваючы лямпу спады-спаду, перадаў запіску, якую чэпіста схапілі яе пальцы і спрытна заціснулі ў кулак. Ідучы ад лямпавай да клеці, Янка не адчуваў цяжару лямпы, паглядаў на яе яркі агеньчык, разглядаў, як працёрты ў ёй шкляны каўпачок, як яна ўся рупліва начышчана. Нават пашкадаваў, што дзяўчына дарэмна старалася дзеля яго, бо ў падзямеллі лямпа ўсё роўна забрудзіцца, пакрыецца вугальным пылам. Перадаючы яму лямпу і беручы ад яго запіску, дзяўчына не думала і не ўяўляла, што ў той дзень у яе рукі можа вярнуць гэтую лямпу хто-небудзь іншы, а самой ёй не будзе каму перадаць адказ на пасланне, а гэта ледзь не здарылася.
Янка, як і іншыя палонныя ў забоі, корпусе на адмераным яму ўчастку, павесіўшы сваю лямпу на верхняк, які з двух канцоў надзейна падпёр Дюма стойка. Пасля таго выпадку, калі абвалілася столь з вуглом выступу, ён яшчэ асцярожней паводзіў сябе ў лаве, трывала ўмацоўваючы верхняк стойкамі. Адколваючы ад пласта кожны скрыль ці кавалак вугалю, адначасова палахліва глядаў столь, папярэдне праверыўшы яе трываласць, выстукваючы абухам кіркі. Сягоння яму здаецца, што ягоная лямпа свеціцца асабліва ярка. Дзіва, што, калі дзяўчына, не спяшаючыся, выбрала яе, можа, з якога-небудзь дзесятка іншых. Патрошку зразаючы вастрыём малатка вугал у выдзеўбленай пячоры, Янка прыкмеціў, што ў адным месцы выступу надколваецца цэлая глыба. Магчыма, яна гэтак парасколвалася ад выбуху зарада, якім падрывалі ўначы вугальныя тоўшчы, а можа, яе разварушыла урубавая машына, падразаючы пласт на падэшы. Адмераўшы і абрэзаўшы кол, хлопец, асцерагаючыся, падпёр ім, а потым абухам кіркі трывала падбіў наўскасяк прыкладзены верхняк. Калі пераканаўся, што столь надзейна ўмацавана, вастрыём малатка нясмела пачаў адвальваць надколатую вугальную глыбу. Яна павольна рушыла з месца і падатліва вывалілася на дол, як валун з растрэсканай мураванай сцяны. Добра, што хлопец не ўздумаў адразу ж расколваць глыбу на дробныя кавалкі і шуфляваць іх на рышток. Ён не стаў з ёй валаводзіцца, яна засцерагла і ўратавала яго ад немінучай пагібель. Зрэзаўшы вугал і выбраўшы сценку выступу, Янка на пару крокаў пашырыў пячору, трывала ўмацаваўшы дзвюма стойкамі яшчэ адзін верхняк. Не спяшаючыся, хлопец корпаўся з адваленым вугалем, марудна, патрошку беручы яго шуфлем і адкідваючы на транспарцёр. Калі ўвесь вугаль быў перашуфляваны і трэба было дзеля прыліку нечым займацца, Янка рашыў выкінуць наўскасяк прыкладзены да столі верхняк, які ўжо непатрэбны і выглядаў збоку, нібы навоку бяльмо. Хлопец пачаў выбіваць з-пад яго кол, здзіўляючыся, што кол не падаецца і стаіць як укопаны, ён раззлаваўся і з усяе сілы наводмаш ударыў па калу абухам кіркі. Што адбылося пасля гэтага, Янка не бачыў. Ён толькі ведае, што нехта глушыў яго ударам, магутным цяжарам наваліўшыся зверху, ды штурхануў прадонне, куды не пранікаў смалісты пах, не прабівалася святло, не даносіўся стук адбойных малаткоў. Палоннага, які корпусе па суседстве, насцярожыла падазроная смуга, якая раптоўна засланіла святло перад Янкавай пячорай. Яшчэ не разумеючы, што за прычына, ён падышоў бліжэй і, углядаючыся праз пылюгу ў забоі, убачыў абвал, які пахаваў суседа. Хлопец падняў трывогу. Палонныя, што прыбеглі на дапамогу, паспешліва адкідалі шуфлямі абваленую пароду, каб адкапаць з-пад яе пахаванага таварыша. Абвал быў невялікі, але ўсе пабойваліся і асцерагаліся, каб з праломленай адтуліны болей нічога не падала, таму раскопкі вялі спяшаючыся. Раскідалі конус абвалу, пачалі падымаць і адвальваць у бок вялізны корж, як шахцёры завуць шырокі кавалак пароды, што абваліўся са столі. Ён, як страха на крокве, трымаўся на верхняку, які таксама зваліўся зверху, і адным канцом ляжаў на вугальнай глыбе, а другім упіраўся ў падэшву забоя. З-пад гэтай страхі, нібы са схованкі, падняўся Янка, выскаляючы зубы, што бялелі на чорным вымазаным вугалем твары. Спалоханы хлопец не адчуваў, што на галаве ў яго не было шапкі. Ён не ведаў, ці яе пры ўдары сарвала парода, ці шапка зляцела з галавы, калі ён падаў. Палонныя накінуліся з роспытамі, ці баліць яму што-небудзь. Але, можа, з перапуду, а можа, ў шокавым стане, Янка не адчуваў ніякага болю. Малаверагодна, каб яго не закранула падаючы парода. Магчыма, плоскі, як дошка, кавалак столі не моцна выцеў яго, бо хлопец з перапуду машынальна падняў гору рукі,
а толькі штурхануў і паваліў пад вугальную глыбу, засланіўшы верхняком і сабою ад далейшых удараў пароды і цяжару ўсяе абваленай масы, якая жыўцом пахавала Янку. Калі палонныя супакоіліся, пераканаўшыся, што бяда мінула і ўсё неяк абышлося, хтосьці з іх нават пажартаваў: «Каб жа гэта веданне, што ты жывы ды здаровы, в такой бяспечнай схованцы, можна было бы не спяшацца адкопваць, хоць бы адпачыў да канца змены». Увесь час, пакуль ахова зганяла ў калону палонных, пералічваючы пры выхадзе з шахты, і везла ў вуглярках у лагер, з неба ліў спорны асенні дождж, цурчэў, нібы з струмені, паўз пад'ёмную клець у шахтавым ствале. Толькі там яны салёныя, ад іх пырскаў міжвольна заплюшчваеш вочы і стульваеш губы, а дажджавая вада прэсная, хаця таксама халодная. Янка ухмыляўся, зрэдку кідаючы погляды на вахманавы паліцаяў, якія натапырыліся, нібы мокрыя курыцы. А яму хоць бы што, ад дажджу не размокнеш, затое на паверхні спакайней, не тое, што ў падзямеллі. Тут нябёсы на галаву не абваляцца, як там дах забоя. Пасля звароту шахты толькі ён паабедаў, як прыйшоў яго адведаць Арсень. Слаўны гэты хлопец. Янку даспадобы ягоная сціпласць і шчырасць, штосьці дзявочае в абліччы і ў характары земляка выклікаюць у Янкі замілаванне. Адукацыя ў хлопца сярэдняя, але ў паводзінах прыроджаная тактоўнасць і выхаванасць. Янка паклікаў яго да сябе на нары, а ён ветліва адмовіўся, толькі пасля настойлівага ўпрошвання сарамяжліва ўзабраўся на верхатуру. Тут сядзець трохі нязручна, затое можна шчыра пагаварыць. Ніхто не штурхае пад бок, ніхто не ўмешваецца ў размову, ніхто не назаляе сваёй падазронай прысутнасцю. Янку прыемна гутарыць з Арсенем, бо іхняя гаворка выклікае ўспаміны пра дарагі, блізкі сэрцу куток. Янка не ведае, чаму з такой шчымлівай салодой і балючай тугою цяпер прыгадваюцца палянкі, вуглы, Стасіўка. Ці таму, што дзесьці непадалёк ад першай з гэтых вёсак нарадзіўся ягоны бацька, ці таму, што ён сам вандраваў па гэтых мясцінах з трактарнай брыгадаю, зведаўшы рамантыку малацьбы і ворыва. Там Янка яшчэ застаў старэнькі дапатопны фардзон, як зараз бачыць перад сабой востры выступ на самай сярэдзіне вобада на ягоных малых пярэдніх колах, а на вялікіх задніх упоперак наўскасяк секачы шпоры. Я гэты трактар старанна пыхкаў на малацьбе. Праўда, кожны раз ён натужліва стагнаў і, заглухаючы, спыняўся, калі нявопытны падавальшчык кідаў у цапы малатарні, не растрэсены як след сноп жыта. Усё там здавалася Янку таямнічым і незвычайным. Сімвалічныя назвы вёсак, нават мясцовыя імёны дзяўчат, якія некалі вучыліся разам з ім у сямігодцы: Броня, Ядзя, Франя. У ягоных родных мясцінах не было такіх імёнаў, а каларытная вёска старавераў са своеасаблівай царквою, з дзіўнаватымі звычаямі і норавамі жыхароў. Яе злучаў вялікі мост праз раку з другой вёскаю, назва якой адначасова асацыіравалася і жаночым, і з мужчынскім іменем. Яна знаходзілася ўжо ў Арсеневым раёне, мяжа якога праходзіла па рэчышчы Бярэзін. Нетрывалую нітку размовы, якую яны размотвалі з клубка памяці, нечакана абарвала Румегава абвестка. «Каму загнаць? Мяняю баланду за тытунь, налятай!» «Давай сюды!» паклікаў нейчы голас пад нараў. Румега пашыбаваў туды, важна трымаючыся з самаробным дзюралевым вядзерцам у руцэ. «Дак яна ж прафільтраваная!» Пачулася неўзабаве адтуль сварка. «Это табе здаецца, у мяне вочы не павылазілі. Перагон з-пад сепаратара выдае за малако. Ну, ўсё-такі у баландзе калорыі, а што ў цыгарэтах? Нікацін? Яд?» Нахабна апраўдваўся Румега. «Крутам-мутам век не пражывеш. Круцячы свет пройдзеш, але назад ці вернешся?» Да ручкі дайшоў, халера, ўсё як цыган мяняе.
Так і глядзіць, каб падшакарыць што-небудзь. У яго тонкі нюх і доўгія ногі, ніхто за ім халера не ўгоніцца, калі ў памыйках шныпарыць. Ахарактарызаваў Румегу Арсень. Янка не зразумеў, што ў гэтых словах жаласць і спагада ці асуджэнне, але Арсень, удакладняючы сваю характарыстыку, працягваў. Хлеб абменьвае на баланду. Толькі ёю і харчуецца халера. Сваю порцыю з'ядае, а вымененую, папярэдне вывадзіўшы з яе гушчу, аддае за тытунь. Хітрэйшы за ўвесь свет не будзеш. Ад кашлю ўначы аж заходзіцца халера. Хто мяняе, у таго хамут гуляе. І па якой цане ён абменьвае? Цана вядомая, як і ў іншых лагерах. Пайка хлеба за порцыю баланды. А тытунь ці за тое, ці за другое 8 закурак. Янку кінулася ў вочы, што Арсень схуднеў і паблажэў з выгляду. Вакол ягоных вачэй яшчэ гусцей паўядаўся чорны вугальны пыл. Пад павекамі і пад вейкамі праз скуру сінелі малюсенькія, нібы макавыя зярняткі крупінкі, ад якіх прыгожыя Арсеневы вочы здаваліся падфарбаванымі, як у дзяўчыны. На верхатуру забраўся Вадзім. Ён адносіў да кухні міскі і, мабыць, дзесьці затрымаўся са знаёмымі, якія разам з ім працуюць на паверхні. Сарамяжлівы Арсень трошкі збянтэжыўся, заспяшаўся і, развітваючыся, злез з нару. Як нясе службу падземная пошта? Жартаўліва запытаўся Вадзім, калі пайшоў Арсень. Не горш за палявую. Таксама жартуючы адказаў Янка. Нармальна. Наводзь сувязь з воляй. Хаця чужына не воля, але ўсё-ткі, відаць, яны там не за калючым дротам. А ты тады ў самалёце і пазнаёміўся з той жанчынаю? Куды яна ляцела з кветкамі? Адразу ж пацікавіўся Янка, бо з нецярплівасцю чакаў, калі Вадзім прадоўжыць свой расказ. Нават і не мы пазнаёміліся б, седзячы побач у крэслах на працягу ўсяго палёту. Яна вярталася дамоў з курорта. З кветкамі? З іроніяй у голасе запытаўся хлопец. Не наводь, Сень. Я таму і сказаў табе пра нямых, што сам тады не меў, гэтак збянтэжыўся. Пасля ледзьве разгаварыліся. Як у сне цяпер чуе яе працяжны грудны голас. Я быў на 7-м небе. Здавалася, што і вокны самалёта зашклёны празрыстым блакітам. За бартом асляпляльна ззяла сонца, унізе рассцілалася белая пустыня, залітая не то хвалямі бавоўны, не то замеценая снежнымі барханамі. Мы любаваліся ёю, схіляючыся да аконца, шкло якога час ад часу пацела ад нашага дыхання. Здавалася, што мы побач не ў самалёце, а ў размаляваным васку, які па снегавых сумётах імчыць у сонечную далячынь. Пільна ўглядаючыся ў гэты казачны краявід, прыхіліўшыся да ілюмінатара, я тварам нават адчуў ласкатанне валаска на яе радзімцы. Гэтую радзімку ўнізе на яе шчацэ я заўважыў адразу, як толькі міма твару суседкі глянуў у аконца, яшчэ не нахіляючыся да шкла. Калі Вадзім пачаў запісваць службовы нумар яе тэлефона, жанчына прадыктавала яму і хатні. Вадзім зразумеў, што яе муж займае немалую пасаду. Мяне сустракаюць мае муж і сын. Усяго вам добрага? Прамовіла яна, выглянуўшы ў ілюмінатар, калі самалёт прызямліўся і падруліў да будынка мясцовага аэрапорта. А у цябе таксама была сям'я? Перабіў Янка. Номінальна была. Але ў ёй штосьці не клеілася, яна рассыхалася. Вадзім расказваў, як ён тады ў камандзіроўцы штодзённа размаўляў з жанчынаю па тэлефоне. Гасцініца якраз была побач з домам, у якім яна жыла. З акна ён бачыў, як жанчына спяшалася на працу, выходзіла ў магазин. Перад ад'ездам Вадзім купіў вялізны букет і пазваніў ёй, папрасіў, каб яна выйшла развітацца. Сказаў, што хоча падараваць кветкі. Спачатку яна сарамліва адмаўлялася, не трэба, навошта. Але пасля яго настойлівай просьбы ўсё-ткі выйшла
Яркія кветкі дапаўнялі прыгажосць жанчыны, стан якой выразна акрэсліваў тугі ружовы світер, што гарманічна пасаваў да яе каштанавых валасоў. Пасля Вадзіму не даваў спакою гэты выгляд жанчыны. То ён бачыў перад сабой твар з радзімкаю, то ўспамінаў пявучы грудны голас, а каб зноў пачуць яго наяве, час ад часу званіў ёй па тэлефоне. Неўзабаве здарылася так, што яе мужа перавялі на службу ў сталіцу, з якой ён не заўсёды прыязджаў дамоў на выхадныя дні. Аднойчы, размаўляючы па тэлефоне, Вадзім сказаў жанчыне, што ў нядзелю прыляціць, каб сустрэцца. Ад нечаканасці яна разгубілася. Я не абяцаю. Чаму? Можа, прыедзе муж? Мне хочацца пабачыць. Вас не трэба. Катэгарычна забараняеце. Глядзіце самі. Нібы стомлена, нерашуча адказала яна. За гэтае глядзіце самі ён ухапіўся, як тапелец за выратавальны круг, і схлусіў, што ўжо купіў білет толькі не на нядзелю, а на суботу, на ранішні самалёт. Жанчына маўчала. Ад хвалявання і ў яго затрымцела рука. Каб як яе супакоіць, ён мацней сціснуў тэлефонную трубку, шчыльна прыклаўшы да вуха, у трубцы штосьці зашамацела. Яму здалося, што там чутно адрывістае дыханне. «Алло, алло!» — выгукнуў ён, правяраючы, ці не перарвалася размова. Пасля кароткай паўзы пачулася з выдыхам ціхае «Алло!» Ну дык да хуткай сустрэчы? Не ведаю. Замест да пабачэння разгублена адказала яна на развітанне. Падахвочаны гэтай размовай, Вадзім адразу ж пайшоў набываць білет. Самалёт прыляцеў у яе горад апоўдні, а Вадзіму чамусьці карцела прыехаць самай раніцы, каб яшчэ да адыходу на працу тэлефонным званком заспець яе дома. Да і зімой можа быць нялётная пагода. Таму ён купіў білет на цягнік, які выходзіў са сталіцы ў пятніцу над вячоркам і прыходзіў туды назаўтра на дасвецці. Хацеў зноў пазваніць ёй, сказаць дакладна, калі прыедзе, але вырашыў лепей зрабіць гэта, прыехаўшы на месца. Баяўся, каб яна не перадумала і не запярэчыла. Усё-такі не ведаю, яшчэ не значыць прыязджайце. Вадзім прыехаў раніцай, адшукаў знаёмую гасцініцу, уладкаваўся. Часу ў яго хапала. Вельмі рана не турбаваў жанчыну, не спяшаючыся, галіўся, мыўся, пазваніў толькі пасля 8 гадзін. Пачуўшы ў трубцы яе знаёмы голас, павітаўся і папрасіў прабачэння, што рана турбуе. Нічога, затое як добра чуваць. Лепей, як мінулыя разы. Ну, дык я ж побач. Званю з гасцініцы. Праўда? Вымавіла яна нараспеў з такой інтанацыяй, якой прагучала не столькі запытанне, колькі адчувалася радасць. А калі ж вы прыляцелі? Дапытвалася яна, яшчэ сумняваючыся. Прыехаў цягніком. Ой, дык ён жа рана прыходзіць. Вы, мабыць, і не адпачылі з дарогі? Размаўлялі яны доўга, Вадзім пачаў хвалявацца сам і па інтанацыі адчуваў, што яна хвалюецца таксама. Ён глянуў на гадзіннік і, схамянуўшыся, пачаў апраўдвацца. Прабачце, што я так разгаварыўся, вам жа на працу. Калі ласка, запішыце мае каардынаты. Ён назваў паверх і пакой, прадыктаваў нумар тэлефона. Будзе вольная хвіліна, пазваніце. Мы не развітваемся? Добра. Сходите, поснедайте, отпочните, я позвоню. Поснедаў Вадзім у буфеце, схадзіў у магазин, паблукаў трохі па горадзе. Толькі вярнуўся ў нумар, як зазваніў тэлефон. Гэта я, пачулася ў трубцы. Чым вы займаецеся? Выконваю вашы парады. Якія? Здзівілася яна. Ну, паснедаў, адпачываю. А што чуваць у вас? Праверыла, як падрыхтаваў сын урокі, управілася з усімі хатнімі справамі. Дык вы ўжо амаль вызваліліся? Амаль. Ну, калі б не ваша праца, маглі б сустрэцца. Я адпрасілася на сягоння, адказала яна пяшчотным пявучым голасам. Каб вы ведалі, як я ўдзячны вам за гэта. Вы проста малайчына. Ну што вы,
Я хочу вас бачыць, зараз жа, неадкладна. Яна маўчала. Чуеце? Ну, што? Я запрашаю вас да сябе. Наведайце маю пустэльніцкую келлю. Разам памяркуем, куды нам зрабіць вылазку. Прыходзьце. Няёмка. Пачулася пасля некаторай паўзы. Ну чаму? Не ведаю, прашу вас, прыходзьце, я выйду, сустрэну. Не трэба. Пагляджу, можа, прыйду, толькі не сустракайце. Вадзім не зразумеў, яна палажыла трубку, ці размова перарвалася. Ён не ведаў, што рабіць. Нерашуча памкнуўся пазваніць, але ўстрымаўся. Некалькі хвілін хадзіў па пакоі, спыніўся перад акном, стаяў абыякава пазіраючы на двор. Унізе на каньках коўзаліся дзеці. Ён разглядаў прымітыўную коўзанку, невялікі штучны каток. Да яго праз двор ішла жанчына з газетай у руцэ, наблізілася да аднаго з хлапчукоў, штосьці яму паказвала, папраўляючы ягоную шапку. Толькі цяпер, прыгледзеўшыся, Вадзім пазнаў яе. У блакітным паліто з чорным каўняром яна прайшла пад вокнамі, накіроўваючыся на вуліцу, мабыць, у магазин. Вадзім не адыходзіў ад акна, хацеў паглядзець на яе, калі яна будзе вяртацца назад. Невядома, колькі ён прастояў быў да зоры, калі б яна не пастукала ў дзверы. Я праз акно бачыў, як вы прайшлі з газетай у руцэ. Думаў, што ў магазин, гаварыў Вадзім, павітаўшыся і памагаючы ёй распрануць паліто. Сапраўды, а навошта я ўзяла з паштовай скрыні газету, ідучы сюды? У сваю чаргу, смеючыся, пыталася яна. Яны адчувалі сябе як даўнія знаёмыя. Вадзім прызнаўся, як яму хацелася пазваніць ёй адразу ж, калі прыехаў. Баяўся, што патрывожыць сон, падыме з цёплай пасцелі. Пазваніў бы яшчэ пазней, але хацелася заспець дома, бо на працу званіць нязручна. А яна жартавала, што ёй было прыемней, калі б яе разбудзіў не будзільнік, а яго тэлефонны званок. Вадзім сказаў, што ловіць яе на слове, калі-небудзь пазвоніць, спытаўся, ці дазваляе яна. Глядзіце самі, смеючыся, адказала яна. Потым прызналася, што званіла ў аэрапорт, цікавілася, калі прылятае ранішні самалёт. Ёй адказалі, што апоўдні. Яна рашыла, што Вадзім проста пажартаваў тады ў часе тэлефоннай размовы. У нумары было утульна, яны рашылі анікуды не ісці. На брудершафт выпілі па шклянцы шампанскага, разам правялі ўвесь дзень. Толькі над вячоркам расставаліся на нейкую гадзіну. Жанчына адлучалася дадому пасля таго, як яны надумалі схадзіць у кіно. Гэтая гадзіна абоім здалася надта доўгай. Калі Вадзім сказаў пра гэта, жанчына таксама прызналася, а я думала, што толькі мне гэтак здалося. Бачыце, як дарэчы ваша газета, калі б не яна, як бы мы выбралі для сябе кінафільм? Жартуючы пытаўся Вадзім, калі яны выйшлі з аўтобуса каля кінатэатра. Фільм спадабаўся абоім. Шкада толькі, што імкліва праляцеў час. Вадзіму не хацелася выпускаць яе абедзве рукі, якія ён трымаў сваіх. Калі яны выйшлі з кінатэатра, на дварэ падаў рэдкі снег, а ім усё роўна не хацелася разлучацца. Яны яшчэ доўга-доўга блукалі па бязлюднай вуліцы, якая на ўскраіне пераходзіла ў шашу. Назаўтра да абеду зноў былі разам. Яна прыйшла з раніцы, як толькі ўправілася і падрыхтавалася да сустрэчы гасцей. З вёскі па справах прыехалі яе сваякі. У абеды ўсе прыйдуць да яе дадому і застануцца на ноч. Яна шкадавала, што яны з Вадзімам не змогуць, як учора, пабыць разам увесь дзень. Жартавалі, смяяліся. За гэтыя 2 дні даведаліся многае адно пра аднаго, ім абоім не хацелася разлучацца. Але ў абед ёй трэба было сустракаць гасцей, развіталіся яны як блізкія сябры. Пасля яе адыходу Вадзім быў як сам не свой. Нідзе не знаходзіў месца. З'ездзіў на вакзал, купіў білет на скоры цягнік, які адпраўляўся апоўначы. Хутчэй вярнуўся назад, сюды, дзе ўсё напамінала пра яе.
і болей не пакідаў нумара да самага ад'езду. Успомніў, што ў партфелі ляжыць кніжка, якую браў чытаць у дарозе, дастаў і пачаў чытаць, чытаў з гадзіну, але болей не хацелася, адклаў кнігу і успомніў жанчыну. Раптам яму захацелася, каб яна пазваніла. Праз нейкі момант зазваніў тэлефон, здзіўлены, нерашуча падняў трубку. «Што вы робіце?» — пачуў ціхі голас. «Чытаю. Толькі штосьці не чытаецца. Не сумуйце. Я званю, каб вы не сумавалі». Так паўтаралася за вечар разоў 5. Другі раз яна пазваніла і шэптам спыталася, ці ўзяў ён білет і калі адыходзіць цягнік. «Я хачу праводзіць». «Ну не трэба, як вы адлучыцеся з дому?» «Пастараюся. Да мяне прыехаў чалавек, і каб я не праводзіла яго». Кожны раз, як толькі Вадзім адкладаў у бок кніжку і думаў, што жанчына зараз павінна пазваніць адразу ж, нібыта па заказу ці па ягонаму сардэчнаму выкліку, званіў тэлефон. Часам яна толькі шаптала: «Мне размаўляць нельга. Гаварыце што-небудзь вы, я слухаць буду». Ён гаварыў ласкавыя пяшчотныя словы, гаварыў многа-многа. А потым, схамянуўшыся, напамінаў, што яна ўжо надоўга адлучылася ад гасцей, і могуць гэта заўважыць. Адзін раз жанчына сказала, што у іх за сталом шумліва, яна прычыніла дзверы ў пакой. Цяпер можна трошкі пагаварыць. Ён гаварыў ёй пра таямнічасць і загадкавасць усяго, што адбываецца з ім. Як толькі падумаю, што вы пазвоніце, адразу ж звоніць тэлефон. А я таксама адразу званю, як толькі адчую, што вы ўжо чакаеце майго званка, прызналася яна. У 8 гадзін вечара яна пазваніла і гаварыла гучна нараспеў: «Я званю апошні раз. Мы пераходзім да іншых сваякоў на другую кватэру. Там няма тэлефона. Не сумуйце, бо да цягніка яшчэ многа часу. Уявіце, што я разам з вамі нікуды не адлучалася. Я абавязкова буду праводзіць. Прыйду на якую гадзіну раней, каб даўжэй пабыць разам. Сустрэнемся перад вакзалам, злева, пад дрэвамі. Пабягу даганяць сваякоў, яны ўнізе ўжо зачакаліся». Пасля гэтага званка Вадзім ледзь вытрываў у нумары нейкіх пару гадзін. Чытаць не чыталася і сядзець не сядзелася. Паколькі яна сказала, што прыйдзе на вакзал на гадзіну раней, дык ён, каб доўга яна не чакала, пакінуў гасцініцу дачасна. А яна, відаць, шкадуючы, што ён будзе доўга чакаць, таксама прыйшла загадзя. Зноў сустрэўшыся, яны радаваліся, што ў іх абоіх многа вольнага часу. Каля вакзала пад дрэвамі было бязлюдна, на лаве настываў Вадзімаў партфель, а яны, абняўшыся, цалаваліся, не адчуваючы, што нанач добра бярэцца на мароз. У такім стане, саграваючы адно аднаго, і прастаялі да самага адыходу цягніка. Раніцою, сышоўшы на перон сталіцы, Вадзім кінуўся на вакзальную пошту і заказаў тэлефонную размову. Разбудзіў. Спытаўся, калі пачуў я санлівы голас: «Ну, вось бачыце, падняў з цёплай пасцелі раней будзільніка. Як вам спалася?» «Спала, як забітая. Добра, што пазванілі, праспала б усё на свеце. Нанач забылася завесці будзільнік. Я хвалююся, ці ўсё ў парадку?» «Нічога. Праўда, яны адчытвалі, што надоўга адлучалася. Абдымаю і моцна-моцна цалую, як учора. Я таксама». «Вось якое каханне з першага позірку», — сказаў Вадзім і, перавярнуўшыся на спіну, замоўк. «А што было пасля?» — спытаўся Янка. «Шмат чаго было пасля на працягу некалькіх год. Доўга расказваць. Калі ім прапанавалі ў сталіцы кватэру, Маруся прылятала яе глядзець. Я сустракаў у аэрапорце. Помню, дзе гэтая кватэра, таму што неаднойчы праводзіў Марусю дамоў. Добра ведаю службовую установу, бо часта сустракаў каля яе жанчыну. Яе калегі па службе прывыклі бачыць нас разам. Здаралася рознае, не толькі прыемнае.
Але і смешна, часам нават безглуздая. Вадзім расказваў, як яна выбрала ўтульнае месца за столікам, калі яны разам у інтымных абставінах сустракалі ў рэстаране Новы год. Звенелі келіхі, гучала музыка, танцавалі. Аднойчы пасля абеду яны прыехалі на ягоную кватэру, дзе засядзеліся да ночы, елі апельсіны, выпілі шмат каньяку. Пазней абое недаўменна здзіўляліся, з чаго б гэта з імі было такое. У гэты час на верхатуру забраліся іхнія суседзі па ўзгалоўі Дробат і Сівалін. Адчуўшы, што Вадзім не мае жадання далей прадаўжаць расказ, Янка папытаўся: «І чым гэта ўсё скончылася?» «Нічым». «Як нічым?» — здзівіўся Янка. «А вось так, вельмі проста». І ён па-ранейшаму працягваў расказ, не звяртаючы ўвагі на прысутнасць суседзяў. Аднойчы зімою яна пазваніла, што атрымала пуцёўку ў санаторыі. Вадзім прапанаваў, што праз тыдзень, узяўшы адпачынак, таксама прыедзе. «Там будзе вялікі начальнік мужа», — папярэдзіла яна. «Ну дык што, я ж спынюся ў гасцініцы». Праз тыдзень, як дамовіліся, яна сустрэла яго ў полудзень на вакзале курортнага горада. «З прыездам», — павіталася, падаючы руку. «Дзякуй», — адказаў ён і пацалаваў яе, чырвоную ад марозу. Яна праводзіла яго ў гасцініцу, доўга сядзела, пакуль ён уладкоўваўся, але не дачакалася, бо трэба было ісці на лячэбныя працэдуры. Прызначылі спатканне, увечары блукалі па горадзе. Яна трымалася насцярожана, баялася, што сустрэнецца мужу начальнік. Казала, нібыта ён пажартаваў, што будзе тут сачыць за ёю, а яна ў сваю чаргу адказала, што будзе за ім сачыць. Вадзім праводзіў яе да санаторыі. Назаўтра раніцою яна пазваніла, яны доўга размаўлялі па тэлефоне, удзень былі разам у кіно, увесь кінасеанс ён трымаў яе руку сваёй. Назаўтра раніцою яна зноў пазваніла, прыйшоўшы да гасцініцы. Ён спусціўся, яны разам каля гадзіны, пакуль ёй ісці на сняданне, блукалі змрочнымі вулкамі. Гэта была раніца перад навагодняга дня. Вадзім прапанаваў сустрэць дзе-небудзь разам новы 1941 год. Яна адмаўлялася, спасылаючыся на тое, што не здолее, бо з ёй адпачываюць знаёмыя, яна не можа іх ашукаць, выдумляючы штосьці. Закапрызнічала і пайшла, не развітаўшыся. Вадзім, вяртаючыся ў гасцініцу, успомніў, як яна некалі хвалілася, што ашукала мужа, калі той бачыў іх удваіх, і папытаўся ў яе, з кім яна ішла па вуліцы. Яна назвала Вадзіма калегам па службе. Увесь апошні дзень перадваеннага года Вадзім правёў у нумары гасцініцы, там сустракаў і Новы год. Цяжка ўявіць, што мог адчуваць на душы і як сустракаў на адзіноце Новы год чалавек, у якога не было ў гэтым горадзе ні знаёмых, ні сяброў, ні блізкіх. Дзесьці непадалёку знаходзілася толькі яна, дзеля якой ён сюды прыехаў, і якая невядома як і невядома з кім сустракае ўрачыстую дату. Яшчэ 5 самотных зімовых дзён пражыў ён у гасцініцы, а потым купіў білет на цягнік. Праўда, усю ноч і ўвесь навагодні дзень чакаў тэлефоннага званка, нават непакоіўся, ці не здарылася чаго-небудзь, а што, калі яна захварэла і не можа падаць пра сябе весткі. Гэтак бывала часамі нават улетку. А цяпер жа зіма. Таму увечары навагодняга дня сярод шматлюднага натоўпу ён трохі пашпацыраваў перад бюветам, дзе п'юць мінеральную ваду. Вадзім ведаў, за колькі хвілін да яды яна яе п'е. Адразу ж убачыў, як па дарожцы з іхняга санаторыя жанчына прайшла побач з незнаёмым мужчынам. З начальнікам мужа? Нецярпліва спытаўся Янка. Не ведаю, мабыць. Абыякова, адказаў Вадзім. У народзе кажуць, што жонку нельга давяраць лепшаму сябру. Які гэта муж давярае яе свайму начальніку, наюнавата заўважыў Янка.
А можа, ён хоча, каб яна разам з ягоным начальнікам самога яго вышэй у гору падкінулі. Уставіў Сіваля. Відаць, з благаславення мужа яна дзеля гэтага і прыехала з ягоным вялікім начальнікам. Іранічна дадаў Дробат. Ну і Маруся, не Маруся, а Маруха. Яна не разышлася са сваім мужам, дапытваўся Янка. Такія рэдка разыходзяцца са сваімі, але часта сыходзяцца з чужымі. А пазней ты ні разу не бачыў яе, не сустракаўся з ёю? Ну, чаму бачыў? Але гэта ўжо была не яна. Тая для мяне паверла. Там, навекі. А з гэтай некалькі разоў сустракаліся тварам да твару, але абое не віталіся, як быццам не пазнавалі адно аднаго. Янка з нецярплівасцю чакаў гэтую раніцу. Ён быў упэўнены і нават ніколькі не сумняваўся, што дзяўчына-паланянка напіша яму ў адказ хоць пару слоў, бо бачыў і адчуваў, як яны абое чакаюць імгнення, каб толькі зірнуць адно на аднаго ці дотыкам пальцаў узаемна дакрануцца рукі. Праўда, часам непакоіўся, ці знойдзецца ў паланянкі на чужыне якая-небудзь паперчына ды сціло, але потым прыгадвалася Вадзімава гаворка пра тое, што яны, відаць, тут усё-таки не за калючым дротам, і надыходзіла супакаенне. Сягоння яму здалося, што яны абое не толькі чакаюць моманту, каб кінуць позірк адно на аднаго, але яна яшчэ загадзя трымала ў заціснутым кулаку левай рукі свой адказ на ягонае пасланне. Калі хлопец падышоў да акна, дзяўчына правай рукой узяла за круг аднекуль з-пад стала запаленую лямпу, а леваю спрытна падхапіла яе спады-спадаў і, аддаючы яму ў працягнутыя рукі, расчапіла кулак, перадала запіску. На імгненне яны ўзаемна зарылі адно аднаго усмешкаю, якой было гэтулькі чысціні, прыязні і спагады. Хлопцу было радасна, што усяго гэтага з яе твару яшчэ не паспелі сцерці дзённая стома і заклапочаная задуменнасць, а на ягоным не замурзаў вугальны пыл. Яшчэ цёплую, нагрэтую ў дзявочай руцэ запіску ён трымаў заціснутым кулаку і подбегам гатоў быў імчаць у забой, бо яму рупіла хутчэй прачытаць дзявочае пасланне. Ад гэтага нават прыкра зрабілася самому, што ён трымаецца як хлапчук. Чаго добрага, яшчэ хто-небудзь заўважыць запіску, або ягоныя недарэчныя паводзіны выклікаюць падазронасць. Нехаця ён паклаў запіску ў кішэню і стараўся трымацца як мага натуральна і расслаблена. Але ўсё роўна дарога па змрочных лабірынтах штрэкаў здалася яму на гэты раз бясконца доўгаю. Як толькі шахцёры і палонныя расцягнуліся, усцяж забоя, заняўшы месца каля сваіх рыштункаў, Янка адразу ж прыкруціў вольны канец шланга да трубы і павярнуў кран для доступу паветра ў адбойны малаток. Паставіўшы на доле лямпу, ён унізе пачаў паспешліва адколваць вастрыём малатка вугальную глыбу, каб зрабіць у сценцы забоя пячурку. Калі ніша была выдзеўблена і пашырана, ён схаваў ёй лямпу, сеў на адваленую глыбу, разгарнуў і прачытаў перад агеньчыкам дзявочы ліст, напісаны алоўкам на старонцы вучнёўскага сшытка. Добрый дзень. Я Надзя, таксама студэнтка, толькі лесатэхнічнага, вучылася ў Гомелі, з Палесся. Вельмі люблю свой лясны край, бацька ляснік, і сабе абрала спецыяльнасць, а давучыцца не далі. Закончыла толькі 3 курсы, жывём мы ў лагеры, дзе вывезеныя нашы людзі. Сваякоў у мяне тут няма, прывезлі адну моладзь, аблавай вылавілі, вывезлі ў таварных вагонах. Бачыла, што яны вывозілі на платформах і наш лес. На Палесі ў лагеры людзей расстрэльвалі, складалі штабелямі, рад трупаў, рад бярвення, аблілі бензінам і спалілі. Не адчайвайцеся. Неяк вытрымаем, выжывем. Я рада, ёсць блізка зямляк. Чакаць буду. Пакуль, з Богам, шчасліва. Надзя. Ліст перавярнуўся ўсярэдзіне.
абрадаваў, ускалыхнуў Янкаву душу. Не толькі пацвярджаў яе жаданне падтрымліваць з ім сувязь, але і надзяляў вераю паратунак, спадзяваннем на збаўленне. Надзея. Само гэта імя сімвалічна абяцала спадзяванку на лепшую надзею. А ускалыхнуў душу? Пасля знойдзенай запіскі ў патроне хлопец нібы канчаткова ўсвядоміў, што кожны верхняк, кожную стойку, што тут у забоі, гэта ўкралі з Беларусі. Іх па-зладзейску захапілі чужынцы і прывезлі сюды, каб далакопы ў начную змену навекі пахавалі ў змрочным падзямеллі, і яго самога прымусілі быць падручным у гэтых далакопаў, бо і ён, як і іншыя, хоць і марудна, хоць і паволі, але капае і капае бяскрайнюю магілу родным соснам. Хлопца мучыла гэтая думка, ён са злосцю спыніў адбойны малаток, не толькі не адколваў ім тонкія скрылі вугаляў, але нават і не грукатаў у халастую. Праўда, дастаткова было в адным ці ў другім канцы цьмяна асветленага забою мільгануць якому-небудзь падазронаму ценю ці святлу лямпы, як трэба было зноў варушыцца, паказваць выгляд, што нешта робіш. Янку насцярожыў нейкі цень. Хлопец узяў стойку, падставіў пад верхняк і, змерыўшы яе вышыню, пачаў адпілоўваць лішку. Раптам яму здалося, што ён нібы рэжа па-жывому. З-пад зубоў лучковай пілы быццам кроў пырскала пілавінне. У носе заказытаў цёплы смалісты пах, падобны да таго, што стаяў у фанерным цэху, дзе працаваў ягоны стрыечны брат. Ён казаў Янку, што у клеі, якім склейваюць фанеру, ёсць прымеш жывёльнай крыві. Дрыжэлі рукі. Усю істоту апанаваў жах, што столь, калі яе не ўмацуеш, вось-вось абваліцца і пахавае жыўцом самога ў гэтай магіле, якую ён сам сабе падрыхтаваў. Спалоханы хлопец таропка падпёр верхняк абедзвюма стойкамі і, абшчаперыўшы аберуч адну з іх, павіснуў на ёй з пахіленай галавою, як вязень, прыкуты ланцугом да ганебнага слупа. Сярод шумлівага гулу, які стаяў у забоі ад грукату адбойных малаткоў і тарахцення транспарцёра, чуйнае вока, прыхінутае да стойкі, здаецца, улоўлівала, як яна ўся наскрозь да самага стрыжня напружваецца, парыпваючы пад цяжарам навіслых над ёю тоўшчаў, а прытуленаю шчакою і далонямі адчуваў, што на яе паверхні аж выступае смалісты пот. Ягоныя шурпатыя натруджаныя пальцы пяшчотна гладзілі зямлячку, заступніцу, абаронцу. У думках ён ужо развітваўся з ёю, усведамляючы, што яму самому яшчэ адпушчаны ў жыцці нейкія дні або месяцы, а яе змардаваную, але жывучую, уначы навекі пахаваюць далакопы. Яна сустрэне смерць стоячы, нават не пахіснецца і не ўпадзе. Янку ўявілася, як у непралазным гушчары паміраюць дрэвы. Сама прырода выбірае іх сярод іншых, а яны, як грамад воды, прымаюць удар лёсу і марудна, не спяшаючыся, усыхаюць з вершаліны да самага карэння. Потым мадзеюць ужо не дрэвы, сухастойны, пакуль іх не паваліць вецер. Ператворацца яны ў буралом і загніюць, лежачы, нікому не патрэбныя. А яны, ягоныя землячкі, хай сабе і змардаваныя, на чужыне аберагаюць у бядзе, выручаюць ад немінучай пагібелі, грудзьмі засланяючы пры небяспецы, і, ратуючы сваіх земляков, ахвяруюць сабою, сустракаюць смерць стоячы. У такім стане далакопы і пахаваюць іх навекі вечныя, далёка-далёка ад радзімы, глыбока-глыбока у падзямеллі. У першы ж дзень у шахцёрскім лагеры Янка пачуў ад палонных, што ў падзямеллі працуюць таксама французы, галандцы, бельгійцы і чэхі. Гэта насцярожыла хлопца. Ён ведаў, што Францыя хоць трохі ваявала супраць немцаў, і таму французскія палонныя ўтрымліваюцца ў Германіі. Можа, яны працуюць і ў шахтах, а якім чынам трапілі сюды галандцы, бельгійцы, а тым болей чэхі?
Толькі пасля таго, як папрацаваў падручным у Гелеро, хлопец дазнаўся пра нягоды замежных шахцёраў. Аказваецца, Гелеро нарадзіўся ў Францыі каля нямецкай граніцы, працаваў у шахтах Саара і Эльзаса. Пасля анексіі Эльзаса фашысцкай Германіі ён, як і іншыя замежныя гарнякі, паквапіўся на добры заробак, які завабіў сюды. Цяпер ж спакушае не заробак, а ўтрымлівае страх. Яны баяцца, што на акупаванай радзіме замест адбойных малаткоў немцы дадуць вінтоўкі. А то, чаго добрага, яшчэ загоняць, чорт ведае куды, за свет, калі не ваяваць, дык вартаваць палонных. Таму і прытаіліся, і корпаюцца, як краты ў падземных норах, няведама чаго чакаючы. Ператварыліся ў добраахвотных заложнікаў, многія з іх спачуваюць савецкім палонным, нават спрабуючы ім памагчы. І Янка неаднойчы чуў, як той ці іншы небарака даверліва хваліўся, што яму ў потайкі перадаў бутэрброд бельгіец або чэх, у якога бедалага працаваў некалі падручны. Але той бутэрброд быў кропляй у галоднай людской рацэ, якая цякла па штрэках, разгаліноўваючыся ручаінамі па забоях і лавах. Да і замежныя шахцёры запалоханы не меней, чым астатнія насельнікі рэйха, таму паводзілі сябе вельмі асцярожна, абачліва. Заўсёды, калі даводзілася зрэдку сустракацца з імі, Янка з цікаўнасцю назіраў за іхнімі манерамі, паводзінамі і ўчынкамі. Да гэтага ж яму ніколі не трапляліся на вочы прадстаўнікі народаў заходняй Еўропы. Бельгійца Эміля, якога паказваў яму Арсень, ён бачыў усяго пару разоў, а галандзец Бекер з выгляду падобны да чэха Франца. Абодва яны драбнаватыя, чарнявыя, з тонкімі рысамі твару. Праўда, вастраносы Франц ціхмяны, стрыманы ў выяўленні пачуццяў, але затое шчыры, у той час як Бекер болей жвавы, няўрымслівы. Ва ўсіх замежных шахцёраў на галовах лёгкія каскі. Усе людзі як людзі, прыходзіў да высновы Янка, толькі сярод немцаў адны нелюдзі. І яшчэ зразумеў хлопец, што ў падзямеллі можна толькі выпадкова пабачыць іншаземных шахцёраў, а спецыяльна сустрэцца з кім-небудзь іх цяжка. Па-першае, іх мала, ды і працуюць яны ў розных забоях і лавах. Па-другое, у людской масе, якую пад'ёмныя клеці апускалі ў падзямелля, і якая бясконцаю плынню цякла, разгаліноўваючыся па штрэках, такая ж магчымасць сустрэчы двух разрозненых чалавек, як верагодна злучэнне в одну бурбалку двух разарваных пухіроў у вадзе, што адпампоўвалі па трубах шахты, або як аб'яднанне в одну глыбу двух расколатых кавалкаў вугалю, што падымаюцца на паверхню у розных ваганетках. На ростанях, дзе цьмяна асветлены штрэк разгаліноўваецца на два змрочныя, вузейшыя, стаіць драўляная скрыня. Каля яе час ад часу прыпыняюцца шахцёры і палонныя, чакаючы пакуль падцягнуцца іншыя, якія выходзяць з абодвух цёмных штрэкаў, каб групамі рушыць далей. Падыходзячы да месца, асветленага шахцёрскімі лямпамі, Янка яшчэ здалёк убачыў знаёмую постаць Гелеро. Узрушаны француз нецярпліва кагосьці чакаў. «Гляўкаў, Жан!» Узрадавана павітаўся ён і падышоў да Янкі, які з кубкаю палонных спыніўся каля скрыні. «Гляўкаў!» — адказаў Янка на ягонае прывітанне, таксама не хаваючы сваёй радасці. Глыбока кранула прыхільнасць гэтага зычлівага чалавека. Спачуванне з боку некаторых замежных шахцёраў хлопец паспеў ужо прыкмеціць. Адчувалася яно ў спагадлівых патаемных позірках і ў лагоднай інтанацыі, з якой вымаўляліся скупыя словы прывітання пры сустрэчы. Непадобны з выгляду на шахцёра галандзец Бекер ужо двойчы частаваў Янку нюхальным тытунём, нават запрашаў у госці пасля вайны. Пра спагадлівага і чалавечнага бельгійца Эміля, у якога некалькі дзён працаваў падручны Арсень, Янка ўжо расказваў зямляк. Бельгіец як мог дапамагаў Арсеню ў забоі, дзяліўся сваімі бутэрбродамі, учыў хлопца эканоміць энергію. А пра сардэчнасць чэха Франца, у якога давялося быць падручным дзядзьку Тарасу, таксама з пахвалою адзываўся сусед. Ён толькі шкадаваў, што
не разумеў ні па-нямецку, ні па-чэшску, таму не здолеў па-людску пагаварыць з Францам. Але ў гэтых нязначных спагадлівых учынках, спачувальных патаемных позірках і скупых прывітаннях адчувалася боязь і асцярога, чаго не заўважалася ў паводзінах Гелеро. Наадварот, француз трымаўся незалежна, не асцерагаўся і не дазваляў прыніжаць сваю чалавечую годнасць. «Жан, прачысці вугальны пыл», — параіў Гелеро, насыпаючы з маленькай зеленаватай пляшачкі нюхальны тытунь на пазногць вялікага пальца, спачатку Янку, а потым сабе. Хлопец падзякаваў, з цікаўнасцю паглядзеў на авальную пляшачку і пачаў разглядаць залацісты тытунёвы пыл на сваім пазногці. У галандца Бекера пляшачка квадратная, тытунь і ёй зялёнага колеру. Янка ўжо прыкмеціў у многіх шахцёраў. У адных круглыя, у другіх плоскія, сіняватага ці жаўтаватага шкла пляшачкі з нюхальным тытунём рознага адцення. Мабыць, у іх ён распаўсюджаны нібыта кава. Сёння раніцаю Гелеро бачыў Жана. Па-нямецку паведаміў француз, хаваючы ў кішэню пляшачку. «Дзе?» Здзіўлена спытаўся хлопец, стараючыся не надта паказваць прысутным, што ён размаўляе па-нямецку. Калі палонных упускалі ў шахту, Гелеро адразу пазнаў Жана, бо Жан носіць французскі шынель. У Першую сусветную вайну нашы салдаты ў такіх шынялях разам з вашымі білі бошаў. Жана, цяпер у вашых лясах бошаў б'юць лясныя салдаты. Іх стала многа-многа. Таямніча прашаптаў ён, задаволены. Па ягонай лагоднай усмешцы Янка зразумеў, што Гелеро даспадобы гэта шынелі, асабліва імпануе тое, што яго носіць на сваіх плячах менавіта савецкі палонны. А пра лясных салдатаў хлопец чуў яшчэ на фронце, пра іх пісалі газеты. Гелеро тым часам па чарзе паднёс пазногаць спачатку да аднае, потым да другой наздры, злёгка ўцягваючы ў іх тытунь. Янка зрабіў тое ж самае, пераймаючы француза, які пасля глыбока удыхнуў тытунь абедзвюма ноздрамі і моцна-моцна чхнуў. «Будьце здаровы», — паспеў сказаць хлопец і таксама зачхаў так, што на вочы накаціліся слёзы. «Што ёсць, будьце здаровы?» — зацікавіўся Гелеро, калі шахцёры і палонныя рушылі цугам па цьмяна асветленым штрэку. Янка ўздыхнуў з палёгкаю, бо на хаду пад шорганне падэшаў, пад галасы і гаворку іншых можна паціху размаўляць, не звяртаючы на сябе ўвагі пабочных. «Бай мнісен, будьце здаровы», — растлумачыў хлопец і, заўважыўшы, як твар Гелеро праясніўся, у сваю чаргу запытаўся па-нямецку. «А як гэта па-французску?» «А восуэ», — адказаў Гелеро. «А восуэ», — паўтарыў Янка. Твар Гелеро засвяціўся усмешкаю. «Будьце здоровы», — смеючыся, вымавіў ён па-беларуску. «Будьце здаровы, будьце здаровы», — паправіў Янка, выразна вымаўляючы кожную літару. «Будьце здаровы, будьце здаровы», — задаволена паўтараў на хаду Гелеро, практыкуючыся ў вымаўленні. «У нас яшчэ так звяртаецца кожны да калег і сяброў у застолле перад тым, як выпіць кілішак гарэлкі або віна», — сказаў хлопец. Француз трохі здзівіўся, але адчувалася, яму гэта падабаецца, ён толькі ўдакладніў. «А у нас у такіх выпадках кажуць «а вотр санте». «А вотр санте?» — перапытаўся Янка, выразна вымаўляючы кожны гук. «Будьце здаровы», — з усмешкаю сказаў Гелеро перад тым, як увайсці ў клець. «А вотр санте», — адказаў хлопец на развітанне. Па дарозе з лагера ў шахту і назад шахты ў лагер немцы шчыльна напакоўвалі палоннымі вугляркі, як бочкі з селядцамі. Селядцам усё роўна, як укладваць іх у тару. А людзям, якія стаяць упрытык адзін да аднаго, нельга паварушыцца або ўзняць апушчаныя рукі.
У янкавай грудзі балюча ўпіваюцца нейчыя дзве лапаткі, вастрыню якіх не прытупляе, не змякчае таўшчыня абодвух шынялёў. Хлопец ужо не адчувае сваіх здранцвелых ног і, мабыць, асунуўся б, каб б яго не падтрымлівалі з усіх бакоў здзервянелыя постаці суседзяў. Ось так насторч напакоўвалі ў вуглярку і сасновыя стойкі, вывозячы на чужыну. Пры кожным штуршку і ўздрыгванні яны да болю адчувалі адна ў аднае ўсе сучкі і выступы. Падумаў ён, прыгадаўшы дзявочы ліст. Не ўкладвалі ж іх штабелямі на платформах, бо яны кароткія. Затое іх не ахоўвалі, не мелі лішнія марокі. Дрэва нікуды не ўцячэ само. Ці яно жывое, расце ў лесе, ці спілаванае ляжыць бервяном, а людзей, бач, як пільна сцерагуць вартавыя, прымасціўшыся над вугламі вуглярак з карабінамі. Нібы груганы ў гнёздах нахохліліся, звесіўшы металічныя глюгі. Мабыць, спецыяльна дзеля іхняй бяспекі нас так памногу набіваюць у вуглярку, каб мы былі нерухомыя і скаваныя з усіх бакоў. На адзіноце, лежачы на верхатуры, Янка ў потайкі некалькі разоў перачытаў дзявочы ліст. Чым болей перачытваў яго, тым болей адчуваў сябе перад ёю ніякавата за сваю сціслую і сухую пісульку. Усё-ткі яе ліст хоць і кароткі, але затое непасрэдны, шчыры. На гэты раз яму таксама хацелася напісаць ёй цяплей, сардэчней. Пад настрой, не адкладваючы, ён адразу ж і напісаў адказ. Добры дзень, Надзея. Дзякуй вам за шчыры сяброўскі ліст. Вы, напэўна, не ўяўляеце, як он расчуліў і абрадаваў мяне. Хай сабе гэта ліст нявольніку ад паланянкі. Але ж ён нібыта пасланне з радзімы на чужыну, вестка з зямлячкі. Мы абое студэнты, калегі заўсёды паразумеюцца, а тым болей, што мы яшчэ і сябры па няшчасці. Кажуць, сапраўднага сябра толькі ў бядзе пазнаеш. Бяда напаткала наш народ, і нам з вамі таксама нялёгкая доля выпала. На радзіме мяне вучылі выхоўваць гордых, свабодалюбівых людзей, а на чужыне самога зрабілі нявольнікам, растоптвае чалавечую годнасць. Вы павінны былі дома сеяць і вырошчваць лясы, а няпрошаныя прышэльцы высякаюць іх. Крыўдна, што і сярод нашых землякоў яны хаўруснікаў памагатых сабе знаходзяць. Ёсць такія ў нашым лагеры, камендант Грышка і паліцай Гаўрык. Нам сорамна прызнавацца, што яны землякі. Пра ваша Палессе я чуў і чытаў. Кажуць, што гэта каларытны кут з маляўнічымі краявідамі, самабытнымі народнымі абрадамі і звычаямі. Шкада, што сваімі вачамі не пабачыў усяго гэтага, бо пабываць на Палессе не давялося. Думаю, што такая магчымасць яшчэ будзе. Само ваша імя, Надзея, умацоўвае маё спадзяванне. Дзякуй вам за спагаду і сяброўскую прыхільнасць. Як вы кажаце, будзем падтрымліваць адзін аднаго са шчырым прывітаннем. Янка. І трэба ж такому здарыцца ў жыцці, як яны падобны адна на адну, Надзея і Воля. Абедзве студэнткі, рослыя, з бялявымі абліччамі і русымі валасамі. Калі б не гэтае падабенства, можа б і не прыкмеціў ён дзяўчыну у лямпавай, не звярнуў бы на яе ўвагі. А калі б ён не так паглядзеў на яе, дык, можа б, і яна зусім іначай да яго аднеслася. Невядома, які лёс напаткаў Волю, ці жывая яна. А можа, яе вывезлі ў няволю на чужыну. Нават нейкае супадзенне ў іхніх родных мясцінах. Воля не паляшучка, але таксама з ляснога кутка. Янку зноў уявіўся сасновы бор каля яе вёскі, праз які ён уцякаў на ўсход. Там упершыню ў жыцці пабачыў цэлыя дзялянкі падсочаных дрэў. Вышэй, чым у рост чалавека, на гонкіх соснах кара надрэзана стрэлкамі. Пад імі конусы бляшаных конавак, у якія сцякае духмяная жывіца. Здаецца, увесь свет прапахнуў ліпучаю смалою.
Успамінаючы ўсё гэта, хлопец сноўдае па лагеры, самотным позіркам аглядаючы наваколле. Якая тут убогая прырода з гэтымі цёмна-шэрымі аднастайнымі малюнкамі. Толькі на хвіліну затрымаецца позірк на азярцы, што раскінулася метраў за 300 ад лагерных варот, ды на невялікай купцы чахлых хваін, трохі далей на пагорку. Але якое гэта азярцо, і якія гэта хваіны! Нізіна, у якую сцякла і застаялася вада, і пакручастыя чорныя дрэвы, скалечаныя скупою прыродаю, нібы ў гэтым лагеры людзі, знявечаныя нелюдзямі. Гледзячы на купку куртатых дрэў, ён раптам успомніў чамусьці хвоі на пагорку сталічнага парку. У засені, лежачы ў высокай траве, ён употайкі перапісваў вершы Ясеніна. Сябар пад строгім сакрэтам даў яму на пару дзён зялёны томік. Янка ўпершыню ў жыцці чытаў гэтую паэзію, не чытаў, а смакуючы патрошкі, цягнуў у слодыч дагэтуль невядомае асвяжальнае пітво. Смакаваў і, удосталь не наталіўшы смагі, перапісваў верш за вершам. Ад нязручнасці зацякалі рукі і балелі грудзі, каб адпачыць, ён пераварочваўся на спіну і углядаўся ў раскрытыя, скасабочаныя парасоны непрыглядных хвой з цёмным веццем і крывымі вузлаватымі галінамі. Тады яны здаваліся яму вартымі жалю ў параўнанню з гонкімі баравымі соснамі, а цяпер уяўляюцца казачнымі пальмамі, якія ўздымаюцца на далёка недасяжнай выспе у акіяне раз'юшанага полымя. Янка прасноўдаўся па тэрыторыі лагера і вярнуўся ў барак. Калі наблізіўся да нараў, яшчэ не падымаючыся ўгару, пачуў, што Вадзім паціху спявае. Каб не перашкаджаць, асцярожна ўзабраўся на верхатуру і моўчкі лёг побач. Вадзім як быццам і не заўважыў яго па-ранейшаму спяваючы. Пару разоў да гэтага ён спрабаваў напяваць штосьці без слоў, цяпер спяваў прыгожым тэнарам, спяваў паціху. Ягоны голас пераліваўся своеасаблівым трымценнем і афарбоўваўся непаўторным гучаннем. Хлопцу міжвольна прыгадалася нечае выслоўе пра тое, што песня — душа народа. Сапраўды, як гэта трапна сказана. Песня перадае душэўны стан і настрой чалавека, характарызуе абставіны, у якіх ён апынуўся, расказвае пра пэўныя падзеі. Усе гэта, якую спявае Вадзім, знаёмая, нерасчутая, гучыць зусім іначай, успрымаецца па-новаму. Раней ён ведаў, што у песні просяць птушку, каб яна паляцела на станіцу і расказала роднай пра тое, як сына вялі на расстрэл. А цяпер хвалююць радкі, навекі умолклі весёлыя хлопцы, у жывых я астаўся адзін. Успрымаюцца гэтыя словы трагічна, а праспяваныя тужлівым матывам выклікаюць яшчэ самотнейшы настрой. Што ты зробіш, калі такое няўмольнае жыццё? Паасобку кожны з іх таксама застаўся толькі адзін. Навекі замоўклі вясёлыя хлопцы, іхнія аднагодкі пабрацімы. Хіба ж ім маладым хацелася паміраць? Яны загінулі ў бітве. Янка з Вадзімам уцалелі. Ім таксама не хочацца гінуць, а тым болей паміраць дарэмна на чужыне. Таму абоім па душы гэтае чыста сардэчнае прызнанне. Не хочацца думаць о смерці, паверь мне, 16 мальчишескіх лет. Няхай сабе кожнаму з іх і не па 16, але якая розніца? Янка прыслухоўваецца да гучання песні, усёю істотаю спрымаючы кожную ноту, кожнае слово. Яму ўжо здаецца, што ён слыхам адчувае і зрокам прыкмячае аксамітны малінавы Вадзімаў голас, які адначасова і балюча забірае за сэрца і пяшчотна лашчыць душу. Увесь засяроджаны ў сабе, хлопец спачатку нават не заўважае, што спяваннем суседа ўжо заслухаліся ўсе, хто знаходзіцца паблізу. Толькі па насцярожанай да нязвычнасці напятай цішыні спачатку адчувае, а потым прыкмячае гэта.
баючыся парушыць урачыстасць нявольнікаў, ён асцярожна прыўзнімаецца на локцях, паволі паварочвае галаву, разглядае, як палонныя з усіх бакоў слухаюць песнь. Адны ў напрамку Вадзіма выцягнулі доўгія схуднелыя шыі, другія падвярнулі адтапыраныя вушы, трэція прымружанымі вачамі нерухома ўтаропіліся ў адну кропку. Мабыць, у такіх абставінах гэта песня не толькі імпануе ім, выклікаючы водгук у душы і асацыяцыю памяці, але і настройвае на роздум. Немагчыма быць абыякавым і да прыгожага Вадзімавага голасу з усімі адценнямі і нюансамі, якія даносяць песню да кожнага сэрца. А каб яшчэ ведалі гэтыя слухачы, якія канцэрты бывала даваў Вадзім, калі запявалі сваімі агністымі галасамі 4 ягоныя кацюшы. Ды нібыта бубен уладым грукатала наваколле, і, адгукваючыся працяжным водгуллем, шумелі дрымучыя лясы, плёскалі волхаўскія хвалі. Ажно за 8 кіламетраў далечыні ходырам хадзіла зямля пад вогненным танцам смерці. Калі б ворагі ведалі пра гэта, яны не далі б Вадзіму мадзець на белым свеце, а як грэшніка запраторылі б у падземнае пекла, у самае апраметнае. Янка прыгадаў жанчыну, пра якую расказваў Вадзім. Ці чула яна калі-небудзь які голас у Вадзіма, як ён спявае? Па тым, як шчыра расказваў сусед тады, хлопец зразумеў, што Вадзім моцна кахаў яе, даражыў яе дружбай. Але учынак жанчыны так скалануў Вадзіма, што перавярнуў усё ў ягонай душы. Выявілася, што яна была перапоўнена не толькі пяшчотаю, але чалавечай годнасцю. Нікчэмнасць вартая жалю, сказаў тады пра жанчыну сам сабе Вадзім. Сапраўды нікчэмнасць вартая жалю. Сказаць так пра каханую мог толькі той, хто глыбока абражаны ёю, але не пазбаўлены чалавечай годнасці, ведае сам сабе цану. Як хораша ты пяеш, парушыў маўчанне Янка. Не я пяю. Душа пяе. Дзіўныя бываюць сны. Часта людзі расказваюць, як бачанае ў сне потым збылося ў жыцці. А з Янкам здарылася якраз наадварот. Янку прыснілася тое, што ў маленстве адбылося з ім на самой справе. Паўстала яно ў сне выразна, з усімі падрабязнасцямі, праплыло перад вачамі нібы кадры кінафільму, у якім ён сам удзельнічаў. На апошнім уроку ў 4 класе яны перамалёўвалі з вялікага плаката шкілет чалавека. Вучыліся ў другую змену. Калі скончыўся урок і выйшлі з класа, на дварэ змяркалася. Ісці да хаты трэба было міма могілак, за якімі вёска. Пакуль увесь клас топіўся ў нерашучасці на месцы, многім здалося, што у прыцемку на могілках сярод крыжоў снуўда адзінокая постаць. Баязліўцы! Пагарліва вымавіў пераростак гуд і, расклаўшы ў руках сцізорык, скамандаваў: «За мной!» Вучні моўчкі паслухмяна рушылі ўслед за ім, але, наблізіўшыся да могілак, выразна пачулі глухаватае металічнае бразганне і працяжны стогн. Ого-го! Ого-го! Болей не спатрэбілася ніякая каманда. На выперадкі адзін за адным усе ў рассыпную кінуліся на ўцёкі па полі да загумення выгародаў. Першы, патануўшы ў прыцемку, з поля зроку знік цыбаты гуд. На нечым прыгуменні задыханы Янка з разгону праваліўся ў прадонне і з перапуду закрычаў з усяе сілы. Але крык прагучаў нібы ў парожняй бочцы, прыглушана адазваўшыся ў вушу, глуха заціх, як пад вадой. У цемрадзе, абліваючыся халодным потам, хлапчук разгледзеў угары над сабою адтуліну. Задраўшы ўверх галаву, ён спачатку працяжна заплакаў, але потым, надарваўшыся, толькі скуголіў, нібы звер, што трапіў у воўчую яму.
Ён не ведае, колькі мінула часу, пакуль зверху прасунуўся ліхтар, які падаваў калматы чарнабароды чалавек, што перагнуўся ў адтуліну. «Ну, досыць, сціхні», — упрошваў ён трывожным голасам. «Вазьмі ліхтар. Я прынясу драбіну». «Адкуль нячыстая сіла прынесла цябе сюды? Падзякуй Богу, што я быў якраз у гумне, а то праседзеў бы тут усю ноч». Пры святле ліхтара Янка разгледзеў глыбокую яму з рассыпанымі на дне зярнятамі. Бакі яе акуратна выкладзены бяростай, папрыбіванаю колечкамі. Бяроста, відаць, прыкладзена на выварат, бо жаўтаватая і пабітая рабаціннем чорных вяснушак. Неўзабаве дзядзька асцярожна прасунуў у яму лёгкую драбіну і па яе прыступках сам апусціўся ўніз. «Можа, балюча не выціўся?» — пытаўся ён, супакоўваючы хлапчука, абмацаўшы рукамі ягоныя плечы і паправіўшы торбачку з кнігамі. «Не бойся, я пасвячу табе. Вылазь па драбіне і спакойна бяжы дамоў». Чарнабароды дзядзька ўзяў з долу ліхтар, асвяціў даверху драбіну, па якой вылазіў хлапчук, а сам застаўся на дне ямы. Вылезшы са святла на змрок, Янка з непрывычкі не мог нічога разгледзець навакол. У поцемку навобмацак ледзьве выбраўся праз гароды ў вёску і подбегам кінуўся па вуліцы. Добра, што потым нікому не расказваў пра гэта, нават не прызнаўся дома бацькам, саромеўся, што будуць яго смяяцца. Бо назаўтра ўвесь клас кпіў з цыбатага пераростка Гуда, які з раскладзеным сцізорыкам у руках першы ўцёк, пакінуўшы ўсіх ззаду. Аказваецца, нічога страшнага не здарылася. Дзядзька Пархвен, сядзіба якога была па суседстве з могілкамі, хадзіў прыцемку сярод крыжоў, пабразваючы цуглямі аброці і упрошваючы, ніяк не мог злавіць свайго неаб'езджанага, збродлівага каня, што сышоў са двара. А Янка толькі ў юнацкім узросце скеміў, чаму хітры чарнабароды чалавек не вылез разам з ім з ямы, не пасвяціў ліхтаром і не вывеў хлапчука на вясковую вуліцу. Баяўся, што той добра разгледзіць і прыкмеціць месца на прыгумедні, дзе хованка для збожжа. Якраз у той момант, калі хлопцу снілася, што ён праваліўся ў прадонне, і, абліваючыся халодным потам ад страху, анямеў і не можа закрычаць, яго ледзь разбудзіў Вадзім. Спрасонку Янка ніяк не мог апамятацца і не разумеў, што здарылася. Усё цела быццам налілося волавам, шумела ў галаве. Не прадраўшы заспаных вачэй, чуў, як барак гудзе нібы вулей, а разгледзеўшыся, убачыў, што палонныя на праходзе шумлівым натоўпам імкнуцца да выхаду, запозненых, якія кубарам скочваюцца з нараў, без асаблівай стараннасці падганяюць кіямі перапалоханыя заспаныя паліцаі, час ад часу пакрыкваючы «Люфталяр, марш па бункерах!». Янка ведае, што азначае гэтае слова «паветраная трывога». Многія палонныя чуюць яго ўпершыню, але ўсё роўна занепакоеныя, яны спяшаюцца пакінуць свае логавы. Праз асветлены двор з дзвярэй баракаў людскія рачулкі бягуць у дзверы бункераў. Біўні зыркіх пражэктараў з вартавых вышак нервова слізгаюць па гароджы, абмацваюць і асвятляюць калючы дрот. У бункеры не так цесна, як у вуглярцы, але палонныя стоячы збіліся ў гурт, бо няма на што сесці. Пахне цвіллю, патыхае холадам ад заінелага скляпення. Янку прыкра, што ў першы дзень з'яўлення ў гэтым лагеры ён прыняў бункеры за капцы. Зморшчаныя людзі, нібы звялыя бульбіны, пазакочваліся сюды, хаваючыся не пад пластом мяккай саломы, а пад тоўшчамі настылага бетону, ад якога, як у маразілцы, можна спруцянець. Адубееш, выпрастаюцца маршчынкі, з вялай бульбіны ператворышся ў крамяны лядзяш. Здавалася б, чалавек разумная істота, а таксама недасканала створаны. Ён адважна аддае жыццё ў імя высокіх ідэалаў і адначасова са страху гатоў доўга пакутаваць, каб толькі не памерці імгненна. Хоць і паліцаі прыспешвалі палонных, але ж і страх таксама падганяў іх сюды.
Раптам у бункеры тухне святло, выклікаючы ці то выбух агульнага бурэння, ці то ўздых палёгкі. Наступае цішыня, да якой усе насцярожана прыслухоўваюцца. Спачатку слых ледзь улоўлівае далёкі пчаліны гуд, сярод якога нібыта прыглушаныя плявухі чуваць разрозненыя воплескі. Янка ўвесь сціснуўся ў камяк і напружыў слых, чакаючы пачуць у душніках прарэзлівы віскат, што наганяе жах і раздзірае душу. Яму здавалася, што з нябёс на зямлю зараз абваляцца грымоты са шквалам агню. Спраўдзіўся пракляты сон з падзеннем у яму, якая па форме якраз такая, як вялізная авіябомба з тупаватай галавою, тоўстым доўгім тулавам і танчэйшым хвастом. Калі гваздане такая ў бункер, ад яго і мокрага месца не застанецца. Цяпер толькі ў падзямеллі ад яе выратаваўся б. Усё-таки крыўдна гінуць ад бомбы саюзнікаў, лепей бы у бітве з ворагам памёр. А можа, яны сляпую бомбіць не будуць, выкінуць спачатку на парашутах асвятляльнай ракеты і потым пачнуць ужо трам-тарарам. Для пачатку хай бы хоць адною 1000-кілаграмовую гвазданулі ў ствол шахты ці па хімічным камбінаце, дзе было б відовішча. І ў гэты час, як па загадзе, нібыта далёкі ўдар грому, пачуўся выбух. Чорт яго бяры, хай сабе нам суджана загінуць дарэмна. Але затое і тут нарэшце адчуюць фрыцы на сваёй скуры, што такое распачатая імі вайна. Узмацняецца і пашыраецца адплата за сусветны разбой і рабаванне. Але болей выбухаў не чутно. Можа, і папярэдні быў не выбухам бомбы, а ўзрывам падбітага самалёта. Па глухаватых разрывах зенітных снарадаў можна здагадацца, што самалёты ляцяць на вялікай вышыні. У невядомасці, напружанні і трывожным чаканні праходзіць некалькі гадзін. Ад цёплага шматлюднага дыхання растае іней настылага скляпення, і халодныя кроплі вады капаюць на галаву, трапляюць за каўнер. Некаторыя палонныя даўно селі на халодную цэментную падлогу, падклаўшы пад сябе шынялі. Пасля не стала чутно глухаватых выбухаў зенітных снарадаў і, паступова аддаляючыся, сціх гул матораў. Але трывожнае напружанне ўсё роўна не пакідала людзей. Марудна цягнуліся доўгія, пакутлівыя хвіліны. Нарэшце густую цішыню бункера распаласавала на часткі далёкае завыванне сірэны, якое знадворку пранікла ў душнікі. Што гэта? Сігнал няшчасця? Неўзабаве у абодвух канцах бункера амаль адначасова спачатку забразгаталі засовы на дзвярах, а потым заскрыпелі заржавелыя завесы, і нечы голас загадаў: «Адбой, марш па бараках». Цяпер паліцаям не трэба кіямі выганяць палонных з бункераў. Яны самі паспешліва подбегам вяртаюцца ў баракі, каб яшчэ хоць гадзіну паспаць. У Янкі зліпаюцца павекі і разломваецца лоб. Ён прасунуў руку пад шапку, абмацаў надлоб'я, цемя і пальцамі і далонню адчуў, што пабольвае скура, напятая чэрапам, пад якім замест мазгоў быццам распухла штосьці нежывое. Хлопец вяртаецца ў барак з дваістым пачуццём. Прагучаў сігнал адбою. Мінула пагроза смерці, але разам з гэтым душу раз'ядае нейкая трывога. Што за налёт без бамбёжкі? Угару праляцелі паветраныя армады і ніякага следу на зямлі не пакінулі. Толькі напалохалі немцаў, але не далі адчуць, што такое распачатая імі вайна. Як і ў Янкі, у Вадзіма паганы настрой, няпэўнасць і незадаволенасць. Ён мяркуе, што, можа, саюзнікі пачынаюць калашмаціць Германію ў цэнтры, таму яшчэ не бамбяць Рура. Вось таму нам асабліва трэба ўсё абмазгаваць. Трапляецца зручны момант. Не прапусціць бы, не правароніць такога выпадку, таямніча прашаптаў ён, імгненна засынаючы.
Янка таксама адразу ж заснуў. Салодка спіцца чалавеку, зморанаму цяжкою працаю і змучанаму вымушанаю начною бессонніцаю. Здаецца, не хапіла б ні дня, ні начы, каб адаспацца. Пасля начнога вэрхалу хлопец сам не свой. Мала таго, што і сягоння надзеі няма на працы, дык яшчэ невядома, што творыцца тут, дзе выдаюць лямпы. Мабыць, наўмысна Фрэйвальд сваёй паўнаватаю постаццю засланіў акно, каб ніхто з палонных добра не разгледзеў, што робіцца ў лямпавай. Не адыходзіць адсюль ні на крок, пакрыквае на кожнага: «Прахадзі скарее, не задержвацца». Праз яго плячо Янка ўсё-ткі зірнуў у сярэдзіну лямпавай. У ёй зусім іншыя жанчыны. Дзе ж надзея? Дзяўчына раптоўна знікла, як праз зямлю правалілася. Трэці дзень, праходзячы міма акна, хлопец вымае і зноў хавае ў кішэню адказ на яе апошні ліст, у якім яна, між іншым, напісала пра каменданта Грышку і паліцая Гаўрыка. З ёю жыве тут маладая жанчына з таго палескага мястэчка, адкуль родам абодва гэтыя прыйдзісветы. Аказваецца, Грышка працаваў там начальнікам пажарнай. Нічым не вылучаўся, толькі быў прыкметнай постаццю, ды яшчэ любіў выслужыцца перад начальствам. Гэтая схільнасць стала ягонай слабасцю. Каб выслужыцца, ён гатоў быў вылузвацца са скуры. Можа, таму яго і не павышалі па службе. Пабойваліся, што калі падымецца, дык сабою падамне інш. А ад гіцля Гаўрыка за вярсту патыхала псінаю. Мабыць, нюхам яе адчувалі местачковыя сабакі, бо там, дзе ён праходзіў вуліцаю, у дварах на прывязі яны са страху вылі. У школьным узросце Гаўрык лавіў і лупіў кратоў. Потым кінуў вучобу, але кратовыя шкуркі занадта маленькія, з імі няма разгарнення. Он колькі іх пойдзе на футра для мажное кабеты. Іншая справа сабака, ён як цяля. Прынамсі, ягоная шкура велічынёй з аўчыну. Дык авечкі ж не швэндаюцца без нагляду, як сабакі без гаспадароў. З 3-4 сабак уга якая мужчынская даха выйдзе. Гаўрык вырас і адпаведна ўзросту надаў справе належны размах. Калі Янка расказаў пра ўсё гэта Вадзіму, той злосна набураўся абодвума пярэваратнямі. Аднаго абзываў шкурнікам, які не нагрэў рукі на мясцовых пажарах, дык хоча на сусветным пажывіцца, другога скурадзёрам, што з-за адсутнасці сабак з людзей жыўцом здзірае скуру. Эх, надзея, надзея, куды ж ты прапала, надзейка? Без тваёй зыркай лямпы хлопец вочы прагледзеў у зурочным падзямеллі. Ад іншых цьмяных лямпаў пацямнела ў ягонай душы асветленая табой надзея, якая ледзьве цепліцца ў сэрцы маленькім кволым спадзяваннем. Адразу ж пасля працы па душавой і па раздзявальні, як гром сярод яснага неба, пракацілася пагалоска. Усё-ткі з аднаго самалёта па шахтавым двары гвазданулі паветраную тарпедаю. Падазраюць, што знізу лямпаю падалі сігнал, бо выбухам разваліла сцяну ў акумулятарнай і пашкодзіла лямпавай. Калі хлопец пачаў распытваць у Вадзіма пра верагоднасць усяго гэтага, той з іроніяй голасе адказаў: «У страха вочы вялікія. Тут яшчэ не бачылі выбуху сапраўднай авіябомбы. Вот ім і блюзніца нейкая паветраная тарпеда. Чулі звон, ды не ведаюць, дзе ён. Невялікая бомба, мабыць, выпадкова скінутая, сапраўды трапіла ў акумулятарную, ды якая карысць яе, толькі сцяну развярнула». І таямніча прашаптаў, калі яны апраналіся: «Незаўважна пададзень пад вопратку пінжак з пляцоўкі. А можа спатрэбіцца. На волі клеймаванаму няма раздолля». Янка зразумеў, што Вадзім задумаў штосьці сур'ёзнае. Калі вярнуўся ў лагер у часе абеду, на верхатуры сусед паспачуваў Янку, што абарвалася сувязь з надзеяй, і растлумачыў: «Думаеш, пра нас клапоціцца ў часе паветранай трывогі? Наадварот, баяцца, каб мы не разбегліся, таму і заганяюць у бункеры. Трэба выкарыстаць момант, пакуль яны
самі, як перапалоханыя пацукі, хаваюцца ў бомбасховішча. Калі паўторыцца паветраны налёт без бамбёжкі, яны асмеляцца і не стануць хавацца. Тады ўжо не ўцячэш, будзе позна. Скончыўся абед, Вадзім і Янка панеслі міскі на кухню. Трэба нагледзець утульную мясціну, дзе можна часова прыхавацца, калі выганяюць з барака ў бункеры, прашаптаў Вадзім Янку, павольна ідучы з ім побач. Нябось спалоханыя вартавыя таксама схаваюцца. Калі патухне святло, у апраметнай цемры перамахнём цераз вароты. Да іх ток не падключаны. На шахтавым двары я такі тайнік аблюбаваў, што ў ім сам чорт не знойдзе, ды нікому ў галаву не прыйдзе, што мы перайшлі туды. Каля кухні яны паклалі міскі на стол і сноўдалі па лагеры, незаўважна выглядаючы які-небудзь зацішны куток, прыдатны для кароткачасовай схованкі на выпадак паветранай трывогі. На хаду Вадзім выкладаў далейшы план. Аказваецца, адсюль рукой падаць у Галандыю. Менш 50 кіламетраў, нават рэйн не трэба фарсіраваць. Наперадзе недалёка толькі нейкі яго прыток. У часе начнога паветранага налёту гэта не перашкода. Хоць блізка, але пад нагамі слізка. Іранічна зазначыў Янка, некуды аглядвацца, калі смерць за плячамі. Глядзі ты, а я і не ўяўляў, што побач Галандыя. Недарэмна ж Бекер, частуючы мяне нюхальным тытунём, запрашаў у госці пасля вайны. Казаў, што ягоны Тэрбарг недалёка адсюль. У наступны раз трэба заручыцца ягоным адрасам, ён можа спатрэбіцца. Але дзе не сноўдаліся яны па лагерным двары, ні на чым не затрымліваўся іхні праніклівы позірк. Так і не нагледзеўшы нічога, расчараваныя яны вярталіся ў барак. А што калі в апошні момант рассунуць на нарах матрацы, ды і між імі ўшчаміцца? Няўпэўнена спытаўся Янка. Задумаў уцякаць, дык нечага ляжаць, выявіць. Мы яшчэ не настолькі пахудзелі, каб не вытыркацца паміж матрацаў. Янка слухае Вадзіма, верыць яму як самому сабе. Нават давярае болей, чым самому сабе, за ягоную сталую вопытнасць і цвярозую разважлівасць, спадзяецца на ягоную камандзірскую кемлівасць. Цяпер хлопцу сорамна, што спачатку да яго халоднай вужакой падпаўзала сумненне. У сэрца закрадвалася недаверлівасць. Хоць Вадзім і пажартаваў, нібыта блізкі сусед лепей далёкай радні, але што з таго? Ён жа яму не аднагодак. А гэтыя двое, што ўвесь час трымаюцца разам, таксама ж суседзі, спяць на адным узгалоўі. Яны старэйшыя за Янку. Ён асабліва насцярожыўся, калі даведаўся ад Вадзіма, што і яны ўтаілі афіцэрскія званні. Аказваецца, валжанін Дробат ваентэхнік, а сібірак Сівалін начхім. Толькі пасля таго, як Вадзім, цяжка ўздыхаючы, прызнаўся аднойчы, бяда на чужыне бязмоўнаму, а потым другім разам, удакладняючы гэтую думку, яшчэ намякнуў, просячы, каб Янка быў ягоным языком, хлопец зразумеў, што ён патрэбен суседу, што яны ўзаемна неабходны адзін аднаму. Цяпер Янку няёмка штараўнаваў Вадзіма да Сіваліна і Дробат. Сібірак і валжанін падабаюцца яму за далікатнасць і таварыскасць. Яны неразлучны. Хоць ён бачыць іх толькі раніцаю ды ў нядзелю, бо працуюць яны ў дзённую змену, але Янка прыкмеціў, як суседзі ўпотайкі перашэптваюцца. Мабыць, штосьці задумалі і не спяць у шапку. І Янка з Вадзімам ніяк не могуць заснуць. Звечара спрабавалі не выдаваць сваёй узбуджанасці, размаўлялі, нават жартавалі, а цяпер у поцемку ляжаць ціха, не перагаворваюцца. Вадзім часта варочаецца з боку на бок, мабыць, непакоіцца, нервуецца. А Янку і раптам уявілася, як яны ўдвух перамахнуць праз вароты і, вылузнуўшыся з клеймаванай уніформы, у спяцоўках, на плячах якіх няма ніякага таўро, сігануць у цемраць начы. Чамусьці прыгадалася кніга «Чалавек мяняе скуру», якую да вайны незаўважна прыбралі са школьнай бібліятэкі.
Тады нейкай дзіўнай здавалася яму гэтая назва. Ён ведаў, што змеі мяняюць скуру. Цікава, чаму яе мяняюць толькі тыя, хто поўзае. Паліцай Гаўрык таксама падкалодная змяя, хоць у яго і няма на плячах кляйма, а ён жа змяніў скуру. Гаўрык жывадзёр у чалавечай скуры. Янка памятае, як вясковыя хлапчукі на мурагу краталоўкамі лавілі кратоў. Гаўрык з маленства асвойтаўся з гэтай справай, налаўчыўся лупіць кратоў, а як вырас заняўся лоўляй сабак. У горадзе на сенным базары Янка аднойчы бачыў, як адзін гіцель з жэрдкаю, на канцы якой прухка ўздрыгвала драцяная пятля, перапалохаў не толькі сабак, але і нагнаў жах на людзей. Дзіва, што гэтакі жывадзёр з чалавека здзярэ скуру. Нездарма ж Гаўрык жардзіну змяніў на кій. Кажуць, убогага кій корміць. Аказваецца, кій можа карміць і прыйдзе света. Вярзецца, чорт ведае, што узбіўся на гэтага праклятага скуралупа. Каб адкараскацца ад неадчэпных думак, Янка перавярнуўся на другі бок. Неўзабаве прыйшло супакаенне, думкі набылі іншы кірунак. Чаго чалавек моцна жадае, да чаго усёю душой імкнецца, пра тое ён і думае. У Янкі багацце, як у пагарэльцы. А кажуць жа, што і нічога не страціць, хто нічога не мае. І ён толькі пазбудзецца няволі. Вядома, не ўсё тое збываецца, на што чалавек спадзяваецца. Свайго лёсу не мінеш. Але калі ўжо Вадзім абмазгаваў усё як след і аблюбаваў надзейную схованку на шахтавым двары, то рызыкнуць варта. Тым болей, што пад бокам Галандыя. Янка і не ўяўляў, што да яе адсюль меней паўсотні кіламетраў, хай сабе яна і акупавана Германіяй, але жывуць жа ў ёй ўсё-такі галандцы. І ўспомніў драбнаватага Бекера, які ўжо аднойчы частаваў яго нюхальным тытынём, і ад гэтых успамінаў пацяплела ўсярэдзіне. Цеплыня разлілася па целу. Змораны і стомлены ён хутка заснуў. Звычайна, калі шахцёры і немцы, і іншаземцы пачынаюць палуднаваць, многія палонныя не сядзяць у сваіх нішах, а ідуць у забоі да землякоў, знаёмых або суседзяў, і, сабраўшыся купкамі, бавяць час не на адзіноце. Янка таксама пайшоў адведаць Арсенія, які працуе ў самым канцы, там, дзе вугаль з транспарцёра няспынным вадаспадам цячэ ў ваганеткі ад катачнага штрэка. Спусціўшыся па нахіле забоя, знайшоў землякову нішу, спачатку не звярнуў увагі на тое, што ў ёй бязладна раскіданы шахцёрскі рыштунак. Самога Арсенія не было. Янка падумаў, што зямляк злез уніз да адкатчыкаў, яны ж ягоныя суседзі, ды і там хоць можна разагнуць спіну, выпрастацца на ўвесь рост, падыхаць свяжэйшым паветрам, усё-ткі адкатачны штрэк не забой. Хлопец чакаў Арсеня, седзячы на глыбе вугалю, абыякава аглядаючы на пятую драцяную сетку, пустату, за якой начная змена забуціла пароды. Ягоны пагляд спыніўся на складзеных нібы з рубы калодзежаў драўляных клетках мацавання. У маленстве на печы ён складаў узімку такія клеткі з нашчапанай лучыны, каб яны не падалі для ўстойлівасці, заціскаў іх між чарэнню і столлю хаты, як гэтыя заціснуты між падэшваю і столлю забоя. Ён складаў іх з 4 вугламі, а тут трапляюцца і трохвугольныя. Рассеяны Янкаў позірк слізгануў па кучах пароды, што навалена перад клеткамі, і на схіле аднаго пограба спыніўся на нечым, што вылучалася сваёю белізною. У забоі на фоне чорнага вугаля і цёмна-шэрай ці попельнай пароды толькі выпадкова акораная сасна выглядае жаўтляваю. Пацямнелая драўніна мае непрыкметны шэры колер. Што ж там бялее? Можа, кавалак паперы, у які хто-небудзь загортваў бутэрброды?
Але ж немцы, як правіла, не кідаюць яе абыдзе, акуратна склаўшы, хаваюць у кішэні спецовак. Не адолеўшы цікаўнасці, Янка ўстаў, пералез цераз транспартёр і наблізіўся да накіданага погарба. Нават пры святле свае лямпы, разгледзеўшы бруднаватасць прадмета, хлопец не мог зразумець, што бялее сярод пароды. Намерваючыся падняць гэтую рэч, ён узяў рукою за яе танчайшы канец, але адчуўшы пад пальцамі кволую цеплыню і кароткія радкавыя валасы, дзіка войкнуў і з усяе сілы закрычаў, клічачы на дапамогу. З-пад пароды відаць была чалавечая галёнка. Трывожны крык прарэзліва слізгануў па выкаўзаным транспарцёры прыціхлага забоя, абапал перакочваючыся ад стойкі да стойкі з запаволеным пошчакам. Калі палонныя, нібы ветрам падхопленыя ім і прыцягнутыя ягоным водгуллем, якое паціху вярталася назад, прамчалі цугам па нахіле міма шахцёраў, апошнія, адчуўшы, што нешта здарылася, таксама пашыбавалі ўслед. Першыя, хто прыбег на дапамогу, хутка выбавілі Арсеня з-пад погарба, якім ён быў прыкіданы. Па бледных губах, выразна вызначаных на замурзаным твары і па частым пульсе, які ледзь-ледзь праслухоўваўся, было відаць, што парода, наваленая на хлопца, сваім цяжарам яшчэ не выціснула душу з ягонага аслабелага цела. Кожны, хто падыходзіў сюды, перш-наперш інстынктыўна аглядаў над Арсенем трывала ўмацаваную столь і, не знаходзячы на ёй ніякіх слядоў абвалу, здзіўлена паціскаў плячамі. Усе разумелі, што тут не няшчасны выпадак, а загадкавая зламыснасць, учыненая невядома па чыёй віне. Малаверагодна, што яна адбылася ў выніку спрэчкі ці сваркі Арсеня з суседзямі. Такое магло здарыцца хіба толькі пры варожай сутычцы з начальствам. Але ні Штальгер, ні ягоны памочнік яшчэ не заяўляліся ў забой. Ціхмяны чэх Франц, які прыбег адным з першых і памагаў адкопваць Арсеня, зняў з яго шапку, чаравікі, расшпіліў спецоўку. Разам з Янкам і іншымі палоннымі ён дапамог пакласці Арсеня спінаю на рышток наперад апушчанай галавою, каб да яе прылівала кроў. Параіў у такім стане асцярожна спускаць пацярпелага па транспарцёры ў адкатачны штрэк, дзе свяжэйшае паветра, а сам хуценька кудысьці адлучыўся. Нехта з палонных пашкадаваў, што няма пад рукой нашатырнага спірту, каб даць панюхаць Арсеню і нацерці ягонай скронь. Хоць бы халоднай вадой апырскаць хлопца ў твар. Такі яе ж тут нідзе не знойдзеш. Калі Арсеня апусцілі ў штрэк і паклалі на доле, таксама галавою ніжэй, хтосьці з іншаземных шахцёраў на пазногці паднёс да ягоных ноздраў дробачку нюхальнага тытуню. Тытунёвы пах, мабыць, казытнуў у носе, які ледзь прыкметна зморшчыўся. Янка ўздыхнуў, заўважыўшы гэтую прыкмету кволага дыхання земляка. Тым часам сюды прыспеў задыханы Франц, трымаючы ў руцэ біклагу. Ён паспешліва наліў сабе ў далонь кавы і акуратна апырскаў ёю Арсеню ў твар. На жаль, яна не халодная, расчаравана прамовіў па-нямецку чэх і, пачакаўшы, ўсё роўна апырскаў. Калі ён з невялікімі перапынкамі некалькі разоў паўтарыў гэтую працэдуру, пацярпелы апрытомнеў, ледзь-ледзь паварушыў губамі. А цяпер, наадварот, добра было б, калі б кава была гарачая, прамовіў задаволены чэх, патрошку льючы з нахіленай біклажкі ў рот хлопцу цёмна-жоўтую вадкасць. Праз некаторы час Янка зразумеў, што бяда мінула. Арсень апамятаўся. Спачатку аблізаў языком губы, а потым на нейкае мгненне расплюшчыў павекі. Трэба неадкладна падымаць яго на паверхню, параіў Франц. Разам з Янкам і яшчэ 3 палоннымі яны аднеслі Арсеня ў сцяж гружанага саставу да самай пярэдняй ваганеткі, каля яе паціху апусцілі хлопца на дол. Хуценька разраўнялі ў ваганетцы вугаль, выбраўшы спераду ўпадзіну, і зверху асцярожна паклалі цела па-ранейшаму галавою ніжэй.
Ну, з Богам, прамовіў чэх, выпраўляючы гэтую незвычайную працэсію. Ён параіў узяць па дарозе да клеці пляцоўку, на якой возяць лесаматэрыял, і перакласці на яе Арсеня. Палонныя выканалі гэтую параду. Яны не толькі знайшлі парожнюю казу, як называюць шахцёры пляцоўку, але яшчэ і вылажылі на дне яе з верхняка неглыбокія ночвы, у якія зручна паклалі свайго таварыша. А ў адкатачным штрэку, як дазнаўся Янка пасля звароту ў лагер іхняй змены, выбухнула гневнае абурэнне. Успыхнула яно, як ад іскры ад навіны, якую паведаміў адкатчык. Аказваецца, перад самым абедам штайер са штрэка лазіў у забой, але чамусьці не пайшоў па ім, як заўсёды, а хутка вярнуўся назад. Палонныя западозрылі яго у зламысным замаху на жыццё чалавека і, узбуджана мітынгуючы, завочна пагражалі самасудам і расправай. Невядома, чым бы гэта скончылася, калі б ён тады трапіў ім на вочы. Адзін знявечаны нявольнік, а столькі клопатаў і абслузе, і ахове, і начальству. Набраліся яны з ім марокі. Тады, калі трэба вугаль выдаваць на гара, шахтавая абслуга павінна падымаць на паверхню ляжачага нявольніка. Ахова ў непрадугледжаны час вымушана прысылаць канвой, крый бог уцячэ ляжачы, шукаць насілкі і машыну, каб забраць няшчаснага ў лагер. А лагернае начальства, хоча ці не хоча, прымай палоннага, і ў такім стане, ды яшчэ думае, дзе яго ўладкаваць. Таму і не дзіўна, што пры выкананні службовых абавязкаў яны злуюць. Адны моўчкі чмыхаюць, другія гугнявяць штосьці пад нос, трэція безбожна лаюць. Вядома ж, справу маюць не з паўнацэнным чалавекам, а з нявольнікам, якім можна пагарджаць, якога можна абразіць. Нават хворы або фізічна знявечаны, ён не выклікае ў іх ні жаласці, ні спагады. Арсеня паклалі ў санчасць у бараку побач з кухняю. Это своеасаблівы кароткачасовы пункт, дзе звычайна бываюць толькі хворыя і тыя, каго пакалечыў на шахце. Адсюль разам са знясіленымі лагернымі дахадзягамі іх перасылаюць этапам у шахцёрскі шталах. Вядома, толькі ўмоўна можна лічыць санчасцю пакойчык, дзе 4 ложкі і маленькі столік па суседстве з цеснаю бакоўкай, у якой захоўваецца аптэчка ды банькі з клізмаю. Наколькі намінальная гэта ўстанова, настолькі мізэрны і яе персаналу, асобе аднаго адзінюткага фельчара, ды таго падазронага. Падазронага, бо у кожным лагеры пры адборы і прызначэнні на пасаду кухара або цырульніка ці фельчара ім прыкідваецца любы спрытнюга, якога ў лагерныя прыдуркі благаслаўляе указальны палец каменданта. Пятрушу ў лагеры звалі санінструктарам, не давяраючы ні ягоным медыцынскім ведам, ні ягонай фельчарскай кваліфікацыі. Адны думалі, што такое ў яго імя, другія былі ўпэўнены, што Пятруша прозвішча. Ці з прычыны таго, што ўжо ўсім уеліся ў косці ласкавыя імёны цельпукаватага каменданта Грышкі і грознага паліцая Гаўрыка, ці праз ягоную нізкаросласць і драбнату рэдка хто называў фельчара Пятрушкай. Толькі жартаўнікі пакеплівалі, што хаця Пятрушка побач з кухняю, а ў баландзе ўсё роўна ні смаку, ні паху ад гэтае прыправы. Затое часта пахне ёю у паліцайскай штубе, невялікім доміку, дзе жывуць лагерныя прыдуркі. Размяшчаецца ён побач з прахадной. Пранырлівы і услужлівы Пятруша ведаў, каму варта прыслужваць. Ён добраахвотна выконваў вакантную пасаду дзеншчыка ў паліцаяў і большую частку вольнага часу бавіўся ў іх. Некаторыя падазравалі і нават плявузгалі, што ён спіртам з аптэчкі задобрывае паліцаяў. Аднак наўрад ці быў калі-небудзь у ягонай убогай аптэчцы спірт. Арсеню Пятруша нацёр скроні нашатырам, даў запіць мікстураю нейкі парашок, прынёс з кухняй абед і, задаволены, што адведаць земляка прыйшоў Янка, даручыў яму прыгледзець і пакарміць хворага, а сам хутчэй пабег у паліцэйскую штубу. Янка адчуваў, што зямляк аслабеў, таму прымусіў яго паабедаць на ложку лежачы.
Арсень не выяўляў прагнасці да ежы, еў неахвотна, марудна. Але, падсілкаваўшыся, ці то адчуў прыліў дужасці, ці то, саромеючыся, адмовіўся ляжаць, а ўсеўся на край ложка, апусціўшы ногі на падлогу. Янка не хацеў вярэдзіць яго свежыя сардэчныя раны і непакоіць душу, нават не збіраўся распытвацца пра тое, што адбылося ў забой. У Арсеня, канешне, смыляла сэрца. Душу вялізным грузам гняла крыўда. Каб скінуць яе цяжар, яму самому хацелася выгаварыцца, а перад кім жа яшчэ паспавядаешся тут, як не перад земляком. Ён адзіны блізкі чалавек на чужыне, і Арсень, нібы грувасткія камяні, пачаў выварочваць сябе словы. О, халера! Ледзь не аддаў Богу душу. Забаронены прыём ужыў пракляты штайгер. Садануў пад іх кулаком, як баксёр пальчаткаю. Было абараняцца. Надта абаронішся голымі рукамі, а кірка навошта. А яе не было блізка. Я сядзеў на вугальнай глыбе. Ён вылез са штрэка, убачыў, што я не працую, і ў наступ на мяне халера. Я управіўся схапіць шуфель, наставіў яму на сторч, трымаю наперавесек вінтоўку са штыком, а ён халера за кірку злаўчыўся, ды як гакнуў ёю наводмаш, дык і выбіў з рук шуфель. Я з гарачкі кінуўся на ўцёкі цераз транспарцёра, там жа ўцякаць няма куды. Трэба было бегчы уздоўж забою. Пасля гэтага чыста сардэчнага прызнання Янка, нібы ў вачавіткі, убачыў перад сабою кароткую драматычную сцэну, якая разыгралася ў забоі, і ўявіў ролі яе абодвух выканаўцаў. Раз'ятраны штайгер, мабыць, выцяў хлопца пад сонечнае спляценне. А ці многа трэба знясіленаму галоднаму чалавеку? Наўрад ці чакаў немец такога выніку барацьбы. Ён, відаць, сам перапалохаўся, каб замесці свае сляды і не выклікаць на сябе падазрэння, з перапуду прыкідаў ахвяру пародаю і, не паказваючыся нікому на вочы ў забоі, вярнуўся назад у штрэк. О, халера! Як я не задыхнуўся пад пародаю. Жывучы. Ды, мабыць, паміраць яшчэ не пара. Янка расказаў Арсеню, як ён заўважыў ягоную галёнку і паклікаў на дапамогу палонных. Мабыць, падсвядома ты выпростваў падкурчаную нагу і адкінуў пароду, сунуўшы ёй да калена калашыну і агаліўшы галёнку. Добра, што яшчэ на гэта хапіла сіла, а то і слядоў ніякіх ніхто не заўважыў бы. Во халера! Жывога пародаю забуціла б начная змена. Калі Янка вярнуўся з санчасці і расказаў пра ўсё Вадзіму, у суседа ўзнікла цікавасць, а ці нельга пранікнуць туды у пачатку паветранай трывогі, калі фельчар павядзе хворага ў бункер. Яны памеркавалі пра гэта, і Вадзім папрасіў Янку, каб той, калі будзе адведваць земляка, абавязкова ўсё разведаў, вывучыўшы абстаноўку на месцы. Але гэты план адразу ж адпаў. Янка выявіў англійскі замок на ўваходных дзвярах санчасці і вярнуўся з разведкі расчараваны. Не было ніякага сумнення ў тым, што, выводзячы ў бункер хворага, санінструктар замкне гэтую кануру, можа, выконваючы загад начальства, а можа, баючыся, каб не прапала аптэчка з прымітыўнымі медыцынскімі прычындаламі. Заставаўся толькі адзін і не асабліва надзейны варыянт, на якім прыйшлося спыніцца. Як прагучыць сігнал паветранай трывогі, ім трэба затрымацца на верхатуры, пакуль апошнія палонныя будуць выбягаць з барака, а потым незаўважна прашмыгнуць у прыбіральню і, прытаіўшыся, дачакацца, калі запруць дзверы бункераў і выключыць святло ў лагеры. Раней забягаць у прыбіральню рызыкоўна, бо пасля сну кожнага патрывожанага палоннага баланда таксама пагоніць туды абавязкова. А ўслед, прыспешваючы і падганяючы, можа забегчы хто-небудзь з паліцаяў, які вытурыць адтуль.
Каб ажыццявіць свой план, ім абодвум неабходна вытрымка, дакладны разлік і спрыт. Вадзіму гэтага не пазычаць, а Янка пастараецца пераймаць яго і следаваць за ім ва ўсім. Пачалося ўсё нібыта па загадзе распрацаваным раскладзе. Знясіленыя ад недаядання і стомленыя цяжкою працаю, палонныя моцна спалі і не чулі ні прарэзлівага завывання сірэны, што абвясціла паветраную трывогу, ні скрыпу дзвярэй, які адамкнуў паліцай Аляксей. Спачатку толькі нямногія з тых, чые нары знаходзіліся паблізу, прачнуліся ад ягонага ўстрывожанага голасу, які не загадваў, а ўпрошваў: «Хлопцы, паветраная трывога, бяжыце ў бункер». Вадзім і ў лагеры не адвык ад вайсковай прывычкі, спаў вельмі чуйна. Яны з дзядзькам Тарасам прачнуліся ад першых слоў паліцая. Дзядзька Тарас у адзін момант нырнуў з верхатуры ўніз, а Вадзім, не спяшаючыся, раскатурхаў Янку. Яны хуценька ссунулі ў бакі абодва крайнія матрацы і ніцма уціснуліся ва ўпадзіны, якія ўтварыліся абапал янкавага сінніка. Шчыльна прытуліліся жыватом і грудзьмі да аголеных дошак, як быццам імкнучыся ўсёю істотаю зліцца з імі, і разам з тым у чаканні напспружыньваючы ўсё цела, каб у патрэбны момант імгненна падхапіцца. Сярод мітусні бегатні чуўся Аляксеў голас, які па-ранейшаму не загадваў, а ўпрошваў: «Хто прачнуўся? Не забывайце разбудзіць суседзяў». Янка асабліва задаволена, што якраз цяпер у бараку будзець палонных менавіта Аляксей. Невядома, хто і якім чынам вылучыў яго на пасаду паліцая. Хлопец яшчэ ні разу не чуў, каб Аляксей павысіў на каго-небудзь голас або вылаяў палоннага. Хаця, як і іншыя паліцаі, ён ходзіць заўсёды з кіем, але носіць яго ўсё роўна як дзеля прыліку, бо ніколі ім нікога не выцеў. Калі Аляксей дзяжурыў ля кухні і сачыў за парадкам пры выдачы ежы, Янку здалося, быццам паліцай ад сораму не знаходзіў сабе месца перад калонаю, не ведаў, чым заняцца, а кій трымаў толькі таму, што не было куды дзець рукі. Ён і не выфранчваецца, як іншыя паліцаі, не фарсіць, як яны, наглянцаванымі джымамі, ходзіць у звычайных чаравіках, носіць на выпуск неадпрасаваныя штаны і не падагнаны пад ягоную фігуру цёмна-зялёны фрэнч. Затое палонныя не баяцца Аляксея. Можа, таму ніхто з іх не называе яго Лёшам або Лёшкам. Некаторыя пажылыя таямніча шэпчуць самі сабе: «Аляксей — чалавек Божы». Жадаючы разгадаць, кім мог быць да вайны гэты чалавек, Янка то з цікаўнасцю углядаўся ў ягоны заўсёды заклапочаны твар і не знаходзіў у знешнім выглядзе рысаў інтэлігентнасці, то прыглядаўся да ягонай хады і паставы, але не заўважаў іх прыкмет страявой выпраўкі. Аказваецца, сапраўднага чалавека не псуе ні пасада, ні захапленне сваёй уладаю, нават і ў самых нечалавечых умовах ён па-ранейшаму застаецца чалавекам. Кажуць, што сон даражэйшы за ўсё на свеце, але страх мацнейшы за сон, асабліва страх перад смерцю. Ён як рукою здымае сон, у момант адганяючы прэч вяласць і санлівасць. Нават і тых, каго звычайна цяжка разбудзіць раніцаю, панічная трывога падхоплівае, нібы марскі прыбой на пірсе, і змывае з верхатуры і з ніжніх нараў. Янка не бачыць, але слыхам адчувае, як паступова спадае хваля гэтага прыбою, адносячы да дзвярэй запозненых палонных, разрозненыя галасы якіх сціхаюць, аддаляючыся. Ён паўзверх свайго матраца насцярожана, з нецярплівым чаканнем глядзіць на Вадзіма. Сусед асцярожна прыўзнімае галаву, выглядвае на праход, на дзверы і, прашаптаўшы «пара», падхопліваецца, пераскоквае цераз узгалоўе, бяжыць пад робатавым матрацы і нырае ўніз верхатуры. Янка таксама усхопліваецца і ледзьве паспявае за ім услед. Прашмыгнуўшы па праходзе між апусцелых нараў, яны адзін за адным убягаюць у прыбіральню, якая займае канец барака. Імгненні здаюцца вечнасцю. Не згаворваючыся інтуітыўна, яны абодва ўскідваюць позіркі
на цьмяную ад бруду электрычную лямпачку, нібы ўпрошваючы, каб яна хутчэй патухла. Янка не адчувае свайго сэрца, як быццам яно спынілася ў грудях, толькі кроў моцна стукае ў скроні. Але што гэта? Ці то яна раптам часта-часта забруіла, сціхаючы, ці то аддаляючыся, даносяцца нейчыя хуткія крокі? Чуваць, як зарыпелі дзверы барака. Яшчэ не ўсіх паднялі з нараў, набліжаючыся даносіцца знаёмы голас. І як па камандзе яны абодва збянтэжана прысядаюць без усялякай патрэбы. У прыбіральню ўлятае задыханы камендантаў любімчык Гаўрык, і ён, відаць, паспеў ужо добра напрацавацца, увагрэўшыся як след. «Што, страх праняў?» пытаецца, выскаляючы белыя зубы на круглым, як поўне, твары, і ёмка перахрышчвае кіем кожнага з іх, пакуль яны ўсхопліваюцца і кідаюцца наўцёкі. «З перапуду пранесла наскрозь!» Рагоча ён, задаволены, што наўздагон паспеў яшчэ паразу агрэць. «Баіцёся, што за ноч бункер замініруеце?» І адкуль яго прынесла нячыстая сіла? Разгублена пытаецца ў Вадзіма Янка, калі яны бягуць да бункера праз асветлены двор, па якім ад баракаў таксама ўцякаюць адзінокія постаці запозненых палонных. Толькі яны спусціліся ў бункер і з цяжкасцю праціснуліся трохі далей ад уваходу, як услед за імі з грукатам зачыніліся дзверы, і неўзабаве, тройчы мільгнуўшы, пагасла электрычнае святло. Чаму б яму не патухнуць тады, калі мы схаваліся, прытаіўшыся, з прыкрасцю падумаў спатнелы ад бегу Янка. Добра, што хоць з Вадзімам не бачымся ў поцемку. Сорамна паглядзець у вочы адзін аднаму, дробязі не ўлічылі. І як мы ўсяго не прадугледзелі, не здагадаліся загадзя прыхапіць што-небудзь ды раструшчыць тую лямпачку. Хаця гэты праныра, відаць, засвяціў бы ў змроку сваю запальнічку. Янку не давала спакою крыўда на сябе і злосць на праклятага земляка. Яму захацелася, каб насцярожаную цішыню ў бункеры хутчэй скаланулі раскаты перуна, а трывожную цемру распаласавалі водбліскі навальніц. Хоць бы хоць 2-3 бомбы ўляпілі ў баракі і вартавыя вышкі, паніку паднялі бы, страху нагналі б. Але што з таго? Ніякага толку. Палонныя так і сядзелі б зачыненыя, а калі б у бункеры пацэлілі, загінуць многія. Зато все жывыя на волю вырвуцца, і як хлынуць, дык і вароты вынесуць на сабе. Аднекуль здалёк даносілася ціхае гудзенне. Яно перарастала ў густы гул, які суправаджаўся частымі воплескамі. Яны радзелі, як толькі гул слабеў, і сціхалі, калі аддалялася кволае гудзенне. На працягу некалькі гадзін праз вялікія інтэрвалы пад абрывістыя воплескі гул накочваўся тугою хвалю, якая ўздымалася 9-м валам, і зноў спадаючы адкочваўся, не даносячы да слыху выбухаў, а да зроку водбліскаў. Янка насцярожана прыслухоўваўся і з надзеяю сустракаў здым крутой хвалі, спадзяючыся нібы на збавенне, на штосьці пагрозліва вырашальнае. Не дачакаўшыся, расчараваны праводзіў няўважлівым слыхам яе спад. Яго ўжо даняло і знервавала марнае чаканне. Калі прытупілася злосць, яму стала ніякавата за тое, што ў думках наклікаў на людзей бяду. Схамянуўшыся, ён уявіў, што многія з палонных яшчэ спадзяюцца на паратунак і хочуць уцалець. Яны, мабыць, са страхам сустракаюць кожнае ўзмацненне гулу і з палёгкаю праводзяць яго затуханне. Што значыць чалавек, у якога не вычарпаны сілы? Тыя, што за паўгода працы ў падзямеллі канчаткова знясілілі, ужо не спадзяюцца выбрацца адгэтуль, таму адчуваюць сябе зусім інакш. Яны не імкнуцца выжыць, ім усё роўна, пад бомбамі загінуць у бункеры ці пад пародаю ў забой. Толькі варта было улегчыся злосці, як у Янкі змяніўся настрой, ажыў інстынкт самазахавання. Цяпер хацелася жыць.
Раптам у цемры нечая рука лагодна лягла яму на плячо і, слізгануўшы ўніз, намацала і паціснула ягоны локаць. У поціску ён адчуў падтрымку і падбадзёрванне. Зрабіць гэта мог толькі Вадзім. А землячка твайго трэба праўчыць, каб не перашкаджаў людзям жыць. Злосна і рашуча сказаў ён Янку, калі яны вярталіся ў барак пасля адбою паветранай трывогі. Потым, як перад варотамі лагера уважліва пералічвалі ранішнюю змену, якая вярталася з працы, напрактыкаванае Вадзімава вока прыкмеціла, што нешта адбылося. Бо хоць канваіры, што суправаджалі палонных, лічылі іх пры выхадзе з шахты, зноў пералічылі цяпер і, паціскаючы плячамі, сцвярджаюць, але зінда, узрушаная лагерная ахова, якая прымала калону, двойчы недаверліва пералічвала людзей. «Можа, хто-небудзь уцёк?» – падумаў Янка. Але потым усумніўся. Ніякіх адзнак неспакояў не заўважалася ні каля кухні пры выдачы ежы, ні ў бараку, дзе сноўдалі палонныя з начной змены. Што-што, такая вестка хутка разнеслася па ўсім лагеры. Аднак усё высветлілася, калі хлопец пайшоў у санчасць адведваць Арсеня. Той таямніча паведаміў навіну, якую са штуба прынёс санінструктар і, ў сваю чаргу, таксама па сакрэце перадаў Арсеню. З лагера знік паліцай Аляксей. Знік нечакана неспадзявана, як праваліўся. Усе паліцаі абураны, бо калега і на іх кінуў цень. Гаспадары паставяць пад сумненне іхнюю адданасць, не будуць ім давяраць. Санінструктар казаў, што асабліва разгневаны камендант і ягоны любімчык Гаўрык. Камендант, вядома, баіцца за свой мундзір. Каго ж ён прыгрэў і трымаў у сваёй свіце? Гаўрыку абы толькі выслужыцца лішні раз. Кажа, ён крычаў на ўсю штубу: «Зловім і жывога здзярэм скуру!» У жывадзёра толькі гэта ў галаве. Ён пра сваё думае, але спачатку паспрабуй злаві. Шукай ветру ў полі. Несумненна, што такі чалавек, як Аляксей, усё абдумаў сур'ёзна і абставіў надзейна. Бо ён сам быў заўсёды сур'ёзны і заклапочаны. Відаць, падрыхтаваўся як след, наладзіў трывалыя сувязі са знаёмымі людзьмі за агароджаю. Магчымасці ў паліцаяў вялікія, яны выходзяць з лагера, за імі не сочыць ахова, жывуць яны вольна, прыпяваючы. Цікава толькі, чаму за баланду хлеб выменьваюць, як Гаўрык спрабаваў тады ў бараку зрабіць тавараабмен з румягам. Янка спытаўся, ці бачыў Арсень, як Гаўрык хацеў збыць румегу баланду. Не, не бачыў. Няўжо і паліцаям не хапае хлеба? Нейкая махінацыя. У іх жа ёсць усё. Хіба што малака птушынага не хапае. Бачу, як халера павыфранчваліся. Галіфе брыджы, фрэнчы і шапкі з сініх і зялёзных замежных шынялёў, джымы з плаш-палатак. З плаш-палатак і гэтак наглянцаваны? Здзівіўся і перапытаўся Янка. Са звычайных плаш-палатак, толькі наваксаваны да бляска. Справа рук майстра і ніякага падману. Лацвей халера, калі да іхніх паслуг дармовыя шаўцы і краўцы, нават кухары персанальныя, правда, дзеншчыкоў яшчэ няма. Ды то такія крумега, за аб'едкі з-пад стала боты языком вылежуць. А дзе ж санінструктар? У паліцаяў, прападае ў іхняй штубе. Добра, што хоць дзвярэй не замыкае, хоць адведаць можна. Замест таго, каб тут цябе прыгледзець, ён там паліцаям прыслужвае. А халера яго ведае. Ён дзверы замыкае, тады, калі ў бункер выводзіць. А мяне няма чаго глядзець, са мной нічога не здарыцца. Намагаўся зямляк заспакоіць Янку. Аднак Янка адчуваў, што штайгер даканаў хлопца. Арсень не толькі абмяк і паблажэў. Здавалася, што ў яго сярэдзіне штосьці надломлена. Каб не паказаць выгляду, а наадварот хоць трохі падбадзёрыць Арсеня, Янка расказаў, як палонныя адрэагавалі на ўчынак штайгера. Цяпер кожны з іх, сядаючы адпачыць у забоі, будзе побач трымаць на пагатове кірку.
Але Арсень чамусьці не падтрымаў янкавай гаворкі. Спачатку янку здалося, што зямляк на гэты раз абыякавы да ўсяго. Потым ён пераканаўся, што Арсень проста не ў настроі. То з пахвалою гаварыў пра Аляксея і шкадаваў, што ён збег з лагера, маўляў, быў адзін добры чалавек, і той уцёк ад нягоднікаў, то здзіўляўся і абураўся, чаму ў часе паветранай трывогі не разбамбяць ні лагер, ні шахту, каб адразу скончыліся пакуты. Янка доўга не затрымліваўся, а пакінуў Арсеня сам-насам са сваімі думкамі. Вярнуўшыся ў барак, ён адразу ж паведаміў навіну Вадзіму. «Я ж казаў, што ў лагеры штосьці здарылася», прамовіў сусед, ніколькі не здзіўлены янкавым паведамленнем. Ён і так доўга затрымаўся, відаць, пераканаўся, што тут вялікай карысці не прынясе. Ягоныя паводзіны не прыклад для нягоднікаў, наадварот, ён сярод іх белая варона. Такія людзі спатрэбяцца на волі. Хай спадарожнічае яму удача і поспех. Калі хлопец сказаў суседу, што іхняя здагадка пацвердзілася, фельчар замыкае дзверы санчасці пасля таго, як выводзіць хворых у бункер, Вадзім супакоіўся. Не сумуй. Будзем спадзявацца, што і нам пашанцуе. Вось толькі трэба вырашыць штосьці з тваім земляком. Усё-такі якія дзіўныя людзі, якія яны неаднолькавыя па характарах і звычках, як па-рознаму паводзяць сябе пры тых ці іншых абставінах. Узяць хоць бы таго ж Арсеня. Зямляк раней заўсёды падабаўся янку. Але як ён змяніўся апошнім часам, зрабіўся нейкі абыякавы, няўважлівы. Чалавека пакідаюць сілы, і ў яго знікае цікавасць да жыцця. Ён становіцца раўнадушны, гатовы хутчэй памерці, каб толькі не пакутаваць. Што казаць пра Арсеня, калі сам янка уначы са злосці ў думках прасіў, каб бомбы трапілі ў бункер і прынеслі збавенне. А цяпер яму хочацца жыць, ён спадзяецца яшчэ на паратунак. Неразгаданаю загадкаю для яго застаўся Аляксей. Адкуль ён родам? Якая яго даваенная прафесія? Ні няволя, ні жывёльныя ўмовы не змянілі ягонага характару. Але ж у земляка Гаўрыка гэтыя ўмовы не змянілі звычак. Іншая справа, якім чынам складваўся ў яго чэрствы характар і выпрацоўваліся жорсткія звычкі. Можа, калі б не краталоўства, дык і ён не стаў бы гідцем. А каб не сабакалоўля, дык і не зрабіўся б жывадзёрам. Чаму ён заняўся краталоўствам, жывучы ў палескім мястэчку, дзе навокал раздолле і прыгажосць? Жанчына, пра якую расказваў Вадзім, нарадзілася і выхоўвалася ў вёсцы, на лоне прыроды, у свеце паэзіі. А ў душы яе ні шчырасці, ні сардэчнасці. Чаму? Праўда, гэта выявілася толькі ў спрыяльных для яе умовах і зручных абставінах. На працягу некалькіх год у паўсядзённым жыцці Вадзім нават не прыкмячаў гэтага. Каханне асляпляе чалавека, прытупляе ягоны зрок. А сам Вадзім змалку жыў у вялізным горадзе, дзе цесна сярод гмахаў камяніц, дзе няма ні раздолля, ні прыроды, а якая у яго сардэчная і гарманічная натура. Шыла ў мяшку не ўтоіш, хоць паліцаі і не распаўсюджвалі сярод палонных вестку пра ўцёкі Аляксея, але сягоння яна перадаецца з вусна ў вусны па ўсіх бараках. Спрыяе гэтаму выхадны дзень. У нядзелю не працуе ніводная змена. Палонныя нікуды не адлучаюцца ад лагера, адны цэлымі гадзінамі адлежваюцца і адсыпаюцца на сваіх нарах. Другія сноўдаюць па бараках, адведваючы землякоў, трэція на чыгунных печках, якія апальваюцца вугалем, падсушваюць вільготную соль і вараць у бляшанках траву. Апошнія найболей шчаслівыя, праўда, іх вельмі мала. Але затое ім зайздросцяць многія. Калі хочацца есці, здаецца, абычым набіў бы пусты жывот. А трава, хоць яна і пустазелля, ўсё-ткі, калі яе згатаваць, варыва. Да дзе яе возьмеш пад зямлёю? Толькі тыя, хто працуе на паверхні, зрэдку знаходзяць яе на здратаваным шахтавым двары. Кажуць, соль сталактытамі звісае пад столлю у вільготных штрэках. Шчасліўцы, якім яна трапляе на вочы, прыносяць яе ў лагер.
Відаць, Вадзім з Янкам нешчаслівыя, бо першы з іх яшчэ ні разу не знайшоў на паверхні травы, а другі ў шахце солі. Хоць, вядома, абодвум было б таксама прыемна падсаліць саладжавую баланду, загусціўшы яе варанаю травою. Звычайна ў нядзелю шчасліўцы спакойна падсушваюць соль і вараць траву, нікога не пабойваючыся. Па-святочнаму выфранчаныя паліцаі ў выхадны дзень не заглядваюць у баракі. Немцы таксама не з'яўляюцца ў лагеры. У будні дзень то Фрейвальд, то Герберт наведваецца па некалькі разоў. Герберт са злосцю скідвае з печкі сваім кіем кацялкі з варывам і бляху з падсушанай соллю і з усяе сілы дубасіць ім па спінах кухараў. Фрейвальд робіць амаль тое ж самае, толькі не б'ецца, а лаецца, што траву і соль шкодна спажываць у ежу. У сапраўднасці ж хто дакладна ведае, якая трава карысная для арганізма, а якая шкодная. Чалавеку вядомы спажыўныя якасці толькі культурных раслін, а колькі ж іх дзікарослых. Сягоння хоць і нядзеля, але палонныя з раніцы на пагатове. Даведаліся, што з лагера будуць адпраўляць новы этап. Адны асцерагаюцца, каб Фрейвальд з Гербертам не паскідалі з печак іхнюю соль з варывам. Другія проста не хочуць трапляць на вочы паліцаям, якія ў такі дзень асабліва выслужваюцца, вышукваючы, да каго прычапіцца і аперазаць кіем. Кажуць, як правіла, этап адпраўляецца адзін раз у 2 месяцы. Адпраўляюць самых знясіленых і схуднелых з выгляду, з падазроным кашлем. Пры адпраўцы абавязкова прысутнічаюць абодва немцы. Яны прыдзірліва правяраюць, каб бедалагі здалі ўсё шахцёрскае абмундзіраванне. «Сдавайте все как есть. Это другим понадобится. Вам сейчас отдых». Як заведены патэфон хрыплаватым металічным голасам зларадна паўтарае Герберт, то заглядаючы ў свой кандуіт, то акідваючы пільным позіркам адзенне кожнага дахадзягі і правяраючы ягоны рэчмяшок. На самай справе большасці гэтых небаракаў давядзецца не адпачыць, а навекі спачыць. Ніхто з тых, каго адпраўляюць у шахцёрскіх шталах, не вяртаецца назад на шахту. Раней взамен прыганялі іншых. Праўда, тады імі папаўнялі лагер рэгулярна. Апошнім часам іх прыбывае ўсё меней і меней, мяркуючы па гэтым цяпер часцей трапляюць у акружэнне і захопліваецца ў палон не нашы, а нямецкія салдаты. На кожны этап набіраецца 20-30 палонных. Сягоння набралася 25 чалавек, сярод якіх Арсень, дзядзька Тарас і Румега. Да варот іх праводзілі толькі землякі і суседзі па нарах. Многія не хочуць прысутнічаць пры гэтай цырымоніі, якая наводзіць на тужлівы роздум. Вадзім развітаўся з дзядзькам Тарасам у бараку, пажадаў яму добрага здароўя і пажартаваў на дарогу. «Перадаві горла свайму ворагу». «А як ты яму перадавіш горла, калі ён цябе самога ў поперак перадавіў?» Намагаючыся роблена пажартаваць, запытаннем на жарт адказаў той, тыцнуўшы пальцам у свой падцягнуты жывот. На пельпляс Вадзім не пайшоў, мабыць, не хоча сустракацца са сваім земляком Румегам, якога не ўзлюбіў з першага знаёмства. Пры развітанні Янка моцна-моцна абняў Арсеня, хацеў абнадзеяць і суцешыць, але не здолеў вымавіць ні слова, заўважыўшы ў шэрых земляковых вачах вадзяністую бездань і самоту. Можа, Арсень і не трапіў бы яшчэ на этап, калі б не выпадак са Штайгерам. Відаць, немцы рашылі сплавіць хлопца адгэтуль, каб хутчэй усё забылася і не выклікала ніякіх непрыемнасцей і непаразуменняў. Калі этап вывелі за вароты, Янку зрабілася балюча на душы, як быццам аднялі і забралі маленькую часцінку яго самога, на месца якой смыліць свежая рана. Што значыць для чалавека блізкі зямляк на чужыне? Хоць яны і пазнаёміліся нядаўна, але Арсень за кароткі час стаў для Янкі жывым увасабленнем далёкай бацькаўшчыны. Тужлівым позіркам правёў Янка невялікую купку людзей, якая аддалялася ад лагерных варот.
Толькі цяпер ён звярнуў увагу на тое, што ўсе яны апрануты ў выленілыя чырвонаармейскія шынялі, і здалёку на фоне цёмнага непрыгляднага краявіду здаюцца невялічкую выспаю нязжатага жыта, пабляклага ад дажджоў і сіверу. Канваіры ахоўваюць выспачку пустых каласоў, каб з іх не ўпалі на чужую глебу астатнія заморкі зярняткі. Цяпер шахта ўявілася Янку вялізным вулканам. Ён шыпеннем і свістам уцягвае нявольнікаў падзямелля, дзе высмоктавая кроў і забірае сілы, а іх, як шлак, разам з пародаю вывяргае з кратэра на паверхню. Парода дыміцца на вяршыні тэрыкона і па баках вулкана спаўзае застылаю лаваю, а знясіленых нявольнікаў адводзяць этапам у таямнічы шахцёрскі шталах, з якога яны трапляюць у невядомыя магілы. І Янку неаднойчы даводзілася чуць, што немцы культурны народ. Спачатку ён прымаў на павер гэтую характарыстыку. Потым, уважліва прыглядаючыся, пачаў адносіцца да яе з дваістым пачуццём. Вядома, калі ў 30-е гады мы запрашалі іхніх спецыялістаў манціраваць у Донбасе механізмы абсталявання на шахтах, значыць, нямецкая тэхніка значна апярэджвала айчынную. Ды і ў нашых збудаваннях такога тыпу Янка з Вадзімам знайшлі б які-небудзь заканурак або захламленую бакоўку, у якіх змаглі б часова схавацца, а тут не знаходзяць, бо нідзе няма нічога лішняга. Усё навакола нібы падстрыжана, ва ўсім нейкая паказная культура і педантычная акуратнасць. Ну, а чым адрозніваецца Фрэйвальд з Гербертам ад Гаўрыка з Грышкам? Хіба толькі тым, што два першыя горныя спецыялісты, апошні адзін гіцаль, а другі пажарнік. Культура ж іх аднолькавая. І лаюцца яны аднолькава, і людзей лупцуюць кіямі аднолькава. Нават да думкі пра тое, што немцы ў жыцці гаспадарлівыя, эканомныя, ашчадныя, Янка пачынае адносіцца з недаверам. Хіба ж самі ўладальнікі акцый, гарнароднай фірмы або таварыства Фрэйвальд з Гербертам не разумеюць, якая непрадукцыйная праца палонных пад зямлёй. Як жа яны мірацца з тым, што на паверхні лодарнічаюць і разгульваюць адкормленыя дармаеды паліцаі, якія не прыносяць ніякай карысці і ад нечага рабіць толькі тэрарызуюць і запалохваюць усіх у лагер. А чаму іх з гэтымі кіямі не апускаць у шахту наглядчыкамі, каб па-гаспадарску павялічыць здабычу вугаль? Вядома, падзямеллі яны адчулі б сябе інакш, заспявалі б зусім іншыя песні. Нават залютавалі б з большай злосцю і стараннасцю, хутчэй заганяючы ў магілы сваіх суайчыннікаў. Але затое і карысць прыносілі б гаспадарам. Дык не, выходзіць, немцам важней падкрэсліць сваю звышчалавечнасць, разбэшчваючы нават ворагаў, падзяляючы іх на бяспраўных і ўладароў. Значыць, разбэшчванне выгадна тым, хто абапіраецца на ўладу бізуна і перніка. Раздзяляй і пануй. Але, аказваецца, не ўсіх спакусіш пернікамі, не кожнага купіш. За пернік не прадаўся ж Аляксей. Пажылыя палонныя перашэптваецца, нібыта чалавек Божы не прадае душу д'яблу, а маладзейшыя кажуць, што душа добрага чалавека каштуе дорага, ёй няма цаны. Румега абазваў Аляксея дурнем, які не захацеў жыць прыпяваючы. Разумнік знайшоўся. Хоча жыць, але не ўмее, падумаў Янка. Сягоння хлопец зноў прыраўнаваў Вадзіма да Сіваліна і Дробата. Праўда, на гэты раз прыраўнаваў не розумам, а пачуццём. Калі вярнуўся з апельпляса і застаў іх, як змоўнікаў на верхатуры, рэўнасць варухнулася ўсярэдзіне, быццам з прасонку мядзведзь у бярлозе. Пасля таго, як яны ўтрох пакінулі яго на нарах, а самі некуды зніклі, яна не толькі заварочылася, прачнуўшыся, але заскрэбла кіпцюрамі за грудзьмі. Хто ведае, можа, рэўнасць распаліла б ягонае нутро і взяла за жывое, калі Вадзім, неўзабаве вярнуўшыся, не пачаў намёкамі даверлівую гутарку. Табе хадзіць у рукапашную прыходзілася? Не, а што такое, збянтэжыўся Янка. Ды так, як табе сказаць, непрыемна гэта справа. Калі ісці
паасобку адзін супраць аднаго могуць здаць нервы. Не кожны вытрымае, уздымае і падтрымлівае агульны парыў. А як жа паляўнічы выходзіць на мядзведзя адзін на адзін? Насцярожыўся хлопец. У адзіночку на мядзведзя выходзіць толькі смелы. Звер жа дурнейшы за чалавека, ды і паляўнічы можа манеўраваць, хаваючыся за дрэвамі. З роздумам, не спяшаючыся, адказаў Вадзім і пасля запінкі раптам нясмела спытаўся: «А ты выйшаў бы на мядзведзя адзін?» «Ну і які з мяне паляўнічы?» Ухіляючыся ад шчырага адказу, няпэўна прамовіў Янка. «Ну, а калі б запрасілі паляўнічыя? Супольна іншая рэч». «Вось гэта ўжо іншы адказ», прашаптаў Вадзім, асцярожна азіраючы навокал пустыя нары. «Пры чарговай паветранай трывозе абложым у бункеры твайго землячка. Спатрэбіцца твая дапамога». Вадзімаву прапанову Янка сустрэў без энтузіязму. Яму здавалася, што пры новай паветранай трывозе трэба як мага хутчэй вырвацца адсюль на волю, а не займацца дробязі. Не хацелася пэцкаць рукі аб гэтую брудную нікчэмнасць, якая выклікае агіду. Нават здзіўляла, што гарманічная натура не працівіцца Вадзіму, а наадварот падштурхоўвае яго на фізічную расправу. Янку спачатку здавалася неверагодным, што менавіта Вадзім будзе завадатарам усяго гэтага. Потым хлопец пачаў адчуваць сорам за тое, што ён мяккахарактарны і чуллівы, унутрана непадрыхтаваны да суровай справы. Боязі хлопец не адчуваў, бо быў упэўнены ў кемлівасці трох суседзяў, на спрыт і вытрымку якіх спадзяваўся. Заход паядынку не выклікаў сумнення, урэшце не такая складаная праблема чацвярым у потемку зрабіць цёмную аднаму нягодніку. Спачатку ва ўсёй гэтай задуме Янка ўгледзеў Вадзіма ў капрыз, якому патураюць суседзі па ўзгалоўі, які выкліканы нічым іншым, як крыўдай за няўдалую спробу ўцёку і жаданнем адпомсціць паліцаю. Аднак, калі Вадзіма ўхвалілі і падтрымліваюць Сівалін і Дробат, якое маю права я, малакасос, свае асабістыя інтарэсы выстаўляць на пярэдні план? Іх трое, а я адзін, яны камандзіры, а я радавы. У думках Янка ставіў сябе на Вадзімава месца і спрабаваў ягонымі вачамі паглядзець на ўсё збоку. Тады яму здавалася, што Вадзім турбуецца не толькі пра сябе, але заклапочаны Янкавым лёсам і становішчам іншых палонных. От знік Аляксей. Збег з лагера адзін, а якое ўражанне зрабіў на ўсіх астатніх. Многія яго ўспамінаюць, шкадуюць, што не будзе побач з імі добрага чалавека, жадаюць яму ўдачы і шчаслівай дарогі. А ці заўважыць хто-небудзь, што не стане Гаўрыка? Заўважыць ці не заўважыць, але ўсе ўздыхнуць, адчуюць сябе вальней. Але ж Гаўрыкава месца зойме хто-небудзь іншы. За тое, што падумае той іншы пра сябе, перш чым займаць вакантную пасаду, які перапалох падымецца, колькі страху нагоніць на паліцаяў, можа якраз і добра перад уцёкам з лагера на развітанне моцна бразнуць дзвярамі. Пасвядома, па інтуіцыі ён адчуваў Вадзімаву крыўду за няўдалую спробу ўцёку і разумеў ягоную злосць на паліцая. Але хлопец не ведаў, што тая крыўда са злосцю былі апошнімі кроплямі, якія перапоўнілі Вадзімаву істоту і ад якіх нарэшце лопнула ягонае цярпенне. Наогул, біццё чалавека чалавекам заўсёды здавалася Вадзіму агідным і пачварным. Бачачы пастаянную лупцоўку палонных, ён ледзьве стрымліваў сябе, бо яна абражала ягоную чалавечую годнасць, выклікала гневнае бурэнне. Біццё Вадзім успрыняў як недаравальны, асабісты здзек і знявагу. Злосць на Гаўрыка зацьміла ягоны розум, засланіла ўсё іншае. Якраз пад руку прыгадаліся яму страшныя расказы пра смяротныя пакаранні астрожнікаў самімі зняволенымі, расказы, якія ўзвінцілі настрой і душэўны стан. То ж самасуд, якія чыняць падазроныя асобы з рэцыдывістаў, крымінальнікаў, топчучы законы грамадства і дзяржавы.
А тут тройка вынесла справядлівы прысуд здрадніку свайго народа і паслугачу ворагаў. І гэты прысуд яна павінна прывесці ў выкананне. Вадзім разумеў, што такі прысуд сустрэнуць з радасцю і аднадушным адабрэннем палонныя ў лагеры. Гэта яшчэ болей акрыляла і натхняла. Псіхалагічная самападрыхтоўка, чаканне зручнага моманту і праца напружанай думкі на нейкі час адцягнулі ўвагу да ўсяго іншага, развеялі і згладзілі згрызоты і непрыемнасці паднявольнага жыцця. Тройка дэталёва распрацавала план. Вадзім пазнаёміў з ім Янку. Як маладому і малавопытнаму хлопцу адводзілася роля падручнага, які неадступна павінен быць побач, падстрахоўваць і толькі пры непрадугледжаных абставінах таксама дзейнічаць рашуча. У часе новай паветранай трывогі яны ўчацвярых высачаць, з якога барака Гаўрык будзе выганяць палонных, і перад самым ягоным носам, можа нават рызыкуючы атрымаць кіем па гарбе, пашыбуюць у той бункер, куды пагоніць паліцай. Убегшы ў бомбасховішча, адразу ж спыняцца. Вадзім з Янкам злева, а Сівалін з Дробатам справа, чакаючы Гаўрыка, каб зрокава ямчэй узяць у абцугі. У наступны момант іхняя чацвёрка, нібы цвікі, прыцягнутыя магнітам, у такім становішчы будзе трымацца паліцая. Спыніцца ён пры ўваходзе. Яны застынуць на месцы, як укопаныя. Пройдзе Гаўрык далей і адначасова з ім, але быццам не заўважаючы яго, яны рушаць таксама. Да тае пары, пакуль у бункеры прасігналіць, тройчы міргнуўшы святло, кожнаму з іх неабходна быць напагатове, не прамарудзіць і не адстаць адзін ад аднаго, бо не болей чым праз хвіліну пасля таго, як кіно патухне, Вадзім паціху двойчы кашляне, што будзе сігналам да рашучага дзеяння. Халоднай зброі яны не мелі, ды ў такіх абставінах карыстацца ёй рызыкоўна, могуць параніць адзін аднаго. Вырашылі дзейнічаць голымі рукамі. На вобмацак у цемры яно куды зручней і надзейней. Галоднай куме хлеб на вуме. Бывала, Янка неаднойчы чуў гэтую прыказку, але ніколі не задумваўся над ёю. Наадварот, яна здавалася яму пацешнай. Мабыць, прыказка ўзнікла пры камічнай сітуацыі. Цяпер ён прыгадаў яе, апынуўшыся на месцы галоднай кумы. Але прыказка не суцяшае. Не да смеху, калі страшэнна хочацца есці, падцягнула жывот. Здаецца, вантробы прыраслі да хрыбетніка. Гэтак доўга не пратрымаешся, ногі працягнеш. З кожным днём убывае сіла. За 2-3 месяцы знясіліш і нават пры зручным выпадку не здолееш уцячы. Усё-такі, напэўна, даецца ў знакі падзямелля. Невыносная праца, недахоп кіслароду. У перасыльных лагерах харч быў не лепшы, а якая-небудзь выпадковая праца на паветры не была такой цяжкай. Ды часцей давалася прыхапіць што-небудзь збоку. Цывільнае насельніцтва таксама сёе-тое падкідвала, не кажучы ўжо пра падножны корм, якім усе перабіваліся. Улетку траву розную варылі, набівалі ёю жываты. Позняй восенню знаходзілі падмарожаную бульбу і капусныя храпкі. А ў падзямеллі нічога не знойдзеш. Ні вугалем, ні пародаю не наб'еш пусты жывот. Янка не прызнаецца пра гэта Вадзіму, саромеецца, каб сусед не падумаў, што ён слабавольны ныцік. Сам Вадзім не пачынае гаворкі на гэтую тэму. Ведама, сталы чалавек, у яго большая вынослівасць, мацнейшая загартоўка. Янка паважае Вадзіма, адносіцца да суседа па-сяброўску, бо таксама адчувае ягоную узаемную прыязнасць. Вадзім нечым нагадвае франтавога янкавага камандзіра. У абодвух нават пасады і званні аднолькавыя, толькі і Вадзім высокі, падцягнуты, а лейтэнант Лабутін сярэдняга росту, круглатвары, з выгаралымі на сонцы брывамі. Янка прыгадаў свайго камандзіра батарэі, і цеплыня разлілася па целе, падкацілася да грудзей. Наплылі ўспаміны. Увесь чэрвень яны былі ў акружэнні, скончыліся прадукты, побач стаяла кавалерыйская часць, ратавала мяса параненых коней.
Нават адразалі ад сёдлаў крылы і перакідныя торбы і гатавалі з іх студзень. Елі шчаўе і кісліцу. Паступова акружэнне звузілася, самалёты, якія прывозілі прадукты, не маглі прызямляцца на пасадачнай пляцоўцы. Кукурузнікі зніжаліся над ёю і скідвалі ўначы правіянт. Папяровыя мяшкі рваліся аб галіны дрэў, і сухары разляталіся, як асколкі. Людзі поначы навобмацак шукалі іх, поўзаючы па мурагу. Хлопец поўзаў таксама. Памёр Астахаў, сціплы, інтэлігентны баец узвода забеспячэння. З болем і горыччу ў сэрцах успрынялі ўсе гэтую недарэчную смерць на фронце. Лейтенант Лабутін, мабыць, занепакоіўся і пра Янка ў лёс. Хударлявы хлопец здаваўся яму занадта сарамяжлівым і ціхмяным. «Баец Лагун!» — паклікаў аднойчы Лабутін. Янка падбег да камандзіра батарэі і выцягнуўся перад ім у струнку па стойцы смірна. «Ходзіш?» Незразумела, пра што запытаўся Лабутін. «Не разумею, таварыш лейтенант. Уначы ходзіш?» Нічога не ўдакладняючы перапытаў камандзір. Па тым, як задрыжаў ягоны голас, Янка зразумеў, пра што пытаецца Лабутін, і пасля кароткага паўзы нерашуча прызнаўся. «Хажу, таварыш лейтенант». «Малайчына, трымайся», — падбадзёрыў камандзір батарэі, і замест таго, каб сказаць вольна і адпусціць байца, непавязкоўму павярнуўся і, сутуліўшыся, палез у зямляну. Чаму ж я не пабаяўся сказаць гэта Лабуціну, а прызнацца Вадзіму пра голад саромеюся? Мабыць, таму, што Вадзім далікатны, тонкая і чуллівая натура. Музыка з яе пяшчотнаю гукавой танальнасцю і строгасцю формы сфармавала Вадзімаў характар. Музыка робіць людзей высакароднымі. Лейтенант Лабутін прасцейшы, ён патомны рабочы аўтазавода, на якім працавалі ўсе ягоныя родзічы. На фінскай вайне ў лыжным батальёне Лабутін стаў малодшым лейтенантам. Наўрад ці змог бы Вадзім даць мне плявуху, як зрабіў гэта Лабутін. Праўда, я не крыўдую на яго, бо атрымаў яе заслужана. Здарылася гэта ўвесну, калі дывізіён перабазіраваўся ў глыбна вызваленую тэрыторыю. Атабарыліся ў лесе побач з плыткаю рачулкаю, што пятляючы бруіла каля вёскі, якую карнікі спалілі разам з жыхарамі. У першы дзень пераезду Янка доўга блукаў па наваколлі. Калі выходзіў на край поля, з пажарышча веяла гарам. Калі хаваўся ва ўзлеску, патыхала прэлым лісцем і саладжаваю цвіллю, якая чамусьці нагадвала трупны пах. Здзіўлена глядзеў ён на сінія кветкі сну, што былі напамінкам пра каляровыя сны бесклапотнага маленства. Навокал цвілі пралескі, нібыта вясна вытрашчыла на свет бельмы невідушчых вачэй, аслепленых агнём, дымам і попелам. Гэтак вытрашчыў свае вочы Янка, угледзеўшы сярод россыпу пралесак пад кустом ляшчыны незвычайную зброю. Ён нагнуўся і нерашуча падняў зямлі заржавелы абрэз, які, відаць, праляжаў пад снегам усю зіму. Як дзіця хлопец узрадаваўся знаходцы, уважліва глядаючы яе з усіх бакоў. У вінтоўцы каля шыйкі цаўя хтосьці адрэзаў прыклады ствол, пальцы на 4 ад патронніка. Ну як не радавацца, калі ў рукі сама трапляе такая зручная зброя. Яе можна насіць і пад шынялём, і ў рэчмяшку, ды і не абы-якая зброя. Абрэз не са звычайнай трохлінейкі, а з 10-зараднай сіманаўскай вінтоўкі. Праўда, казалі, што гэтая вінтоўка дужа капрызнічала ў суровыя маразы на фінскай вайне. Дык то ж было ўзімку, а цяпер наперадзе лета, ды не ў пяхоце ж ён. Калі і спатрэбіцца зброя, дык час ад часу, а зрэдку яна будзе працаваць спраўна і надзейна. Пры фарміраванні дывізіёна ім чамусьці не выдалі вінтовак. Ці таму, што не хапала зброі, ці таму, што вінтоўкі і сапраўды не вельмі патрэбны ў разліках «Кацюш». Усе камандзіры ўзброены пісталетамі, а байцы гранатамі, лімонкамі і РГД. Было некалькі вінтовак, з якімі вартавыя стаялі на пастах пры «Кацюшах» і каля скрыняў са снарадамі.
У душы Янка ганарыўся сваёй асабістаю зброяю. Ён старанна вывеў з абрэза ржу, надраіў яго да бляску, змазаў вінтовачным маслам, дастаў падсумак з патронамі і з нецярплівасцю чакаў зручнага моманту, каб на зайздрасць іншым байцам у іх прысутнасці урачыста выпрабаваць унікальную зброю. Калі тыя аднойчы цёплым вясновым днём грэліся на санцапёку, павылазіўшы з зямлянак, на вяршаліне сасны прарэзліва раскаркалася варона, прыцягваючы сваім картавым крыкам увагу людзей. Янка зразумеў, што зручнейшага моманту не дачакаешся і, задраўшы галаву, не спяшаючыся, прыцэліўся ў парушальніцу спакою і плаўна націснуў спускавы кручок. Хлопец адчуў, як аддачай пры стрэле моцна трыганула абедзве рукі, ды штосьці з гудзеннем праляцела міма галавы. Па-рознаму расказвалі байцы пра тое, што тады адбылося. Мала хто з іх бачыў, як хлопец наводзіў абрэз на варону, затое, калі грымнуў стрэл, усе адразу глянулі на Янку, і таму ніхто не заўважыў, як паляцела прэч напалоханая птушка. Хлопец стаяў нібы спруцянелы, з белым, як палатно, тварам, трымаючы ў руках абрэз, расшчэплены, быццам пашча звера, з ніжняю драўлянаю, а верхняю трохі даўжэйшую металічнаю сківіцаю. Усё адбылося так імгненна і нечакана, што ніхто не паспеў ні ахнуць, ні войкнуць. Усе адчувалі, што ў такой сітуацыі рагатаць недарэчна. Лабутін сядзеў на лаве перад зямлянкаю. Калі ён пачуў стрэл і убачыў, што здарылася, лейтэнант спачатку, відаць, разгубіўся, бо таксама пабялеў з твару. Але праз нейкі момант сумеўся, рашуча устаў, цвёрдым крокам падышоў да Янкі і моўчкі сходу уляпіў яму аплявуху. Янка спаў моцным сном, калі яго суседзяў разбудзіла сірэна паветранай трывогі. Яны прачнуліся амаль адначасова, але, як было папярэдне дамоўлена, ляжалі нерухома, чакаючы, пакуль большасць палонных пакіне нар. Будзіць Янку не спяшаліся, няхай паспіць лішнюю хвілю без клопату і тым часам не перанервуецца ў сне. Раскатурхалі хлопца толькі тады, калі ў бараку з'явіўся гаўрык, вымятаючы кіем запозненых палонных. Рабіў ён гэта так увішна, нібы падчышчаў неахайную працу сваіх калегаў-паліцаяў. Суседзі разбудзілі хлопца, баючыся, што гаўрык некалькі разоў паспее перазаць яго кіем, і Янка пералякаецца ў сне. Калі хлопец прахапіўся і гатовы быў кінуцца на ўцёкі, суседзі стрымалі ягоны парыў і разам учацвярых, як іранічна прашаптаў Дробат, манеўруючы, пачалі планамерны адыход з занятых пазіцый. Самымі апошнімі яны прашмыгнулі з барака перад носам у гаўрыка і, асабліва не адрываючыся ад паліцая, а тым самым яшчэ больш злуючы яго і заманьваючы следам за сабою, трушком накіраваліся да бліжэйшага бункера. Гаўрык бег па пятах, канцом кія пару разоў ён даставаў да нейчай спіны. Нібы выдыхі кавальскага меха, што раздзьмухвае тлеючае вуголля ў горане. За плячамі чуваць было паліцаева дыханне, якое распальвала ягоную злосць. Уцякаючы ад кія, Янка на імгненне вырваўся быў наперад суседзяў, але здзіўлены іх дакладным разлікам і упартай настойлівасцю схамянуўся і сарамліва замарудзіў крокі. Кось, кось, кось у стайню, дзе ямчэй цябе ўзяць за грыву. Нібы чорт з кіем уляцеў у бункер паліцай з чацверыком палонных, якія з разгону пратрусілі некалькі крокаў ад дзвярэй і раптам распрагліся, і дюма парамі шмыганулі ў бакі, а гаўрык, не сарыентаваўшыся па інерцыі, прасунуўся ўслед за імі па праходзе. Пакуль ён запаволіў рух, яны ўчатырох, імгненна скарэкціраваўшы дыстанцыю, падаліся трохі назад да дзвярэй і, як па камандзе, спыніліся амаль адначасова з ім, толькі абапал праходу. Янка паспеў заўважыць, як адчуджана адсунуліся ад гаўрыка суседнія палонныя, з апаскаю паглядаючы на яго кій. Відаць, сам паліцай таксама прыкмеціў гэта, бо яго сімпатычны твар зазяў, як поўня з-за аблокаў, насветленую усмешкаю задавальнення, што людзі пабойваюцца ягонага кія мацней, чым паветранай трывогі. Цяпер ты папаўся.
Не выкруціся. У думках Янка цвёрда наважыўся рабіць усё, што ад яго патрабуецца. Павольна цягнуўся час, пакуль у бункеры гарэла святло. Хвіліны з тае пары, калі яно патухла, і да Вадзімавага кашляння здаліся хлопцу вечнасцю. Пры святле ён стараўся не глядзець на паліцая, хаця ўсёй істотаю адчуваў ягоную прысутнасць паблізу, і нават заўважыў, як абодва суседзі па ўзгалоўі, прыжмурыўшы вейкі, краёчкамі вачэй усё-такі касавурацца ў той бок, вымяраючы да яго адлегласць. А як толькі патухла святло, Янка напружыўся, выцягнуўся, як напятая струна, затаіў дыханне і ўвесь ператварыўся ў слых, нічога не бачачы перад сабой у цемрадзе. Марудна цягнуўся час. Ад Вадзімавага кашляння у хлопцавай сярэдзіне штосьці скаланулася, як узведзеная пружына, ад руху якой ён машынальна наважыўся ўзяць паліцая за грудкі, але навобмацак толькі учэпіста хапіў за рукаў. Гаўрык спрытна крутнуўся з усяе сілы, так што адзенне на ім трэснула, а Янка паляцеў потырч. У наступны момант хлопец пачуў, як непадалёк хтосьці спачатку зарохкаў, а потым коротка прахрыпеў і заціх, нібы перакулены вяпрук, якому саданулі швайкаю пад левую лапатку. У напружанай цішыні не было чуваць ні шуму, ні валтузні. Па дамоўленасці яны павінны былі разгрупавацца, каб не наклікаць на сябе лішняй падазронасці. Некалькі хвілін, асцярожна намацваючы нагамі, дзе можна вальней ступіць, Янка паволі пасоўваўся, мяняючы месца. Яму было прыкра за сваю прамашку. Перад суседзямі ён адчуваў сябе ніякавата, праўда, ў душы ганарыўся імі. Нездарма ж ён верыў у іх спрыт. Усё-такі яны зрабілі тое, што задумалі. Спадзяванне на паратунак, як шахцёрская лямпа, якую ўручыла надзея, зноў засвяцілася ў ягонай свядомасці. То хвалюючыся, Янка заміраў пад узмоцненую хваляю гулу, што накочвалася і заглушала разрозненыя глухія воплескі, то з палёгкаю ўздыхаў і супакойваўся, калі зноў часова ўсталёўвалася насцярожаная цішыня, тады лавіў сябе на думцы, што на гэты раз яму хочацца, каб пагрозлівая навальніца прайшла без грымотных выбухаў або пракацілася бокам. Невядома, ці паспрыяў гэтаму душэўны стан, ці на самай справе паветраная трывога не зацягнулася доўга, але сірэна адбою прагула значна хутчэй, як мінулыя разы. Праўда, адбой прынёс Янку не заспакаенне, а новую трывогу і горкае расчараванне. Бо калі ўспыхнула святло і расчыніліся дзверы бункера, многія палонныя заўважылі, як цераз парог без шапкі і без кія сігануў паліцай Гаўрык пад прарэзлівы свіст і злараднае гіканне, што выбухнулі наўздагон. Няўжо ў цемры ён у няроўным паядынку задушыў кагосьці з праціўнікаў? У шматлюднай гурме, якая раптоўна ажывілася і хлынула да выхаду, спалоханы Янка збянтэжана шукаў вачамі сваіх суседзяў і, расчараваны, нікога з іх не знаходзіў. Патым, як яны па адным вярнуліся на верхатуру і моўчкі занялі свае логавы, можна было меркаваць, што суседзі не ў гуморы. Праўда, Вадзім адразу ж зняў шынель, таропка выняў аднекуль з-пад падкладкі іголку з ніткаю і пад пахаю пачаў няўмела прышываць, усё роўна як прафастрыгоўваць надарваны па шве рукаў. За неахайнасць сваім кіем кондар паставіць на маім крыжы птушку. З іроніяй у голасе толькі і прамовіў ён, ні да каго не звяртаючыся. Няўжо гэта ў поцемку я хапіў яго, а не паліцая? Янка адчуў, як да твару прылівае кроў, з-пад ілба абвёў сарамлівым позіркам суседзяў, але пераканаўся, што тыя нават і не глядзяць у яго бок. Хацеў спытацца, ці не вынік гэта ягонай прамашкі, але не адважыўся першы пачынаць гаворку, бо суседзі маўчалі. Яны ж старэйшыя па ўзросце. Так і заснулі яны
ні слова не прамовіўшы між сабой, а можа, і не заснулі, а толькі прыкінуліся, што спяць. Бо хто ж адразу засне пасля гэтакага душэўнага ўзрушэння? Янку здавалася, што яны разлаваныя сваёй няўдачай. У гэтай сітуацыі і яму ніякавата перад імі, як салдату перад афіцэрамі. Ён разумеў, што перад ім яны не хочуць гаварыць пра тое, што адбылося. Без яго яны, напэўна, распачалі б непрыемную размову. Бо, мабыць жа, не толькі яму, але і ім таксама карціць ведаць, што ж адбылося ў бункер. Ну і дзівак я, схамянуўся ён моўчкі, праляжаўшы некаторы час. Хто ж стане гаварыць пра такія справы тут, наклікаючы на сябе падазронасць? Яны ж афіцэры. У зручны час, вядома, дэталёва разбяруць ход усёй аперацыі. А на самай справе кожнаму з іх не цярпелася даведацца, што ж адбылося ў поцемку ў бункеры, якая іхняя памылка. Адразу ж пасля адбою шаптацца небяспечна, каб не падслухаў хто-небудзь збоку ці з ніжніх нараў, ды і ў Гаўрыка, можа, узнікла падазронасць. А што, калі ён здагадваецца, хто хацеў яго задушыць, чаго добрага яшчэ падгледзець, як яны сябе паводзяць. Толькі назаўтра за сняданнем суседзі змаглі асцярожна пагаварыць перад іходам ранішняй змены. У апраметнай цемры цяжка абкласці мядзведзя, асабліва, калі ён не спіць у бярлозе. Ні да каго не звяртаючыся, пачаў Вадзім: гэты жывадзёр і дужы хітры. Ды яшчэ з падручнага не помач, а немач. Вінавата прызнаўся Янка. Ну, ты прыцэліўся дакладна. Яго выратавала хітрасць, праўда, і сіла выручыла. Паўзла падкалодная змея. Аказваецца, як толькі патухла святло ў бункеры, Вадзіму інтуітыўна здалося, што Гаўрык мяняе сваё месца, пасоўваючыся ўглыб па праходзе. Таму Вадзім паспешліва закашляў і рушыў у наступ на паліцая, але таго ўжо не было на ранейшым месцы. Якраз у гэты момант Янка і ўчапіўся за Вадзіма ў рукаў. Сівалін з дробатам перахапілі Гаўрыка, які наадварот набліжаўся да дзвярэй. Сівалін нават намацаў ягоную гарлянку, але здаровы, як бугай, Гаўрык вылузнуўся з рук двух дахадзягаў, толькі пакінуў кій ды згубіў шапку. Нябось не закрычаў са страху, не паклікаў на дапамогу. Баяўся, што выдасць сваё месца, дык тыя, хто паблізу, даканаюць. Зларадна думаў Янка, скінуўшы з сябе непасільную ношу, калі развеялася непаразуменне наконт ягонай прамашкі. Некалі ён таксама апынуўся ў ролі няўдалага падручнага і цяпер, каб парушыць прыкрае маўчанне, расказаў суседзям пра той выпадак. У часе зімовых канікулаў ён прыехаў дадому. Узрадваная маці паклікала дзядзьку заядлага паляўнічага, каб той з нагоды прыезду сына асвяжыў вепрука. Дзядзька ўзяў падручным пляменніка. Калі Янка, выслухаўшы парады і павучэнні, нарэшце злаўчыўся і на імгненне прытрымаў жывёліну за заднюю нагу, дзядзька спрытна ўхапіў яе за пярэднюю і садануў кухонным ножом пад лапатку. Вяпрук так тузануў абодвух, што хлопец выцеўся локцем аб сценку, а ў дзядзькавай руцэ толькі засталіся адламаныя тронкі. З ножом пад лапаткаю сам працягнуў ногі, знясіліўшы. Абыякава сказаў Вадзім: да дзе там, як ашалелы бегаў па хляве. Бядуючы, што на крывянкі зусім не застанецца крыві, дзядзька кінуўся пад убальтоўку, ва ўпор з яе увагнаў дранкулю вепрукову лабаціну. Нам пад гарачую руку хаця б сцізорык, са шкадаваннем прамовіў дробат. А замест бярданкі хаця б заваляшчы самапал. Паспрабаваў з'яхіднічаць Вадзім. Аднак, што б яны не гаварылі, як бы не маўчалі, у іхніх паводзінах адчувалася часовая збянтэжанасць і разгубленасць. Апрача выхаднога яны маглі бачыцца толькі за сняданнем. Таму суседзі нават не паспелі дамовіцца, што ім цяпер рабіць далей. А калі ў наступную ноч
зноў паўтарыўся паветраны налёт, яны былі не падрыхтаваны для супольных дзеянняў, апынуліся разрозненымі парамі. Тым часам да паветранай трывогі ў лагеры ўжо прызвычаіліся, бо без аніякіх бамбёжак яна нікога не палохала. Стомленыя палонныя моцна спалі, разбуджаныя не хацелі пакідаць свае логавы. Паліцаі на гэты раз яны былі асабліва раз'юшаныя, бо, мусіць, даведаліся пра замах на Гаўрыка, сілком вытурвалі з баракаў заспаных і запозненых, бязлітасна лупцавалі тых, хто спрабаваў дзе-небудзь прытаіцца. Ахова, відаць, таксама не спяшалася пакідаць вартавыя вышкі, можа, яна і не ўцякала ўжо ў бамбасховішчы. Вадзім з Янкам зноў паспрабавалі ўцячы. Але як не прытойваліся ў бараку, як не туляліся па лагерным двары, па-ранейшаму нідзе не знаходзілі ніякай шчыліны, у якую можна было б ушчаміцца. Толькі перанерваваліся абодва. Лагерны двор асвятляўся, хоць ты збірай іголкі. Цяпер у бункеры сярод палонных не было ніводнага паліцая. Пасля адбою даведаліся, што яны разам з камендантам пачалі хавацца асобна. Праціраючы вочы, Янка з Вадзімам прачнуліся ад шуму і мітусні. Спачатку думалі, што палонных разбудзіла сірэна паветранай трывогі, але потым, калі пачулі каманду паліцаяў «Выходзьце строіцца», спрасонку не маглі ўцяміць, якая гэта пара сутак. Толькі тады, калі разам з іншымі выстраіліся на Апельпляцы, асобна ад дзённай змены, якая, відаць, толькі што вярнулася з шахты, зразумелі, што зараз поўнач. На Апельпляцы, як статуя ў чаканні, нецярпліва стаяў камендант, важна засунуўшы зверху за рэмень вялікія пальцы далонямі да жывата. Перад абедзвюма калонамі адзін за адным мітусліва бегалі паліцаі, паспешліва пералічваючы палонных. «Моргеншихт аллес, мітахшихт, нанцвайман». На свой лад па-нямецку непісьменна прамовіў паліцай Ляўшун, падбегшы да каменданта. Людзей знявечылі, але не нямечылі, а нелюдзі казыраюць невуцтвам, родных матак выракліся. Падумаў Янка, абвёўшы позіркам усіх паліцаяў, і здзівіўся, што на гэты раз не Гаўрык, а Ляўшун дакладвае каменданту. А дзе ж Гаўрык? Звычайна ён стараўся выслужыцца перад Грышкам. Чаму цяпер яго няма? Нехта ўцёк, прашаптаў Вадзім. Не відаць Гаўрыка. І ў дзённай змене 2 чалавек не хапае, адказаў Янка. Аказваецца, было ўжо далёка за поўнач, бо калі пасля гэтай праверкі пазачынялі ўсіх па бараках, палонныя дзённай змены расказалі, як доўга іх пералічвалі і пратрымалі канваіры, спачатку прымаючы пры выхадзе з шахты, а потым здаючы лагернай ахове перад брамай.